Ну, давай. Twitch. Так, Фини собрал 3 электроку. お客さんが一人二人 Ну. На втором 2, 4, 6, 8, 10. Ну, что-то мало. А, лучше еще шестой остров потом, потому что мне не хватит Twitch. до 10 уровня прокачаться. Не имеет смысла. Ага, рекламный ролик можно это запустить. И денег больше. А куди пойдуть? Куди не пойдуть? Ось у чому проблема. Потому что я там нікуди нічого не геть. Заблоковано. О, 70 проглядов, ебать. Что там? Что ли на авторского права, а ну-ка. Что там? А, я... Что это? А тут что? Не написано, по-моему. А, там это я, блядь. Спочуваем. Так. さよなら Желание по возрасту. Ага. Так, окей. Тут я же познал. Так, ну так я добавлять не буду. お日様が出たら日光浴 А, お зато 月 гульня. 様が出たら月光浴 Конечно, импакт 20. Это вот, окей. ん А, ビヨンビヨンビヨンビヨンさよなら мгм. А можно мне... О, давайте. А, стоп, что? 私とお茶しない А тут не могет. Ссылка на видео. Ну. А, с посылкой у видео. Угу. Окей, イル ладно. チャールのお兄さんが病気になったイル М, チャールのお兄 Окей, さん окей. が А 糖 можно 尿 мне して это... А, я могу с посылку это... Просто с посылку. Ладно, давай просто брану. Так. О, мистер Динозавр, вітаю. Вітаю, Тимур. Костюм ビヨン уже ビヨンビヨン пришел. ビヨ Ура! ン О, круто, у меня тут працуе. А тут працуе. Ну, мы переносим гэтыя мемы з аднаго на іншае. Зараз паглядзім ці... Ну, お客さんが一人二人三人 іншае. М. О, イルチャールの О, お працує, 兄 круто. さんが病気になった Так. イルチャールのお兄さんが糖尿して Просто... Так, бач. Просто... Это бот з рестрима. Мгм. Такую... Такое робить. Так. お日様が出たら日 Ну, зараз у нас буде кришечку наладав. Ось, і будемо вже переходити до того, до чого ми сьогодні і прийшли сюди. Ось. Так. Переходити до того, до чого ми сьогодні і прийшли сюди. Ось. Я забув, як це. ビヨンビヨンビヨンビヨン Як називається? Не, не стрим, это канал. Як називається? Блин. Не, не стрим. Я не пам'ятаю, як він докладно називається, тому що, ну, просто назва это, ну, не, посилка потрібна. Я не пам'ятаю, як він докладно називається, тому що, ну, просто назва это... Ну, мистер Динозавр, так. Ой, не беру, это не то. Так. Так.
Оу май. Мельки за выпрыгнуть. Или- Конечно, блин, затрымки. В развитии, так, это наше все. В развитии, так, это наше все. Ладно. Это будет весело. Як там? Ладно. Ой. Это будет весело. Як там? Ой. О, ладно. Бывало ли перья. Так. Вот ты я натискаю. Бывало ли перья. Все, так. Мука. А на что вам мука потребен? Кому потребен мука? Никому не потребен мука. Не. А на что вам мука потребен? Кому потребен мука? Никому не потребен. Так. Так. Окей, все. Нічого не ведаю. Разноголосо дороже. Ну, зробить буде добре. Так. Ну. Пофіг, ну как. Так, это мы бачим. Это у нас есть. Значит, это у нас есть. Не, все буде, все буде. Ні, это. Так і потрібно, ми ще не почали. Не, все буде. Дальше можна музичку включити. Так і потрібно, ми ще не почали. Так, дальше можна музичку включити. Хутко все буде. Так. А, де моя любимая? Хутко все буде. Ну-ка. А ты уже слухал? Все, не вей. Ну-ка. А ты уже слухал? А, я не почалось, правда. Ну, тогда что мне ваш Геншин? Ну, Яндекс Музыка, собака, не працує. Что мне ваш Геншин? Яндекс Музыка, собака, не працує. Ну, конечно. Ну, это нормальово, ён так павінен рабіць. А, нічого няма, так? Не, у сенсі, ти шо? Мені що ну так. Окей, а так працює. А так. Ні? Да не, я просто не... Ладно. Вы думаете, у меня нема іншого способу? Не, нифига. Вы... дренно меня ведаете. Так. Где? А, я ж таким люблю. Так. Наш любимый. Ну, не, Геншин топ. А, вот все популярно. Так. Это мои
будешь так знать. А чуєш ти мене? Зараз чуєш. Все. Так, ну. Ты, может, ты... Блять. Блять. Все одно. Мне ось так больше стало брать. Ты что, не экран стоит так криво? Так. Окей. Это есть, это есть. Ну ладно. Так. Побольше с тем, кончили. Да, мы готовы. Что там у меня? Нарешті. Вот так. Оу май. Іра кльова, ти головня, сука. Пошел, Spotify, у дупу. Не ж ти чую Spotify. Ладно, вырубай. Так. Что тут у нас легендарного жопу набирали? Да, там всего. Сенсі. Так. Так, ну що? Ми тоді починаємо, що? Ну, почему? Ну, уже Хто почали. тут? Хто? Ні, я маю на увазі ось офіційну частку там усього света. Що, усі готові? Так. Конечно, О. конечно. Ми зараз просто ще не почали. Просто доставка. Я поведомил Андрея вчора, что у нас будет стрим, и он пришел. Оу май, оу май. Я ще нік на білоруських. Ось гэта топ. За гэта лайк. Так, ну-ка глядим. Твич, один глядач. Все, так. Ну що, ми тоді починаємо? Починаємо, що? Все, тобі бачно. Мені бачно так. Вітаю, ви Вітаємо. Да. Вітаємо, шановне аніме-сподарство. Я тут з вами З буду. вами містер Фаун. Ну і так, містер Краб. Побач. Я буду Ось це і рішати. все. Зараз у нас Геншин. Где мои наушники? Я ожидал все чуть. Все, что отбывается. Хотів почати з рибалки, а рибки нема. Рыбки. Рибки нема. И рыбку съесть, и... Ладно, я не буду это протягивать. Блять, менструатор. Ой. Андрей навіть не зауважив, що я йому писав про Геншин. Він просто прийшов. І так. З чого ми почнемо? Бабушка. Давай розповідай, я так само не веду, що відбувається. І так, я тут увесь минулий банер не крутив примагеми, тому накопив криху примагемов, каб выбить Райден. Выбить тільки тому, що яна Архонт, і все, більше ні для чого. Тому що першого Архонта я пропустив, другий мені випав 2 рази.
І ось зараз треба вибити Райден. Ну, Skyrim гэта не ведаю, там, здаецца, ёсць мод на рыбу. Так, будзем маліцца, каб у нас усё атрымалася. Сэнс у тым, што у мінулы раз, пазамінулы банер, я круціў, і вось мне раз, два, три, чатыры, пять. Шастая крутка таму была камісата Аяка. І гэта кажа пра тое, што не факт, што нават сёння мы выб'ем Райден. Таму вось так. Андрей, дык качай моды ў Skyrim і лаві рыбу. Так, таксама у нас будзе вось супер прымагемы будуць. Мы за іх будзем купляць такія вось. За ўсе круткі толькі 3 разы купім, калі не пашанцуе увогуле. Новый Elder Scrolls. Ну, Новые свитки. калі Як... будзе, Блять, то і ведае. тыя самыя. Ну. Так, у нас увогуле колькі? 83 круткі будзе. Я падлічыў. Таму нават не ведаю, можна з десяткі пачаць. Там уже бліжэй пасля 50-й адной круціць. Шо? Крам не змяніўся, крам дзесьці там за кадрам сидзіць. Не, почекай, что тебе не подобается? Что тебе не подобается? Что у меня волосы не такие долгие, вот все, недолгие волосы уже не коммунист. Что тебе не подобается? Ну. Коли ось тебе гэта ось патрэбна, вось вунь там висять 2 плакаты. Паун бачыць які. Ну так. Я таму- под ими сплю, амаль. Таму все нормально. Таму пытанне Я не пра гэта быць змяніўся. не можа. Дарэчы, я не ведаю гімна гэтага СССР на гітар. Я таксама не. Зато я ведаю іншы гімн. І так. Тады мы пачнем пакрыху. О, спаць пад гэтую музыку. Уціць. Уф, молімся. Мгм. Смейте. Лайно? Смейте. Лайно, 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 лайно. Ясно. Можна нічога не чакаць. Нешта Во! О! Гэта я хацеў, у мяне гэтае кап'ё на ёсць і таксама. А що там на плакатах? Ага, табе скажи, що там на плакатах. Нешта. Що, нармалёвае кап'ё ці можна ўжо іграць? Кап'ё у меня гэта ёсць, яго трэба прапампоўваць. Вось яно ў мяне О, рыбка з'явілася. На мясо напалі. І он такі самий, да ладно тобі що? Я ні то, ні інше не ведаю. Тільки слово, пробач. А, до речі, мікрофон так неадрадно мене відчуває, як я бачу. Так, дык вось, кап'ё гэтае. Мяне яно ёсць. Так, я пакуль даду на хвилиночку. Вось яно. Толькі першага рангу. Хацеў 5-го, каб... Ну так, а тут будзе якога другого ці? Будзе зараз другога, калі Гэта 28 дней пасля, што? Не, 28 дней пасля гэта не тое. А кому гэта было пытанне? Просто гэта... Гэта табе было пытанне, здаецца. Тады працягнем. Будзем ужо купляць за камяні. Ай-яй-яй-яй-яй, ізноў не атрымалася.
О, Сянлін, гуляю за яе, таму гэта добра. Прапампуем. О, гэта таксама нядрэнна, але я ім не карыстаюся, здаецца. Яно мне на бэнеце стаіць. Так. 30 ужо будзе. Крутак зараз. Ну, вядома, у нас затрымка ёсць. Зноў Сянлін. Ужо другая за 20 крутак выпала. О, Діона. Мне пашанцавала. Двойчы. Пошансовалась и не Надеюсь, гэта- пошансовала. Нимфа. Бля. А вот это неплохо. А вось гэта я таксама я ведаю, што я хутчэй за ўсё выбіў яе за сёння. Але так адразу. Тры перса, 3. Ну, тебе серьезно пошансовала. Гэта зараз скрын. Всё. Гэта на памяць застанецца. Итак. Жадаю паглядзець новых персаў. ここに留まっているわけには Не, так, а на конт... Так. На конт гука з гітари, ну так, тому що я веду, як його робити зараз. Ось, а так, у мене гэта... На конт спазнення, ну тут, пробач, там лепей не трымаецца. Пакуль што. Так. Там гэта патрэбна нешта рабіць, а я не ведаю, што і як. На яе лепш чорныя крылы хай будуць. Узровень павысіць тут хутенька. Так, так. Зброю на яе трэба браць добрую. Што тут у мяне ёсць? Так. Во, вось гэта добры лук. На яе будзе. Всё. Звычайно. Так, прапампоўваць персонажаў будзем потым. 行こう Так, 30 было. Не, тое, што граў крам, гэта не з 28 дней пасля. 40 крутак. Ау, зноў. Ужо першае. Ёсць. Ты адразу кажу, што там іграць дрэнныя ці не вельмі. Ладно, потым у мяне один раз крутанём, там 1,5. 10 разоў можна ў крама крутануць. Не, ну там яшчэ ёсць две гэтых. 2 гэта 12. 12. А, яшчэ ж у мяне ёсць гэтых 10 вось тут. Вось тут. Так Ну само. що, яс не гэта ёсць. О. Так. Зноў. Так. Нешта ёсць. Все. Это ўжо 50. О, Сянлін, здаецца, будзе ўсё. Ужо C6 з гэтага разу. Ці не? Так. Куль дублікаты ловім. Так що ти там? Що там было? Дублікати? Дублікаты ўсе. Мгм. Сянліна, але я яе гуляю, таму яна вельмі добра будзе. Так, зноў не тое. Такой клык. Так сабе. Ось один раз тройчы пашанцавала і ўсё, і больш не пашанцую. Ну. Адна зброя. До речі, тут, мабуть, у мене буде хутка новий мікрофон. Там просто кому цікаво. Так. О, ну, по серыям слізі я табе ўжо казаў, што гэта лайно нейкае, а не з серый слізі. Таму што я чакаў тое, што яны паказалі ў трэйлеры, типа трэйлеры, а на самой справе гэта будзе хутчэй за ўсё наступнай серый. Ну, зноў Сара выпала. Лайно.
Знову лайно. И опять лайно. Долго так будем крутить. Але пасля 60-й круткі павінна быць больш вялікі шанец на выпадзенне. Там розных шансы такія, я і в гэтым не сильно разбіраюся, але у мінулы раз мне выпало за 70 з чымсьці крутак. Так що нічого знову не випало? Одна синева. Фиолетовая. Ну раз у 10 круток будзе падаць. Яшчэ на 4 мы накопілі. О, таксама добры меч. У мяне на сіньюнь стаіць, таму ёй спатрэбіцца. Часам гуляю з ёй. Синева. А чому ти по одной крутиш? А таму што так больш цікава. О, золото! Еба! Да. Вот яна! Усё, можна далей не крутіць. Ура! Ух. Я думаў, яна не выпадзе, таму што гэта было шанс 50 на 50. Можна пакруціць, паспрабаваць кап'ё, дзіду на яе. Але гэта І у нас Привет, засталося просто. 10-12 крутак. Тое, што нешта выпадзе з гэтага, гэта такое сабе. так. Але ж мы можам магазин. Так, у магазине так можам купіць 4. Ось. Можна нешта такое купіць будзе. Але я заўсёды купляю такія. Ну, можна паспрабаваць пакруціць. Давайте. Можа поспех сёння са мной, А може і ні. а можа і не. Хутчэй за ўсё не, чым так. Ну, поглядим, який поспіх со мною. Тому що у мене 10 круток, там 12. Але там залежыць ад таго, колькі да гэтага табе нічога не выпадала. Зноў меч колакаў. Ой, там не, я не пам'ятаю, що мені випадало. Що там? Не, хто-то новий випадав, але так, нейке лайно насамрэч. Не, там гарантавана, Ютик нагибай просто. гарантавана раз у 90 крутак выпадае залаты. О, а я не пам'ятаю, каб мне золотий наогул випадав. Таму можна падлічыць, колькі ў цябе было. А хто там золотий? Хто там є золотий? Наогул? Наогул там шмат, іх зараз мы дакруцім тады вось гэта. Не, просто, окей, у мяне ёсць золотий нехта, ці не? Пачнем з гэтага. Герой, па-першае, залаты. Ну, самы асноўны персонаж. Але я зараз не карыстаюся ёй. Ну, ось так. Гэта аква. Ну не, яна карысная, але я потом пазнаў, што яна ёсць усялякія графікі, там хто лепш за усіх. Таму я змяніў яе на... Я потым пакажу свой першы склад, якім я гуляў. Так, нешта фіолетавае. О, чунь-юнь. Чунь-юнь. Ну, такое сабе. Можа, калі-небудзь буду карыстацца ім, калі перайду на лёд якас. О, зноў. Давайте. Драконік рык. Ужо патрэб... Ён уже павінны быць самы максімальны у мяне. Чэнсавала. Сталося крутак 3. 4. Ще 2 крутки будзе пасля. Эх. Выбить дзіду гэта такое сабе. Со столькими крутками. І ўсё, і апошняе. А у ти що, не можеш набити зараз? Яшчэ? У меня ўсё... Не, за реальных грошай можна. Ну, за реальні гроші. Тікайте з цими реальними грошами. Не, а так усё, мне больше нічога не засталось. Не, один ще один можна купити. А звичайне?
Тому що тут я вже купив, як я не Так, а купив. звичайне. Що? А, ну звичайний 10. Конечно. Ну, покрутимо звичайне. Я мав на увазі, що про діду нічого вже не трималося. А тут от цици, мона, кіци. Коли кіци вибить, то можна переходити на електро склад. Золото! Є. Хто? Хто? Мона. Ну, Ой, ну. так, ну, добре. Кажуть добре, але я про її нічого не ведаю, тому... Барбара. Барбара гэта добра. Ну, пабу. Все, гэта таксама ў скрыны. Все. А, ты ведаеш, што іх патрэбна... Яны не захоўваюць такім чынам. Яны захоўваюцца у цябе, я ведаю, дзе яны захоўваюцца. А, ты ж про принтскрин. Принтскрин, так. Окей, тады окей. Добре. Так, ось. Просто я, звичайно, роблю праз іншае, тому... Ну так. Так, ну што мы з вами? Што у нас тут? Па-перше, мы выканалі задание 50 молитв. І гэта адразу 6-й пропуск. Смала, я нам... А, ты яшчэ і не набыў сабе пропуск, так? Я купляю яго толькі тады, калі даходжу до А. 50-го ўзроўню. І Так. адразу атрымліваеш усе ўзнагароды. Таму што, па-першае, я жадаю атрымаць вось гэтую дзіду, таму што яна ў мяне на... як асноўны персанаж стаіць на ёй. Таму яна ўжо другога рангу у мяне ёсць, вось. Хута ў гэтай дзіды стаіць. А, дык яно з кап'ём? Так. Ну, просто прабач праз гентай, не разумела просто, што ў яе. О, і зараз мы пратэсцім механіку рыбалкі. Я ўжо пратэсціў усё. Ну як пратэсціў, блін, злавіў сабе ўсё, што можна просто. Усё, што можна, так. Я ўчора Крыху ўсё... сядзелі. было нечым заняцца, дык я ўсё злавіў. Гэта, ведаеце, гэта мем ёсць такой, зараз рыбку злаўлю. О, вось гэты, якія прыгаюць, гэта дэкаратыўныя рыбкі, яны у чайніку, у асабісты гэтай, у акварыум. Так. Начынка не тая, вось гэтая. А іх тут дзве, дык гэта ж увогуле. Яны прыгожыя ў адрозненне з іншымі, таму іх трэба злавіць. Дальше там нехта нешта піша, там што... Так. Не. Ау. Не, просто там я апошняе паведамленне, все. Там нешта пішуць, але... Пераклад інший на там мову, ты памрэш. Не, гэта, ведаеце, можна, але гэта патрэбна дамаўляцца з гэтымі... Не абавязкова, гэта можна зрабіць, гэта можна і так зрабіць. Не, ведаеш, можна, але гэта... Не ведаю. Як па мне, ну, як я гэта бачу, гэта трэба дамаўляцца з Міхуё, каб яны далі амаль за дарам, таму што грошай за гэта яны наўрад ці дайдуць. Калі б на нейкую вядомую мову перакладаць, то хутчэй за ўсё так. Але так хаця б за тое, што цябе пакажуць у тытрах. Да, пераклада, да не вело па нас. Ну, Не, так. дарэчы ж павінна... Штосьці павінна быць, у сэнсе нейкі мод, ці нешта яшчэ, які б дазваляў... Ну, іх жа няма модаў, здаецца, увогуле, у іншым. Не, так я разумею, што нейкая іншая прога, там нешта павінна быць, што бы дазволіла перакласць Хутчэй за і ўсё. пожухна. Просто... Калі ўзламаць гульню, то магчыма. Ну так, Так, зараз будзем тэсціць гэты той самы мем, які я бачыў Мем? толькі на англійскай мове, таму... а з гэтай, з Лізай? Не, з Сёгунам Райденам. А що там? Там ёсць прыкол такі вельмі цікавы. Так, прыгатаваць нешта возьмем, вось, напрыклад, мясны стейк. І тут калі абраць, вось у мяне усялякі ёсць. Абраць сёгуна, гэты персанаж не можа гатаваць. Увогуле. Спачуваю. Не, у мяне ёсць шмат
тых, хто можа нават з добрымі усялякімі шансамі надаць дадатковую страву, але ось так, страў шмат много новых. Таму, але я іх не гатую, таму што тут крэветкі, гэта купляць толькі трэба. А яешню можна атрымаць яйкі праз заданні штодзённыя. Вось зараз дайдзем да Катарыны. Вось экспедыцыі. Ну тут гэта я таму, што ў крама зайшоў першы раз, таму тут все новае. Оума. Так, але я... Колькі нового. Вось тут вось яйкі атрымліваюцца. Таму... О, Беларусь. Вітаю, вітаю просто. Так, зараз мы будем глядзець. Так, зойдзем у атрад. Да. Выберу нейкі не цікавы, вось нейкі вось гэты. Сюды поставім Сёгуна і Сару замест Лізы. За Лізу я ўжо пагуляў крыху, таму што яна была ў асноўным сюжэце. І Сара таксама. Таму Сара гэта... Я ўжо ведаю, на што яна здольная, і як па мне, яна... Справа ў нас добра, мы, калі адматаць крыху назад, пабачыш, што мы выбылі сёння усё, што я хацеў, акрамя дзіды. А дзіду я не хацеў, таму... І ўсё. Лічыце, Не, што ўсё. ён не зможа адматаць, таму што ён на твічы. На твічы нельга адматвацца. Твічы нельга, ну... Ну, ты можаш зайсці на YouTube. Тут, да, так. Ось. Так, зараз можна з вами таксама паглядзець, што нам прапануюць паны з Кітаю, і тэставы забег прабегчы за Райден. Райден. Не ведаю, чаму Райден, таму што яна на самой справе ее завут Ей, а іншае імя, якое я заўсёды ўжываў, гэта Бал. Разумею. Ну так, тут Ось, шанс. тут можна паглядзець, што на яе ставіць цудоўная. зброі. Вось гэтая дзіда, якую мы спрабавалі выбіць 12 крутак. Так, наконт бонусу камплекту. Эмблема раз. Так, ну То будзем... бок гэта топы, ось пробныя, яны топавыя па сути. Так, таму можна... То есть тое, што рэкамендуюць. Па рэкамендацыі можна зрабіць такую. Наконт... ну потым Сянлінь палепшым. Зараз мы спрабуем Сёгуна. Так. Не, ну гэта разумееш, нам выпадае, таму што мы стрымім, мы пазначылі, што мы стрымім, і он такі, так, Дайце яны такі, стрымяць тут, трэба. пагналі, ім патрэбна, што тут крутая гульня. Дарэчы, а што, калі круціць Геншин толькі на стрымах? Ну, наступны раз, калі будзе Рэран Хутао, здаецца, у 2.2, мы можам таксама да цябе заваліцца. Ну, ось, паспрабуем. Дарэчы, бля, калі вы нас ніхуё, да? Ніхуё, калі вы нас глядзіце, карацей, вось там будзе мой аккаунт, слабо мне вось 3 перца з адной круткі даць. 4. У мяне было. 1 залаты. Гэта, Два. ведаеце, як Орел таксама круціў і кідаў у свой твиттер ці ў інстаграм, не памятаю куды. Што Нешта было. яму выпала адразу Джин і Мона за 10 крутак. І там нешта яшчэ яму хтосьці з персаў выпаў. Ну, прикольно. Так, ну Райден на тым, што яна стаіць, добрага мае. Не, ну прикольно. Так, можна таксама паспрабаваць. Дарэчы, накшталт таго, што гэта... Не, Геншин гэта гульня прикольная, просто... Ну... Так. Патрэбна... Ну, на пачатку ўсё нармалёва, але потым патрэбна грындзіць. Тут Ну, прабач. як па мне, я 10 гадзіну магу правесці толькі на гэтых, на заданнях штодзённых. Ну, таму, ну, гэта праблема. А так, да, прикольно. Так, не, гуляць, піць піва, ну.
Иди, пей. Значит, що там далі? Ні, до речі, піть пиво, ну, у мене зараз тут нема пива. Хоча можна. У мене було позавчора. Ну? Ні, якби там хвилин 10-15 пива буде, але донатьте на пиво. І відправимо краму. Краму. У комікс краму, так? Так. Нешта не адчуву вось гэтых мобаў. Просто Карпатская. О май. Місць свайго життя вбив праз гринт. Ну? Спадчуваю, то ведаеш. Гэта для сябе. ну я вось мінулы банер з я не памятаю як лічуць з лучніцай вогненай, якая зараз паглядзім увогуле які першы. Эмбер? Вось галерэя персонажаў і тут вось ёсць усё што Йоэмія. Вот там. Йоэмія, я вельмі хацеў Покажи її. Я ж не ведаю. вось Йоэмія, яна была ў А, мінулым банеры. ну. Але як па мне, яна горш за Сёгуна, таму што Сёгун гэта Сёгун. Цю. Першае, так, а па-другое гэта, ну, ёсць Сара. Саю хацеў, таму 4 круткі Ну, мінулага банера. лікончика. Я ўсё ж таки пракруціў. Яна сэнс у тым, што яе здольнасць, каб круціцца хутка, то есть Мгм. яе здольнасцю можна на длиннай дыстанцыі перамяшчацца. Кадзуха, ну, а яка мне выпала, таму што я просто круціў, яна мне просто выпала. Ай-я. Кадзуха, я бачу, як за Кадзуху гуляюць, гэта надзвычайна. Я Куди потрібно? пашкадаваў, што не выбіваў яго банер. Эола таксама за яе добра гамаюць. Яе таксама ў мяне няма. Так, гэта, значыцца, ці донатілі мы в гульню? Не. Ну, я не донатіў ніводнай копійкі, ось, а ты, Фаун? Я купляю сабе вось гэты 90 Ну, пробу кожны скарацей. дзён. Так, ну, не, вось гэты, які зараз у краму. Вось, благословення полага месяца. Вось, яго я купляю. Так, і больш, ну і пропуск. Ён там раз на месяц ці раз на 3? На 30 дзён ён. Як наша А. картка ў метро. напрыклад. Пойдзе. Так, наконт, куды патрэбна... Ну, а там унізе... А, бля, табе Нешта. патрэбен гэты... Спасылка. Я спаміць спасылку на стрим. Бля. Не, я могу зараз отправить спасылку просто у чат. Ну, У чат. наконт іншых персонажаў. Вось Розарія, здаецца, яна сама па сабе толькі як персонаж добрая. Отдай. Але ёй паменшылі грудзі, калі яна хадзіла, таму што феміністкі сказалі, што вось яна занадта сексуалізіравана. І таму такое. Зараз я тут выкину спасылку просто. Таму вось неяк так. Я яе крыху прапампаваў, але нешта мне не занадта. Пад яе патрэбны нехта, хто будзе гамаці менавіта галоўны герой, які будзе біць. Гэта можа быць Аяка, але Аяку я не прапампоўваў, таму што не ведаю чаму. І ўвогуле наконт гэтых элементарных рэакцый я нават не ведаю. Што там як. Раней я гуляў праз перагрузку і рассеиванне. Але зараз у мяне больш праз пар, таму што зноў жа гэтыя таблічкі, у якіх я глядзеў герояў, памоцы, хто галоўны, хто саппорт. Сяо быў больш выдатны саппорт, чым астатнія. От Сінцю. Таму я абраў яго. І таму гуляю праз пар зараз. Все, уйти залежні. Ну, спачуваю. Так. Я там с Яшчэ схемками, калі быў- там приколы, конечно. Быў пра Альбеда у 1.3, здаецца, яны выпусцілі гору як рэгіён, то таксама жадаў, таму што ён там таксама добры, як па мне. Тарталья, я Тарталью не хацеў,
потому что вот такое себе. За ворога гулять гэта ніяк не так. Ну, Диона четверка мне выпала. Клин звычайны персонаж. Просто Просто. прописаны як муа. Але мне не пашанцавала. Так, ну, Я. надзелюка, цыцыкі, цын я не паспеў, таму што я пачаў гуляць у гульню, калі быў Венді. Але ж ён таксама мне не выпаў. То бок у Чунлі ёсць, Райден ёсць, а Венді няма. То ёсць Джин і Мона. Сёння выпала. Гэта не гэта. Як там яго клічуць? Гэта не Венці, гэта заявка на твою гетеросексуальнасць. Ну, я бачу такія мемасікі. Так, што ще тут показаць? У нас гуляе містер Крам. Потому что я отжал яго компьютер, каб стрыміць. Так, тут здаецца. Яны яшчэ архіў добра зрабілі. Я ніколі ім не карыстаўся, але калі зайшоў, то цікава. Таму не так. Ну, дасягнення ў мяне шмат, але я Що ми кажемо? Що ми кажемо? Все нормально. Все, пакуль все добре. А, мы там казалі там нешта дрэннае пра нейкіх дзяўчын. Що, ну. Вось, дасягнення... Нам просто не падабаецца, што і як яны робяць. Так-то мы дзяўчын любім. Куды мы іх любім? О! Ой, зараз можна прапампаваць зоркі. У мяне вось тут дзве так, што... Клас город. Да, ну, такое сабе... Дарэчы, гэта рубрика «Узгадайце гэта опенінг». Пакуль мы прапампаваем Барбара. Ну, снимем вообще. Першы пайшоў. О, вось, гэта мой першы персонаж С6 будзе, які не галоўны О. персонаж. Слушайте, а хто гэта? А, Гэта моя... Это... ну... Не памятаю. О, Сянлин. Я Не ўсіх гэтых кітайскія імёны, я іх блытаю заўсёды. Кітайскія. Там, ну, яны з рэгіёна, які... Пайшоў працаваць. Ладно, дзякуй, што завітаў. Спадзяюся, ты яшчэ нас пабачыш Ну. тут. Каго-небудзь на гэтым. Усё. Ну, жывем. Гэта... 15% вось я... О, задонатили. Ома! А ну-ка. О, 20 злотых. Єб! Все, Андрей, мы... Полно. Кроме иди. Ба! А 20 злотых это колькі? О, гэта... Яшчэ нешта, ці што? Да. Я пачуў яшчэ раз гук. Глянь, браузер. Ну я... Блять, ну я с телефона не могу. Ты что, не что? Зайди в браузер. Вось, браузер. Что там? Што дзе? А где? Можа аднавіць патрэбна? А где? Да, давай. Ось, 13-20. Чакаю, коли почнете пить пиво. Так, 2 ада. Это кто? Гэта піва, хутчэй за ўсё. А, Ну гэта, ведаеш, у Польшы можна купіць, здаецца, а у нас, магчыма, такога не будзе. ну так. Але так, тебе якого? Каранет. Коронат. Я пазаўчора рабіў... Там бутылька ці што? Там бутэлька шкляная і ёсць у банках пінта. Яку? А там любая. О, Так увогуле учора параўноўваў... Выгнали крава, я в хаты за пиво просто. Не знаю, скажу. Это зараз тут вось... Дзе... Контент это розный просто. Так. А дзе тут гэты быў? У БС-кі быў. На піва хопіць. Ты што там, піва... На пиво хопить? Там колькі каштуе? 3 рублі, здаецца.
Ну, глядишь, якое пиво. Там есть такое себе, А, есть... гэта крипта нейкая. Я крипту не написал. Ну, крипта топу, майнить просто. А Нет. что майнишь, до речі? Ну, нет, Біток ти що? Пито, ну там было нечто PL, нечто такое. Там, PLN. Не, так он мог это переводить просто у эту PLN, потому что... А, ну, может. Нет, просто у крипті. Ка- Андрей каже, Корнет доброе пиво. Ну, от я так само лічу, що яно доброе. Ну що? Так. Ну так, Ну що, зараз там засікайте. засікаємо хвилини. Так, Андрей. Крама вигнали. Тому що ён у Геншині... О! Дик у мене атрымліваецца Діона шостага. На шостым це яна выдатна гуляе таксама, можна гамаць. Так, зараз будем... Што будем? Эх, Андрей, то ти крипту кидаєш, то ти нічого не майниш. М? Так, що тут ми ще не зробили? Ось новые. Мистер Фау, тобі брать это нечто там, чипсы эти, там, нечто. Я позавчора зрозумів, що чипси під пиво не йдуть. Сир косичка, во. Косичка. Ну, коли буде возьмуть и нечто подобное. Ну. Ну, давайте. Ну, давайте. Ну, так, я ж зрозумів, що гэта злота, лиш ти зараз писав, що крипта. Ось. 2 хвилини тому. Так вось, с вами давайте будем... А, мы, па-перше, не абрали на яе нейкую добрую зброю, таму патрэбна у каго-небудзь аджаць дзіду. Вось гэта надзвычай добра можа быць. Зараз я загуглю, што на яе лепш браць, калі ў цябе нічога няма, як у мяне. Вось гэта вось 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вось гэта как дзіда ёсць. Так, давайте загуглим, што лепш на сёгуна. Так, электродзіда абіраем. Вось. А, тут няма, Тады вызначым самі, што ёй патрэбна. Так, фізурон. Не, яна будзе як падтрымка, таму ёй не патрэбны урон. Так, ну вось гэта магчыма абраць пад... Таму што я гуляю... Чаму я увесь час забываю, як іх клічуць? Хутау. Под хутау нешта абраць. Так, з позор. Артефакты потым. Артефакты зараз, вядома, можна гэтыя паставіць на урон. У мяне тут ёсць конец гладыатара. Всялякі на 9. Так, сила атаки, все по силе атаки. Вось гэта добра будзе на аднаўленне энергии. На яе. Так, тут сила атаки, оборона. Вось, мастерство стихий. На яе апранем. У яго тут вось дзе вось жанчына вось такая стаіць і кажа не волбатай. І таксама так, Ленин с Хрущевым, где написано «Наши цели ясны, задачи определены. За работу, товарищи». Во. Кишка-девку? Ну... Кішка-дзеўка у нас толькі Діона. Але зараз мы тут абіраем, што на сёгуна апрануць. Што тут ёсць? Сила атаки. Бонус піра урона ёсць. Бонус анема урон. Но гэта не яна. Ей надо... Ей патрэбны на электроурон. Таму ёй сила атаки хай будзе. Вось тут я вось замацаваў
Для яе, для мастерства стихій. Спеціально. Кішкетілка. Діона ось яна. Яна у мяне крыху ось, які я ўзровень 39. Я заўсёды прапамповую да максімальнага, але астатнія вось колькі я не хапае, 325 павінны набыць у баі. Таму мы зараз пойдзем з маімі непракачанымі персамі, будзем біць усіх, каго можна і нельга. Так, дзіду мы так і не абралі. Так, не, гэта не тое. Так, што? Ну, увогуле, такая дзіда гэта не для яе, таму што гэта такое, ну, на урон, а яна не будзе урон дамажыць. Вось гэта таксама будзе добра для яе, але яно зараз на Сянлін. Таму, не ведаю, ну, на час можна ёй даць. Пакуль што. Хай паходзіць з ім, таму што хутчэй за ўсё яна будзе ў мяне ў складзе. І, дарэчы, давайте прапампуем дзіду. Так, гэту давайте зараз зойдзем да Чунлі. Да, Чунлі. Зброя. Палепшыць. Прабудзіць. Зараз вось адчынім яе і дададзім. Вось, будзе павялічыць 20. А калі гуляць праз піро гэта будзе больш такі цікавы. Больш цікавы урон, таму што гідр гэта такое сабе, але калі гуляеш праз пар, то гэта дзіда і туды падыходзіць. Так, на Сару мы выбралі. Так, тады давайте палепшым гэты лук. Грошай шмат, больш за 4 мільёны. Бонус фізурона такое сабе, вядома, яна хутчэй для саппорта падыходзіць. Так, 14 ўзровень. Двадцатый ўзровень. Ось, дасягнулі максімальнага, можна яшчэ прапампаваць. Так, для сёгуна гэта не спатрэбіцца, таму мы зараз тут разгуляемся з гэтым лукам. Пампуем нарэшце лук. Так, крам звонить. Да. Что? Ну, одну. Давай. Ладно, которая будет первой назвал. Ну. Гэта крам не можа вызначыцца, якое піва браць мне. Там усялякія віды былі, таму Так. Ну, вось у мяне вось гэтых палепшальных крысталаў 900 з лішнім, таму гэта добра. Але сёння, дарэчы, сёння нядзеля, можна пахадзіць. Так. Не, каранет ёсць каранет. Першае ён пытаўся, ці адну пінту, ці дзве. Ну, калі дзве, то я дадому не з'еду. А жыву я на другім канцы горада. Там просто ёсць розныя віды
усялякія. Я нават усе не ведаю, усе віды іх не ведаю, таму не скажу, якія там былі ўсе. Так, артефакты мы надзелі, гэта добра, ўзровень. Вось цяпер можна. Вось і адразу. Абарона, сіла атакі. Не герой, а казка просто. Все, зараз пойдзем куды-небудзь. 浮世の風景は幾千年も変わらない Так, という Барбара ці... 人の世とは Каго лепш узяць як... 白露と泡のように儚い Ой, не ведаю, каго лепш браць. Джин 90-го ўзру... Толькі таго, што я на 90-го, ці Барбару. Але калі гуляць праз электр, то от патрэбны... Ладно, будзе Барбара. Патрэбны адзін хілер хаця б, таму Барбара будзе хілерам. Так, зараз мы з вами сходзім... Давайте пошукаем что-нибудь. Ой, давайте на Инадзуму сходим. Чё мы в Манштате сидим? Что, дарма что ли Инадзуму отчиняли? Так, які востраў... О, давайте вось пойдзем на... А, не, гэта занадта складанае заданне. Ці не? Давайте пошукаем, что там я. Так, ля-ля-ля, так, сведения цели. А, можно попробовать сходить, давайте. Заб'ем гэтага. Там, здаецца, будзе 3 гэтых маленькіх новых моба. Таму вось так. Ой, Страж Руін. Я думаў, тут будзе нехта складаней, але калі гэта Страж Руін, то гэта ўвогуле не складаны перс. Калі гуляць праз рэакцыю заражаны, то гэта, ну, ўсё, табе пізда. Юху! 4. Нешта до 15 FPS просаживается, калі мы яго б'ем. Так, это Райден. Ось, гэта давайте возьмем так. Е. 4. И давай его заряжем. Але, блин, у іх занадто маленькая атака зараз, тому что зброя не пропомпованная. Ось так ось берем, ось так ось. Так, зараз піляемся. Нам так можна, ім так нельга. Але ў гэтага, здаецца, ёсць такі навык, што ён, вось гэта зялёнае пад ім кажа, што ён можа адрана... У канцы бітвы, калі мы амаль яго пераможам, ён можа... Ой-ой-ой, цікаве. Нельга. Так, давайте Е. 4. Во, по 5 касарей. Вось гэта, калі яны б'юць шмат, гэта добра. Калі яны б'юць, як не ведаю хто. Вось. Мы будем прапампоўваць яшчэ в этот. Трэба будзе схадзіць за кніжкамі на паляпшэнне герояў. Потому что и навыки у Бал и Сары зараз звычайно маленькие. Так, берем 4, вось поляпшаем. Ой-ой-ой-ой. Нет! Я так не люблю гэтую вось іх прыладу, калі яны круцяцца. Потому что да іх толькі з лукам можна падысці, да і з магіяй нейкай. Ось, бля, і забіў мне Райдена. Одной тычкой. Вось, ён зараз будзе лекацца. Таму патрэбна яго забіваць як мага хутчэй. Так, мы на твічы, таму нам нельга. Да ну его. Зараз мы крыху адрыгінемся і вернемся да яго.
Потому что одним персом мы гулябельным, коли у нас толькі Хутао может гамаць. Гэта не гульня. Так, вось все. Вяртаемся. Зараз будем дабіваць. Ведаецца, ён уже аднавіўся, таму заново прыйдзецца. Але мы вось, каб забіць яго цалкам, страцілі дзесьці 4 хвіліны, таму гэта будзе хутчэй вот гэты раз. 裁きのいか来戦 Вось гэты яго бомбы. Я зразумеў, ну его нафиг. Я возьму атрад, які я упэўнены, што ён яго заб'е. Гэта ён мне уябаў, таму што калі вось так гуляць, гэта... Что, не чакали, так? Не чакали, а? Чакалі, вярнуўся, так? А? О, все. Добра. Что знайшов? А мы пайшлі прапампоўваць персонажаў, але мне надаваў першы ж абаронца руін, таму я зараз Бля, беру свой телефон склад і іду сваім добрым складам біць, якім я гуляў з пачатку гульні. Не, до речі, ось коронет просто, как привет, просто, вот. Вот, бачиш? Ёсць. Що ёсць? Я яго купляю толькі таму, што ён у шкляных банках. Гэта не пластик, гэта мы за экалогію. До речі, зараз. Я. Зараз. Я вернусь. もっと熱くなる Зараз. Містер. Отчинить. А, я вспомнил, ён же это гэтага. Лінейкага урона не тычыць да геаўрона, блин, мне ж геоперсонаж. しびれなさい リズムに乗れるかい Вось зараз, калі ён у вогнішчы вось так распаленым, то можна біць яго. Ён вось так вот Так, гэта трэба хавацца. Вот вы думаете, на этом стриме няма вафли? Вот яна. 反逆の音を感 І надаецца ўжо звярнулася, так? Куды? А, так. Я на 10 тут. Яна дзесьці там на каменнай горке са мной жыве. Мяне ўжо груз... Не, просто я побачив півас. Знаєш, півас. О. それ Піват, гэта добра. Телефон, блядь. Так. Возьмем так і вось так. Пісти натиснули, що це. Ну, 難攻不落 リズムに乗れるかい ну що? Зараз я його доб'ю. Чим користав. 2 хвилин. Ну, мне что-то... 難攻不落 Путка, давай. Ні, гэта я... А, і Тимур вернувся, вітаю. Трэця спроба яго забіць. Вось ён адрэгінаваў, вось і ўсё. А яшчэ ён супраціўляецца да геаўрона, таму しび менавіта гэтля, але калі б можна было, ён бы ўжо стаяў як камень у мяне. Девушка, надо. Смеется. Ладно, потом покажу мой склад. Не, у яго таксама, я калі у яго быў мінулы раз, паспрабаваў ну, не, гэта добра, зараз мы аднавімся. Зараз крыху аганьку дададзім. О, стаять, огонь, давай, давай, щит, есть, все. Поставили щит. Зараз яшчэ такі щит поставим. Ой, за что? Тогда Тимур просто против. 剣女 Ой, за что можно любить Джон Ли, дык толькі за яго шчыты. Потому что ён робіць гэта. Что-то ближе нет? Ось, все, ён памёр, нарэшце. А. Загад выкананы. Все, можна адзначыць. Да, и он про Лизу указал. У!
До речі, давай за Андрея. За Андрея. За наш сьогоднішній. За пиво. Гэтый. Як гэта? Ну, За вихідний. Ну так. Я Альоша. Приємно. Ну. От позавчора так само піў гараж. Гараж гэта. Не гараж. Піш- Ну, гараж. Пишется, что там столькі ж алкаголю 4,6. Але на самой справе адчуваецца быццам шмат разоў менш. А ён гэта. Ну, гараж. Чего тут я его хотел? Где мой сыр? Зараз аднавіцца і можна на нейкіх мелкіх мовах пайсці, потому что на вялікіх гэта складана будзе для сёгона на яе ўзру. Дарэчы, трэба паглядзець, што там у сёгона з кніжачкамі. Можа зараз Бля. можа таленты прапампаваць ёй нейкія. Ну вядома, трэба палепшыць яе спачатку. Але ж здаецца, каб яе палепшыць, мне патрэбны будзе вось гэта. Ён завецца вот маніфестацыя грому, але як па мне гэта электраакеанід. Тупо змалёваны з акеаніда. Больше кіанідаў. Ну, а я выпадкова яго адкрыў. Каб яго адкрыць, трэба было заданне выканаць. І там вось гэты востраў, гэта увогуле надзвычайны востраў. Дальше где он? Востраў, это. Зараз пойдзем на яго. Я ўжо яго ўвесь пралазіў, там толькі 3 электрокула пакінула здесьці. Але мне патрэбны 8 ўзровень ці 9 у рэпутацыі Надзумы, каб Не атрымаць убьемся. чертеж гэтых компаса, электракомпаса. І буду лепш адшукоўваць сундукі усялякія, каб палепшаць сакуру. Потому что на сакуры добрые даюць падарункі. І, дарэчы, у меня FPS до 15 просаживается. Ну, блин, и можно спробовать там Можно нечто зробить якость с гульней. поднять, Ну, якость. да, не с гульней, а там... А я на проц упирается, это ж не... Это... Занадто ты ничего не зробишь. Там можно только зачинить... Гляди. Стой. Ну. Згарни OBS и Twitch отчини. Twitch. Ну, так. Ну, ось, попробуй зараз. Ну все, вот так сиди. Вот так? Так. Але ж не бачно буде гэта. Бачно, там у Усё. чате все будет. Ну. Оно все дублюется. Просто, каб вы разумелі, я гуляю на самых мінімальных настройках на сваім кампе. Ну, ось. Таму тут яшчэ ўсё добра. Ну і що зараз? Лепш? 14, 19, 18. Ну так, крышечка. 4 FPS Ам. додалося. Ось гэтых не люблю. Ладно, давай попробуем інакш. Ты можеш чат відчинити в іншому окне. Поспробуй. Ладно, зараз. Ти ж не ведеш, як він Я ж нічого, я прийшов Да, стрім просто. провести, каб вибити сьогодні, все, у нас все виконано. Просто, блин, все, это... Жизнь склалася, все, завтра пойду на працю, Так, чат. весело. Не. Да, сука. Да, бля. Пиздец, Ярик, пиздец. Так, робимо ось так. Робимо, По типу маль тільки ну, чат. так. Так, Так виведи його сюди, а ти кинь на той екран. робимо, що буде так само. Закрыть, переместить, помер. Ладно, давай так спробуємо. Ну, Вже 30, вже добре. уже лепей. Зараз поспробуємо, так. Ну, Ну, 30 FPS уже не 15, тому... Не, на гэтый остров не хочу. Ось тут остров, ось гэты. За Выглядае добрай прыемна. картинкі мне падабаецца. Я нават скрин зрабіў гэтага.
тады А ён сапраўды добра выглядае. гэты востраў такое сабе ну не в адрозненне з іншымі астравамі ён надзвычайны вот Дык гэта дзе наогул? Это які кантынент? гэта Інадзума. Гэта праз мора, калі ты будзеш выконваць заданні. Калі? Не, яго там, здаецца, чытаў інфармацыю, што знайшоўся нейкі хлопец ці хто, чалавек, дарэчы, што ён адрубіў сябе інтэрнэт і сидзячы ў гульні за 9 гадзін з дапамогай кеі прайшоў увесь гэты водны путь. А чаму без інтэрнэта? Таму што калі інтэрнэт тут вось дзесьці тут б'е маланкі ўсюды, таму цябе Заб'е просто. так. Таксама было вось Yes. востраў Ясёры, я на ім спачатку, пакуль не пройдзеш асаблівы квест, таксама заўсёды б'юць маланкі, б'юць у цябе менавіта, не кудысьці там збоку, а ў цябе. І ў Сейраі таксама былі, пакуль вось не заб'еш акеаніда, таксама маланкі будуць усюды. Ну, не ўсюды, вось у такім вось радыусы вакол, таму шукаць там. Дарэчы, тут давай поставім зараз мінімальныя налады гульні. Максімальна мінімальныя. Максімальна мінімальны. Там. Тут просто можна FPS ограничить до 30. Та ні, нормально. Там графіка, давай. Синхронизацию отключить. Одлучить. Рендеринг. Конь 0.6. Так. Самое все. Эффекты вось гэты выключить. Сеивание отключить. Так. Вот Толпы. Ну, дарэчы, да, толпу можна было одлучить. SMAA. Что там? Одлучаем. Низко, низко, низко одлучить. Все. Ну, Зараз будзе лятаць. Вось, бачыш, яно ўжо бачна, што яно дрэнна. Ну, як у мяне на компе. Да. І ўсё адно 34. Ну так, я ж прикол. кажу, гэта проц. Дзіво. Дзіво хто? Не ведаем такі. Мы потым, можа, крама возьмем у гульню. Будзем у яго свеце забіваць усялякіх маленькіх монстрыкаў. Слабеньких. У крама 15 мегабит в секунду, здаецца. Что конкретно? Андрэй пытае, які хуткасць інтэрнэт. У мяне гэта зала там 100 мегабит. Ну, разумела, что там ёсць такія приколы, что не ўсё, не заўсёды і гэтак далей. Таму, ну окей, стрым стрым выцягвае з гульнёй. Там у мяне стрым VBR 3500 сярэдні і ну, асноўны, а максімальны 6500. Ну, як бачиш, яно спакой. Та пастаў ты налады нормально. Я на гэта глядзець не. Не, адсюль мне нармалёва. Ну, так, больш-менш. Але я ўжо бачу прыкалюхі. З блізкага гэта не тое. Ну. Я так вось дома ўсе гуляю. З такімі наладам. Так у меня FPS до 30 паменшаны яшчэ. Так, рендер адзінка, уключить, сглаживание, смей. Ну, толпу можно низко покинуть, эффекты членов включить цалком. Сеивание сярэдняе, усё купить. Ось і надзвычайна. Вось яшчэ мне што ў Інадзуме падабаецца, што ёсць такі механіка палётаў. Менавіта такая, праз... Ебо. Ну, Это только у яе? у Інадзуме так, але... Это на гэтым, у это месца. Не, Ці- менавіта на гэтых астравах, на ўсім. У ўсім рэгіёне, а вось на апошніх двух астравах далі вось такія вось рамкі-парталы. Ну, блин, прикольно, Колькі плаціш за прикольно. інтэрнэт пытаюцца. Давайте зараз зараз убачу паведамлення і змагу не убачу Нешта- паведамлення. Нешта не працуюць гэтыя вараты. Так. Разрашэнне. Так, што? Колькі... Блин, у меня за гэта... Ну, разумееш, мне так там тэлебачанне, тэлефон, інтэрнэт, там нейкае такое лайно. Там павінна выходзіць рублей 30-40, прыкладна. Там лепш паглядзець у... Ну, боже, ты заходзіш на Белтэлекам і глядзіш просто колькі там каштуе. Звычайна зал на 100 мегабіт.
Ось, а так, ну, до речі, не плачу, я ж живу з батьками, тому, ну, пробачте. Ось. Мне телебачення не потрібно, телефон, ну, телефон, насамрэч, гэта полезна. Так само. Ну, няхай будзе, насамрэч, там, ведаеш. Дальше была б магчымасць, я бы, гэтым, застаўся бы на гэтым кабелі, які не інтэрнет, а звычайны, таму што ён будзе працаваць проста, вось усё адрубіцца, ён будзе працаваць, тому што ламацца. Ось. А так, што могу сказаць, гэта... Ну, гэтага інтэрнета хапае. Ну окей, у меня торренты где-то в 10 мегабит спампуются. Звычайно. Ну, час от часу больше. А вось это Геншин, собака, ён толькі ў гэта у 3,5 мегабіта робіцца, потому что все. Ладно. Так, тут все готово. Да блин, ну, ось яны. За то, что з того, что не пропамповані, помирають. А мы ось так. Ось. За чаго мне не падабаецца рэакцыя перагруз, таму што маленькіх ворагаў яна адкідвае. І гэта можа вось як зараз нешта паблытаць карткі. Таму я вырашыў гуляць праз пар. Пар не такі моцны, але ён не адкідвае маленькіх ворагаў. Так, мы прапампаваліся, не? Ці нам кагось яшчэ трэба забіць? Дарэчы, парні. Спадзяюся, хутка будзе мікрафон нармалёвы. Не вось гэта вось лайно. Не Behringer C1, пайшоў ён у дупу, свалота, блин. А больш-менш нармалёвы X1 S. Так, мы з вами можам схадзіць, дарэчы, вось на... Ну, калі будзеце гатовыя у мяне гэта круціць барабан, кажыце. Ну, мы тут толькі з-за таго, што мы прапамповаем Райден. Так там ўжо выканалі ўсё. Я выканаў ўсё, што хацеў. Ой, тут ёсць гэтыя вараты. Праз іх можна добра тэлепартавацца. Ось так. І ты нават не кіруеш нічым. Телепорт просто. Ну, ён тэлепартуе паміж кнопкамі вось двума воротамі. Ну, На 10 ўзровень гэта мэ, такое. Вось. там нічога і няма, па сутнасці. Ось яшчэ гэтых... Не знаю, што гэта за жывёліна, але яна ганяе грошы, і таму можна за ёй бегаць. Ой, не, я гэтых не хачу біць. Хоць гэтыя духі мне таксама не зразумелы, таму што супраць іх павінна ісці з лукам і з... Ну, наконт Shell напісаў, але я зараз вось уключу у характарыстыках. У мяне ёсць падрабязней, што вось пары тайня плюс 39%, а на заряжен 166%. Таму не ведаю, што, ну, калі гуляць тымі ж персонажамі, што я гуляю, то тады атрымліваецца ну, я ў гэтым дакладна не разбіраюся, які там парадак і чаго, але цифры, лічбы кажуць іншае. Што... Таму я спачатку і гуляў праз вось той склад, які вы бачылі, калі я забіваў абаронцу руін. Так, куды мы бежым? Мы бежим по беразе, каб зразумець, дзе тут ёсць які сундучок, які можна залутаць. А вот что-то громко пайшло.
Ну просто это я там крышечку там з наладами там робив так. Я аднойчы заставаўся ўжо ў крама на ноч. Тады я прыязджаў з Гомеля да яго, і была машына, на якой можна было з'ехаць. Ну, аднак ночаваў. Начаваў, так. І дома нікога не было. Ой. О, вугры. Я, па-першае, вось гэты вугар, якога я зараз сабраў. Гэта першы вугар у маім жыцці, таму што я толькі калі даведаўся, што тут ёсць нейкі рэцэпт з ім, ну, выглядае прыгожа, вядома, але такое сабе. Вось, я бачу на тым можна паплаваць на волнарэзе. Волнарэз таксама дадалі толькі ў гэтай найнадзуме, але да гэтага на 1.6 быў ён у залатых, як там, востравы. А яны яшчэ існуюць наогул? Што? Ну, гэта астравы. Не, астравы былі як івентавыя. Там усе жартавалі, што клі ў канцы ўзарве, проста іх таму яны івентавыя. Ударвала? Не, гэта... О. Я магу зараз расказаць, у чым быў сэнс. Сэнс у тым, што яе маці, вы ведаеце, магчыма, яе маці, што яна яе маці? суперведьма і нейкая, якая вандруе па ўсім Тайваце. А мы з вами толькі ў 3 рэгіёнах пакуль што былі, таму што больш рэгіёнаў няма ў гульні. Пакуль што. Яны задзяўбалі мяне забіваць. Я іх уключаю толькі дзеля таго, каб скарыстацца навыкамі. Б'е ў мяне толькі Хутао адна. Вось зараз электрарэакцыя, якая будзе шмат лепш, чым рэакцыя пара. Можна взяць чацвёрачку, вось так вось. І зноў адзінку і дабіць уже гэтых двух мобаў. А чаму гэта не паміра, ты не дабіваў яго гэта? А ён не занадта цікавы таму. Ну, яны ва ўсіх іх ёсць нейкія асаблівыя атакі, але той ён асабліва атакуе толькі вакол сябе. Таму калі ад яго адысці, то ён Просто стаіць. нічога не зробіць табе. Ясна. Ёсць тыя, хто страляюць на адлегласці, таму ты іх на першую чаргу трэба забіваць. Так, мы прапампавалі да 20 ўзроўню, зараз будзем далей прапампоўваць іх. У мяне нават ёсць Настя. О, всё. Так узвышаем. О, тут таксама сіла атакі будзе ў ім больш. І таксама новы талент адчыніўся, што талент дае. Так, о, таксама добра, калі за яе страляць. О, а таксама мы яшчэ з вами набылі вось стрэчу адну. Можна яшчэ адзін раз пакруціць. І зараз засёгну, таму што засёгну у меня шмат. Я вон вось пазбіраў усялякае лайно, которое для яе патрэбна. Таму насёгну я гатовы просто. Так. Японскую гучку так, таму што калі я, ну, на гэтым кампе ў крама, здаецца, заўсёды стаяла японка. А на тым, якім я гуляў яго ў мінулы раз, быў не японка, была англійская агучка. Таму я ўвогуле гуляю зусім японскім. Ну, спецыфіка такая. Мы ж тут на небелі з японкі перакладаем. Таму гэта больш мілее, чым іншыя мовы. Я не планую навошта мне кудысьці сыходзіць, мне і так добра. Дарэчы, навошта? Так, вось калі ў пачатку яшчэ быў, тады яшчэ былі данацікі нейкія, дык можна было... Былі яшчэ донаты? Калі я толькі пачаў свой Яндекс кашель, вось гэты, тады яшчэ быў Яндекс кашель. Мне тады, наверное, за клінок, за пераклад прыляцела, ну, колькі, рублёў 20, здаецца. Я думаў, шча папрэ, я такой, блин, не папрэ. Не папрэ.
До речі, хто пам'ятає, які артефакти були на сьогодні? Треба зробити гэты зараз. Да, речь господарства, ніхто не жадає поглядеть сало у моєї ягучки. Здається, зробив ім'я і можеш розпочати власний проект. Ну, що ти на це думаєш? Якое ім'я? Калі б я на своїх проєктах на Нібелі бачив би каментарі хоча б нейкія. Я ведаю, што зараз нельга, таму што яны, ну, зараз нельга аўтарызавацца, таму што у нас пробны сайт. Так, можна на старом же. М? Можна на старом. На старым можна, так. Я зараз праз новы сижу. Таму як так. До речі, гэта, Зараз можна... Ты можешь завесить себе Patreon ці Boosty. Тому Ну, що, ну, розумієш, ти туди зможеш викладати серії просто, ну, все, що у тебе є. Загодя. Так. Ось, і одна з приколів у Boosty, що ти зможеш там є безплатна підписка, то бок просто і усі будуть бачити, і що ти Ну. виклав, і зможеш просто ти нечто викладати паралельно, то бок є підписка, а є звичайно, то бок бесплатная подписка, ты гэта з бесплатнай подпіскай ты глядзіш толькі то, што дазволена бясплатным, Так. але яшчэ і бачыш, якія пасты ёсць, то бок ты видиш там назву, там нешта яшчэ, там анатацыю. Ось, а сам пост ты бачыш толькі калі ты падпісаўся за грошы. Ось, там можна гэта наладзіць. Вось, Я думаў калісьці каго, Patreon сабе завесці. э, Ну, так, увогуле, па-першае, пра японскую мову, але калі ты не ведаеш, Андрэй, на першым курсе я спрабаваў вывучаць. Але калі падышоў час курсача, то я такой, не, часу няма, я такой, сайнара. Дарэчы, сала гэта мастера меча онлайн. Sword Art Online. Е. Сало. Ну да. Ну, гэта, Сала гэта цікава. мем, типа, мастера меча онлайн, Sword Art Online, ну, типа, І вялікі мозг, вельмі вялікі мозг, САО, просто Украіна, сало просто. Да. Куди-небудь. Бля. Хочу гітару. Б'ють гітару. Нормальову гітару. Шектор який-небудь, там, С... Не, стоп, С1 уже немає. Там С6 или Умен нейкі там. Гэта з... Там ёсць прыгожае. Дарэчы, наконт... Магу шмат чаго распавесці наконт гітары, наконт... Это, наконт... Гука. І наконт гука таксама. Карацей. Распавядаю. Значыцца, ну, я гучваю, займаюся музыкаю з гітара. І для того, каб гэта ўсё працавала, мне патрэбна, што мне зараз грошай няма, разумееш? Я бедны студэнт, адкуль у мяне грошы? Ну, дарэчы, не, там, крышку там падпрацоўваю, буду збіраць, там, дзесьці нешта перападзе, мабыць, заглушкі са стрымоў просто. Ну, ось, да. Гэта добра, што скажаш. Ось. Гэта ён пра мяне. А. Так ось. Ну, мне ж адпрацоўваць 2 гады, таму. Ёсць час. Не, дарэчы, наконт японскай ты падумай. Сапраўды, Я таму што... спрабаваў вучыць, але гэта... Дуалінгва? М? Дуалінгва? Это, ну, гэта... Не, дзесьці на ўручы я быў у прафесара, які ў БГУ зараз працуе. Ну, Круто. і тады працаваў. Ну і? Не нешта. зайшло? Нет, не толькі з-за таго, што я навучаўся тады і навучацца. Глядзі просто. О, банана? Дальше я не ведаю, што он дакладна убачыў. Карацей, гэта спанбонд. Ну, асаблівасці. Да. Я ось раблю падчас стрымаў. Ну, блин, божу, вяціць.
Там фон нармалёвы, ну просто у меня там ззаду пакуль лайно, там потым нешта зраблю. Ось. Ладно, карацей. Вярнусь да сваёй гісторыі. Таму вось, мне каб усё, мікрафон працаваў, мне патрэбна аўдыёкартка. І вось у мяне зараз моя асноўная карта гэта Behringer Behringer HD 404, блядь, Behringer UMC 404 HD. Просто 404 Behringer, ты зразумееш. Ось. Але яна была ў мяне не заўсёды. То бок моя першая карта гэта таксама Behringer, але 204. Просто адбылося так, што ён зламаўся. Там нешта карацей паляцела і ўсё, ён не працуе. Ось, таму я ўжо мог сабе дазволіць, набыў 404, там, ну, па знижке было класна. Ось, работаю з ёй, і тут я падумаў, а што я магу зрабіць са сваёй старай карткай? Мабыць, яна там, з ёй там нешта працуе. І як я вынайшаў, я магу яе выкарыстоўваць як? Дебокс двухканальны, ну, крышачку як мікшер, і як гэта, карацей, там для навушнікаў гэта лайно, як каб усиливать, там нешта такое. Ну, карацей, ну, як ты бачыш, там фаун у навушніках сядзіць, і я сяджу ў навушніках. Як так адбылося? А вось я распавядаю, што, значыцца, адні навушнікі падлучаны да самой карткі, а потым вельмі хітрым спосабам гук ідзе ў другую картку, і там яшчэ больш хітрым спосабам яны ідуць у мяне там просто тут 10 з 10. Так, Антон, поедзеш піць з первачамі? Я увогуле спервачы нікога не ведаю, мне Просто піць. знакомыя, у мяне толькі засталіся ўжо зараз гэта трэцякурснікі, а трэці курс ужо не катаецца на базу. Таму вось так неяк. Не поеду, здаецца. Дарэчы, я буду з первачамі піць. Ну, не сёння, не заўтра, там крышку пазней. Не, Там, тут менавіта на базу патрэбна. О, ну у нас Гэта іншае. іншая фігня, тому што гэта я там у одной студэнцкай арганізацыі застаю, і там ёсць для первашэй адна прыкалюха. Вось я у ёй удзельнічаю з гэтымі первашамі, ну і будзе магчымасць. Так, дарэчы, ці плануе заязджаць з Беларусі, ну, не сёння, не заўтра, насамрэч. Таму што, Калі-небудзь. ну, Магчыма. жыць тут не тое, каб дрэнна, насамрэч. Ну, прабач, інтэрнэт ёсць. Ну, там у мяне зараз з працай, канешне, праблемы, таму што, ну, ладно, гэта мы ўсё знойдзем, калі ўсё. Ну, просто, ведаеш, зараз вучоба, таму нешта цяжка. Плюс я яшчэ мелкі, не ўсё ведаю. Ось. Вось гэтым праблема больш. Ладно. І ба! Ось. А так, ну куды з'язджаць? У Расію? ミュージック Ну, як варыянт, але... Ну окей, у Расіі амаль нікаго не ведаю. То бок, що я там знайду? З'язджаць куды-небудзь там ва Ўкраіну, я не ведаю украінскую мову. Там, не, конечно, я могу ее вывучыць, там, праз некаторы час. Ну, на мяне не будуць глядзець, як на добака, і не будуць спрабаваць забіць за таго, што размаўляю на рускай. Ну, таму што я буду спрабаваць размаўляць на беларускай, просто. Беларус, разумеў. Ось, но... Там, куды яшчэ? У Польшчу? Ну, нешта мне падаецца, што палякі звычайна беларусам не так любяць. Там, Літва, Латвія... Ну, не, я ўсіх паважаю насамрэч, і тых, і палякаў таксама, але, ну, а што там ёсць? Ідці працаваць на клубніку, ну, такое сабе. Ось... Андрэй зараз раскажа, як і што там. Не, так я не ведаю, як там насамрэч. Я кажу, таму што чуў я. Що... Крам на год маладзейшы за нас. Да, 20. Ён... Сёння 20. Завтра таксама 20, але хутка 21 будзе. Ось. Ось. А так, ну калі я буду кудысьці з'язджаць, то гэта будзе ці, там не ведаю, Германія ці Штаты, але гэта будзе па працы.
Ну, то бок, я знайду собі працу, і там ось буде, що для праці там потрібно буде туди з'їхати. Ну, тоді я буду думати про це. А так, я хочу у Японію чи в Росію з'їду. Ну, і коли я буду з'їжджати, ну, серйозно. На Брайтон Біч. Так, до речі, ну, протягую відказувати. Знайти працю, я жадаю знайти собі працю, але розумієш, у мене є ще 2 курси. 2. Ось, і, ну, пакуль, ну, куди я пойду під час учоби? Там я можу, хоча, кстати, до речі, можна було б поспробувати там Бургер пару речей. Крацей, ну, по спеціальності я нікуди не змогу знайти працю, але там, ну, є один варіант, але там, ну, така собі праця, там, науковим лаборантом, короче. Ось, ну так, спробувати. Ось, а так я б по гуку попрацював. То бок, ну, як музика, наверное, не, але як там записи робити, там это, за мікшером, ну, короче, працювати з гуком, гэта было б добра, насамрэч. Але, звычайна, гэта ці весці канцэрты нармалёва, а вось такое лайно, як, ну, звычайна, гэта караоке. А караоке гэта 2x2 з 6 до 6. І, ну, окей, у меня будзе магчымасць там працаваць з 6 увечары, звычайна, але до 6, потым мне яшчэ на вучобу. Да, другая смена, але, ну, разумееш. Ось там такія траблы, таму не вельмі прыемна. Так. Не, познаёмлюся, конечно, Брайтон Біч, вялікі хлопчык. Знайсці працу. Так, наконт, ну, насамрэч не заўсёды. То бок просто знайсці працу, конечно, так, але знайсці працу, якая будзе не будзе даўбіць па мозгах, вось гэта ўжо крышку іншае. Я паспрабую зараз там нешта пашукаць, потому что, ну, каб я і сваім мог нечым займацца. Ось, і таму што я вось спрабую сабраць групу. Ну як, яна ў мяне ўжо існуе, але ёсць прыколы. Там нельга просто так узяць і ось кудысьці з'ехаць. Будзем казаць так. Вот. Ну, такія прыкалюхі. Значит, просто. До рэчы, вось, разумееце, самае прыемнае, што адбылося ось падчас, ну, год таму, будзем казаць так, гэта тое, што шмат людзей просто перазнаёміліся паміж сабой. У турме, але перазнаёміліся. Ось, гэта самая лепшая рэч, якая, ну, просто новая, много людзей. Ну, гэта прыемна. Гэта адзінае, што прыемна, тому што так, там лайно адбывалася, мне гэта не падабаецца. Японскую мову не вучу, пакуль што не, хаця гэта дуалінгва і глядзець аніме ў сабах на арыгінале. Значит, навучуся я на фізіка-інжынера, ось, у БДУ. На 4 курсе мы учились в другую смену, Андрей. Ось, усю запам'ятав грузно. Я і зараз працюю другую смену тому. Не, намалёва. Ось так. До рэчы, не ведаю, у мяне мара быць крышку як гігук. Ведаеце, хто такі гігук? Ён зараз сидіць у сваёй Японіі сумесна з гэтым. І здымае свои. Конечно. Не, я вельмі паважаю гэтага чалавека, таму што, ну, бля, ён... Я ўсе не ведаю, ён зараз працуе дзесьці, ці ён займаецца толькі ютубам. Піпец. Патрэбна будзе удакладніць. Просто мне, ну, мне падабаецца яго контент.
Ну, мабуть, ну, не увесь, але больше його частка. Тому що, боже, на той же самий трэш-тейст. Пец. Блін, у мене добрий був ход. Мені сподобався 22. До речі, у мене чомусь тут повідомлення ніяк пайшли не так, як потрібно. Табок у мене, блять, у мене зараз добрий був год, мені сподобався 2020, а у тебе наоборот. До речі, про другую буває. смену ми ж навучалися так. Ні, все нормально. Дома сидели збольшого. І приходили в універ четверг, п'ятниця тільки. То бок я кожний тиждень їздив з Гомеля у четверг і п'ятницю у універ, каб просто пройти на нейкія практичныя заняткі і ўсё. Але гэта было прасцей для мяне, чым сядзець тыдзень у Мінску у інтэрнаце. Гэта ж ты траціў каля 20 рублёў мінімум. 20-30 дзесьці так. Піпец, просто кожны тыдзень. Але я на ежы больш змарнаваў грошаў, чым на гэтых білетах. Ну, а бацькоўскія грошы ты не лічыш, так? Да-да-да. Да-да, былі бацькоўскія. Сваіх ще не было. Ну, про Zoom. Бля. Не, я Разом памятаю так гэта само лекцыю. займаюся. Але гэта такое было. Хто займаўся, а хто просто сваімі справамі. Дарэчы, у нас про Zoom амаль нічога не было. Ну там, так, пара прыкалюк і экзамен па мове англійскай. Ось, а так мы сядзелі звычайна на свой партал. Ну, гэта было прикольно, так уставаць у 8 гадзін, каб уключыць камп'ютар, запусціць трансляцыю ўжо на Ютубе. Ну, ось, там потым на Ютуб перайшлі. Скінуць скрын старасці і потым ісці спаць далей. Я ось прыйшоў ва ну, у меня ось прэпад па квантах, там стары дядька. Ну, ён даволі прикольна вёў лекцыі па скайпу, дарэчы. Ось. Я такі прыходжу на першы занятак, ну, ось зараз. І бачу, бля. А ён дакладна ў нас вядзе. То бок я яго ведаю, але Але не ён дакладна. успеў наогул нешта. Боже, другі. Ну ладно. Дарэчы, было даволі весела, калі калі не памыляюся, гэты вірус пачаўся прыкладна тады, калі пачаўся гэты Пад снежань 20-го. 19-го, не помню. А Дарэчы, калі раздавалі гэташку? Я памятаю, на памятае? 3-м курсе гэта было у зімой. Таму што мы, я памятаю, не здавалі ўжо зімовую сесію так, а здавалі праз Zoom. О, конечно. Ну, не косичка, але таксама. Ну, Не нешта сэнс такі ж. Ого. Ну, ты сказаў, што гэта лепш, божа. Так. Пад піва лепш сыр. Дарэчы, трэба ж змяніць дзюбы.
Крам заўсёды нешта добрае гуляе. О, конечно. Сам сочинил рыв. Вось гэты. Звычайна патрэбна взять ключ інакш. Бля, ось наконт гэтага я распавяду одну гісторыю. おやおや Так, а про даўжыню пальцаў я не пабачу, прабач. Я не бачу гэтага паведамлення, таму, мабыць, так і не гэта. Ну, бля, звычайна. Блядь, Антон, дай свою руку. Щас, зараз. А. Ну, бля. Ну, прыкладна як у Такая Антона. ж, як у мяне. Все. Значит, нет, так я разумею, что я не отказал, просто у меня могут поведомления просто проскакивать, там, некая война з гэта. Таму прабач. Наконт імя, ось гісторыя. Значыцца, гэта было лето 19-го года, калі не памыляюся. І раздалі гэташку, і я ў яе гуляў. А один из самых добрых, ну, что-то робить у ГТАшки, фармить. И вот самый добрый фарм у GTA это ну, короче, про склады. А там потребно много ездить, там всякое такое лайно. И вот подчас вот этого усяго я познаёмился с хлопцем. Ну, просто там знайшоў русского на сервере, и, ну, познаёмились, зашли в Discord, там, бла-бла-бла, як тебе зовут, таки думаю, поспробую, давай я ему кажу хлопцу, ну, я там школьник, ось, кажу, давай я узгадаю твое имя, такой, ну, давай, я таки, там, Владимир, ці нешта такое, там, я сказав, такий, єба, серйозно ведаєш? Ну, у Ніку гэтага не было, там, ну, не было нічога, што магло б, ось, сказаць, ну, просто так, ось, побачыў, ну, паслухаў чалавека, ну, хутчэй за ўсё гэта, вось гэта ён, пагнали. Ладно, я, значит, узгадаў, і кажу, ну, давай, зараз узгадай маё імя, а у мяне, ось, імя было, ось, ну, нік такі ж самы, як і тут. А ось, я ему кажу, ну, типа, вось нік, вось подказка, узгадай маё імя. Ён не ўзгадаў. ちょっとお茶しない Я сур'ёзна кажу, ён не ўзгадаў. Гэта... Окей, ён не змог узгадаць амаль тады, пакуль я не заставіў яго, значыцца, узяць спіс імёнаў і просто яго прачытаць вось поўнасцю. Просто нічога не пропускае, таму што вось ён... А калі ён дазнаўся, такой, ебать, просто... Так. Ну, бывае. Не, дарэчы, маё імя, вось мой нік і маё імя, ну, вельмі падобнае, просто надо зразумець. Анаграма. Гэта анаграма. Ну, так. Так, крышачку там. Патрэбна просто паглядзець. Ведаеш, як зайсці як Алісу у зеркалье. За люстэркі. Што, блядь? Праз люстэрка. Про люстэрка, ну так. Пространство за люстэрка. Блядь, ну, вы зразумелі. イルチャールの気持ちいい То бок да гэтага ты не бачыў гэтага, Андрей, так? Тут жа паўбутэлькі няма. Оце артхаус у вебці. А що там у вебці? Мне вже цікаво. А мы не бачым, што ў вебке, таму што, каб палепшыць якасць гульні, мы прыбралі ўсё, што не патрэбна. Дарэчы, вось пра наконт сакуры. Гэтая сакура, вось, такога ў іншых рэгіёнах няма, таму... Ну, конечно, нема, тому що гэта Віктор. Таму што... Не, тут дрэва, тут не чалавек. А, ладно.
Такі бонуси просто за яе. Ось у мяне ўжо 25 ўзровень. Яшчэ можна вось гэты, калі вы бачылі, вось гэты дрэўца прапампоўваць. Але ўзнагароды надзвычайныя проста вось. І круткі, якія такія звычайныя і незвычайныя. Нил круткі. Игоревич. Тут 40 з чымсьці ўзроўні. 58. Не ведаю на конт Нила Гилевича. Я ведаю гэты Нил Кигерс. Ведаеш такога? Гэта, карацей, это чалавек пінбарец, як яго правильно называць. Ну, карацей, там па правах гэтых цёмнаскурых. Вельмі такі барэц. Нил Кигерс. Не? Не? Ось, ну, разумееш, мне праз інтэрнэт не разумела, там рагочаш, таму што зразумеў, ці там нешта яшчэ. Не, у мяне прасцей. Я, блин, сказаў... Бля... Вось колькі мне патрэбна зрабіць падказак, каб хтосьці здагадаўся, як мяне завуць. Скажы, што гэта анаграма. Анаграма. І ўсё. Калі людзі не ведаюць, што такое анаграма, то гэта іх праблемы. Що згуляць? До речі, зараз я дапампую Райдена до яшчэ аднаго ўзроўня і можна будзе даваць табе покруціць. Я, здаецца, ўсё выканаў, што жадаў. Ну, будем крутіць, що рабіць. Можа таксама выбіць за 10 круток. Так, але, здаецца, ўзровень не павысіўся. Jeszcze mobikov zabić. Эх. Был час. Писав нешта на гітары. Шмат. А потым патрэбна гэта было ўсё запісаць, сидзіш такі пішаш. Дарэчы, блин, калі хто жадае займацца гітарай, бля, спачуваю. Не, ну просто калі вам просто там дома нешта пагуляць, гэта сапраўды проста. Кажется, бярэце там за 200, ну, кажется, да 400, 200 вот 400 рублёў, вось гэта межы. Вы зможаце на быў-рынке знайсці нармалёвую гітару, на якой можна будзе гуляць. Там занесці яе там майстру, каб ён паглядзеў, сказаў, што там з ёй не так, там дарабіў усё гэта, там рублёві 100, купіць нейкі усілок. Ну, там звычайны камбар, толькі ж лепш цифравы нейкі, каб там было гэта. Былі просто эфекты. Ну і ўсё. Будзе добра і прыемна. Все. Там рублёў гэта, ну там 200-400, ён таксама будзе каштаваць. Ну, прыкладна вось столькі, і вы будзеце просто дома разносіць усіх. Але калі вы жадаеце дзесьці выступаць,
вы жадаеце нешта записываць или пісаць сваё. Вось гэта спачуваю. Так, Ніл Гілевіч. 裁きの Нилем. Ну, по типу. Ну так. Не, що прикольно. Ну тут простей, тут простей. Там, розумієш, 4 букви доволі тяжко кудись запихати. Ну, як показує практика, не шмат хто... Ведаеце, калі жадаў зрабіць вось такі сур'ёзны круты нік, а в итоге атрымаўся жарт просто. Як цябе, блядь. Ну, сука. Вось нік. Ладно. Так. Ну, короче, так он гитары. Значит, если вы ожидаете здесь выступать, ну, по-перше, гитара повинна быть, ну, больш-менш адекватной, потому что, ну, лайно, яно будет шуметь, пыхтеть, скрипеть, и струны будут уходить. Тому это, ну, не, там просто, там, для дома может быть нормалёво, у меня тут стоит вось Урал. Такое лайно просто. Не, могу пока... Блять, я покажу инше. Сука, где еще? Блин. Сука. Бас 1. Белорусское лайно. Ну, ладно, не лайно. Але белорусское. Это... Я не памятаю, где его робили. Короче, бас-гитара, зробленная у БССР. Есть на... Фабрики, якая там робить меблю. Ось. Адремонтував, ну так, як сказати, адремонтував. Яна працює, але, блін, зробіть нешта. Але гэта маё імя, разумееш? Маё імя таксама не беларускае. Не, просто если ты знойдешь нейкі адпаведнае імя на мове, ну, можна будзе прикалываться. Але, ну, прабач. Як назвали. Але калі ўспамінаць, ну, апостол Марк жа быў. Чаму бы мне не быць Марком? Там яшчэ Марк Аврелій. Хто там? Марк Твен. Марко Поло. Хто там яшчэ ёсць? А так, блин, это гитары. Не, шмат, блин, конечно, я шмат про гитары могу распавядаць. Карацей, патрэбна, ну ладно, гитару заб'ем. Патрэбны эффекты. Потому что если ты приходишь на куды-небудзь, а тебе там патрэбен і вось такі гук. І вось такі гук. Ну, так. Як вы разумеете. А гэта патрэбна купляць ці педалі эффектаў, а там самая танная каштуе каля 40 рублёў. Просто самая танная там і на БУ, і не на БУ, ну просто знойдзеце менш, это, ну, ужо цікава будзе. О, разумею. Ось. Потым, значыцца, ну так, нармалёвыя там новыя стояць просто. Каштуюць каля 100 рублёў, а калі жадаеце, ну так, сапраўды, ну гэта каля 300. Да. Трактористов мы любим. Куды мы любим трактористов? Ну, да. Ось такое вось лайно. Ось ці набываць працэсар. Я вось праз яго зараз все і раблю ось. Родные фильмы, головный герой был Мелс. Маркс, Энгельс, Ленин, Сталин.
А я тады хто? Марк М. М. Який у нас є прикольний персонаж анімешний з іменем на М. Либо не мені якесь сказати, то можна було б нагадати, а так. Бля, я не пам'ятаю, насамрэч. Было ж гэта аніме китайское Нафіг. про Маркса, по-моему, до речі. Про кого? Про Маркс? Ну, не А, пам'ятаю. Мікаса, вон. Мікаса. Блін, до речі, не краш, пробачте. Мікаса. А. Армін. Р. Райнер. К. А хто там на К був? Куріштіна. Всякі куракіби. Не пам'ятаю. Не, так Мікаса ім'я добре, все нормально, просто. До речі, у мяне у гэтых у тутовых няма крашу. Калі што. Вось амаль зусім. Ну, мабыць, гэта як яе. Я не памятаю. Діва пізда. Якая діва, дзе? Дзе? Хто такая діва? Діва якая гэта з. Блять. З овер. Дроча? Бля, я про гэта. У меня ж просто я сяжу зараз гляжу Twitch. Ой, каментарый праз прылажу к Твича, потому что у меня ідзе, ну, их я перенаправляю. То есть там просто пишется, что кто отправил, и потом откуда отправил, и кто отправил. И я, блин, час часу блыкаю просто, что ебать, несколько людей. У нас есть люди, ура. Ну да, вынос мозга. Кстати, смотрит Геншин. Ну, конечно. До речі, там чоловік підписався, прикинь. О, уже виконали свою. Да, уже больше, чем я. До речі, ну, блін. Проблема ось, ну, я думаю, ви зауважили, що на Твічі зараз сама нічого не відбувається, ну, я маю на увазі, на Твічі Анібіла. Ну, гэта таму, што я з яго крышку сышоў, ну, таму што рабіць контент на беларускай мове даволі, ну, непрыемна. Вось адно дзела, вось мы зараз сядзім з Антоном. Мы можам размаўляць разам. Мы Круто. можем нечто робить. Ось. Я думаў, так, спачатку так і рабіць, але, ну, не пайшло. Там не можа, гэта не можа. Звычайна гэта было в Дыскордзе, і яшчэ не ўсе в Дыскордзе могуць, но... Ось, але з вафляй там было приколюшно, так. Ось. До речі, Фаун, жадаєш поудзельнічаць у агучцы гэта... Аверлорда? Калі б была магчымасць? Увогуле можна, але ж гэта... Спачатку у мяне Бестерсы скончыць, Клинок скончыць, Гівен фільмы, один фільм. Потом... Что там яшчэ гэтае? Що у тебе там Про щось? бездну нешта, не памятаю. Безда? Так, там павінна быць нешта. Там же фильмы вышли. Там у мяне... Ну, можна, калі там нейкая невеликая роля. Збярэм просто. Склад, ну, добра. Ну, так і на Ютубе таксама. Просто, блин, праз Ютуб я сышоў за гэта, за Сакуры. Яна не можа нармалёва мне даць... Ну, я звычайна рабіў же гэта. Агляд сезону, але там мне ніхто нічого не дае, а потым выходзіць. Я, блин, не ведаю, як у нас не пачалі выходзіць наогул гэтае лайно пра айдалаў. Таму што з тым, што яны абіраюць, ну, столькі гэта у нас павінны ісці, ну, час ад часу. Там і датэнаў няма, цяжкай працы ў падзямеллі таксама няма, сонні бой ёсць, ну і за гэта дзякуй.
За Соні Бой, дякую, там нормально. Ой, все істотньо. 本気を出して俺を楽しませてくれ投稿も一つの選択だよ俺は敗者に優しいからね Не, я... Ну, зараз-то я тут сижу. Просто что я з'являюся тут доволі, ну, час від часу. Ось так, коли ёсць магчымасць. Просто зараз я, калі нешта раблю, там гуляю во што я гуляю? Гуляю у Fate навелу, гуляю у Assassin's Creed. Ось я гэта раблю на сваім асабістым YouTube канале, на сваім гэтым. Таму што, ну, палітыка гэтага канала і наогул каналу Анібела, што там забаронена руская мова. Ну, па сутнасці. І гэта шмат на што ўплывае. Таму што у мяне была хто ведае Маку, мабыць, гэта косплеерша. Ну там шмат чаго рабіла, там Мака Vision, калі хто ведае. Ось насамрэч была магчымасць зрабіць стрым з ёй. Але яна беларускую ведае, ну так сабе. І типа я кажу гэтаму, що ну вось ёсць такая магчымасць, але ну вось так. Ну і мне кажуць, ну не цікава. Ну, блядь, сидиш, ну сука. І що з тим рабіць? Пиздец. Ох. Ну гэта звычайна з гэтага. Там што яшчэ нельга глядзець, блядь, нельга глядзець аніме. Таму што вось я жадаю паглядзець Дэтэну. Як там оно называецца? Там і Дэтэны, не бачыўшы жыцця пойму, не бачыўшы вайны і нешта такое. Гэта вельмі добрае аніме гэтага сезона, усё класна, але у нас яго няма. І ну шо? Глядзець у сабах, у рускіх, ці глядзець у агушцы, ну, па тыпу не дазваляюць, ну і што рабіць? Таму сяджу, гляджу на сваім твічы, у мне ўсё добра. Ну, конечно, да, я гляджу на рускай мове, але калі вы зойдзеце і будзеце і... А, блядь, там донатаў няма. Нет, там есть подписка. Подпіска так, але... Блін, патрэбна будзе Donation Awards туды экзамен зрабіць. Карацей, ну, калі там будуць прыходзіць людзі на беларускую мову, тады окей. Таму што, ну, прабачце, я не змагу перакладаць Fate ось у тэрмін, таму што я паспрабаваў. У меня быў момант, там мяне Цімур папрасіў, паспрабуй на беларускай. Ну ладно, паспрабаваў. Я памёр. Адразу просто там. А так, не, я буду вяртацца, конечно, на гэта Twitch, таму што гэта ўсё ж таки Анібел, я тут таксама нешта раблю. Там буду рабіць, ну не ведаю, там буду рабіць агушку нейкую прыкалюшную. Окей, пагнали. Буду, там не ведаю. Вось аднаўленне ў Геншыне. Круцім барабан, ну класна. Там... Так і Дэтэна ахуеннае аніме. Ты глядзіш Дэтэну? Не, я ў гэтым сезоне гляджу толькі так, што ў мяне... Бістарс. Нет, Бістарс я ўжо паглядзеў. Я гляджу Іруму, таму што я яго рэдактар. Я гляджу што там у мяне? Слізь, таму што я таксама яе рэдактар. Я глядзеў вось Бессмяротнага, таму што я быў перакладчыкам, але ён ужо скончыўся. 20 серый усяго было. І было нешта яшчэ. А, яшчэ я, ну, Повар баец Сома 5 сезон. Зараз паглядаю падчас перакладу. Такое, каб паглядзець нешта самому, вось гэты, які доўгагуляючы праект, які па матывам, ну, не ад таго ж аўтара, які зрабіў Fairy Tail. Бля. Я глядзеў яго, можа, месяц таму, таму што... Новы Эдэм. Новы Эдэм, во. Таму што неяк я потым пачаў з кватэрай хвалявацца, што там шукаць, не шукаць. І вось дагэтуль пакуль няма часу паглядзець. Не, весело тебе.
бля, мне ось... Ну, калі сочыш за новым сезонам, там, короче, ёсць аніме міфічны дух хронікі, нешта такое. Міфічны дух хронікі, калі на рускай. Ось, і... Так, окей. Так, докі-докі, я калі-небудзь магчыма. Але для пачатку я жадаю бясконцае лета прайсці з усімі мадамі, што толькі магчыма. Усімі бадамі, блядь. І ўсё, што толькі... Таму што некаторыя рэчы мне ў ванільным бясконцым летам не падабаюцца. Разумею. Так. Ладно, тут скончу про гэтых міфічнага духа. Карці, аніме лайно. Я паглядзеў першую серыю. Ну так, это быў стрим, дзе я просто глядзеў першыя серыі. Ну так, типа, нармалёва ці не. І такой, бля, сука, лайно, я жадаю яго паглядзець. І потым такі, похуй, лайно. Я там серыі на 7-й, там просто пачалося тупое лайно тупого лайна і для малолетних дебілаў. І все. Я з ім скончу. Наконт венак я чытаў бясконцае лета. Ну, позначено так. Ну, на ўсе руты, але там мне няма некалькіх карцінак. З модам. Все нормально. Нормально, наши люди. Потым я гуляў крышачку у докі-докі, але нешта не зацягнула. І потым быў гэта. Саманта Мод. Это глядзеў, праходзіў, ой, не Фейт, Шейтан калітку, ну, Штейнгейтс. Але прахадзіў яе не поўнасцю, там, ну, яна просто старая даволі. І некаторыя моманты мне не зусім падабаліся ў геймплея, ось, ну, цяжка было праходзіць. І у адпавед, ну, я ішоў, ўсё было нармалёва, а потым я дайшоў да таго моманту, што, ну, карці, выйшаў не на той рут. То бок, ну, патрэбна было выйсці на рут Маюшы, ці на рут Курісу, там, куды-небудзь. Там на нармалёвую канцоўку, ну, на канон, карацей. Але я ўжо там пачаў кудысьці выхадзіць і похуй. Пайшоў далей у гэты рут Фейріс, мне было добра. Всё, гэта мой любімы рут, всё, я Фейріс, ням-ням. Так, там наконт. Нахуй табе упалі гэтыя моды. Ну, моды, потому DDLK, что доброе патрэбна там аніме. з усімі Да, нормально. а не толькі з асноўнымі персонажамі. ДДЛК. Что такое ДДЛК? Нешта скарочанае. Не, я разумею. Бля, я не ведаю. Не, мод гэта быў толькі адзін Саманта Мод. Ну, яго просто распіярлі. Ось так, наконт ДДЛК, Сунпершек, Ревар. Подожди, гэта, блядь, ДДЛК... назву полностью, потому что я просто, ну, не ведаю, что это докладно. Просто першы акт, і далі буде охуєнно, ну, магчыма. Докі-докі, бля, пробач. Ну, попробуем, мабуть, потом. Ну, але гэта будзе, ну, ці я буду гэта так рабіць, ці я буду рабіць гэта на стріме. Просто зараз я вось на стрімах читаю Фейт. То есть я таки сажуся, уключаю Turn Away, збіраюся з духом і пачаў чытаць Фейт. Ну, пакуль даволі добра. Там на канале ёсць, на маём канале, калі што, ёсць плейлісты. Там было прыкалюшна, карацей. Ну, там гэта даволі старая гульня, і вось ты её ўключаеш, і там адразу пачынаецца, нешта пачынаецца, ну, нейкія падзеі. То бок там ні меню, ні нешта яшчэ, там ні застаўкі, просто адразу падзеі.
И такие, ну ладно, мовить такая гульня. Ну там, да, там можно заховаться, там что яшчэ. Ну окей, я читаю, 2 стрімы читаю. На третьем разумею, что... Да я разумею, что это доки-доки. Ужо. Значит, 2 стрімы читаю, на третьем разумею, что у меня няма записаў и... Ну, пачынаю захоўваць запіс. Вось, чацвёрты стрим. И на 4-м стриме я дознаюся, что гэта быў пролог. То бок я 4 гадзіны там просто проходзіў странный пролог. Бля. Вот, ну, я там ідуць нейкія падзеі. Я, блин, я ж глядзеў аніме. Ну, глядзеў Фейт, які... Ну, 8-го года. Ну, карацей, першая адаптацыя ад каго там. Я глядзеў Фейт Zero, я там нешта ведаю. Глядзеў ролікі Гілка на гэтую тэму. І ну, не зусім разумею, што адбываецца, таму што там ідзе не ад твара, ну, не галоўны герой, ну не Шыра, а гэта Тосака, там што, куды, ладно, пойдзе. Ось, і тут бац пролог, я згарэў. Піпец. Я згарэў, а потым похуй, пагналі ў гэта. І чытаем нармалёва. Мне падабаецца. Зараз гэта, калі што, наступны стрим будзе з гэтым, з сустрэча Шыра і Ілі. Ну, у горадзе, там калі ён выйшаў за краму. Так. Нет, что по цалкам, мама, не хочу умирать, шоу, мама, я люблю тебя. Ну, вось да гэтага я яшчэ не дайшоў. Ці гэта ўжо было, вось не ведаю. Так, ну, Нічога не выпало? не, я забраў тое, што вось Райден павалепшыў і забраў тое, што... І таму, ну, дарэчы... 100 на Фейт. А дарэчы, ты прайшоў Фейт цалкам? Ці ты прайшоў толькі, ну, асноўную сюжэтку, скажем так. Ну, то бок, першую канцоўку. Потому что, ну, калі, Антон, ты не ведаеш, там 3 канцоўкі. Значыцца, ёсць, па-першае, там, ну, калі рабіць правільныя выбары, значыць, па-першае, ты, ну, нармалёвая канцоўка першая, гэта, ну, root saver. Ну, ты не зможаш ні ў які іншы выйсці просто. Вось, ты праходзіш яго. Адна канцоўка, пасля гэтага ты перапраходзіш гульню. Робіш іншыя выбары і пераходзіш у root гэтай. О, просто Тоска любімы персонаж. А пасля гэтага ідзе вось другі root. Гэта... Так, першы гэта Fate Stay Night, потым Unlimited Blade Works. Вось. А потым ты ўжо пасля гэтага можаш гуляць у трэці, гэта... Бля, як гэта называецца? Чё-то там небес. Бля, забыл. Покер. Ну, карацей, root Saber, root Тосаки і root Сакуры. Калі не памыляюсь. Наконт Сакуры могу это, не ведаць. Ну, да? Не, Фейт на самом деле довольно приемно. Мне падабаецца яго чытаць. Ось, але мне не падабаецца чытаць, блин, зараз гэта Грымгар, Пепла і ілюзій. Это, карацей, ну, ранабе, по яму здымалі там году у 14, мабуть. Аніме. Поясни не цалком усе концовки. Єба. Не, ну 100 годин нормалёво. Я думаю, я выйду здесь у 120. Ну, потому что я там сиджу, где-то все. Ну, сейва вайфу.
Ну тогда сейва. Любимая. Так. Не, там порохотать может. За это. Так вот, ну, РНБ. Гримгар, пепла і ілюзій, група. Ну, я глядзеў аніме, калі яно там выходзіла, мне яно спадабалася, потым я яго пераглядзеў, вынайшаў, што там нехта яго перакладае. Ранавей, таму што там не скончылася гісторыя. Усё было добра, усё нармалёва, але перакладчыкі нешта спынілі сваю дзейнасць. Ну, ладно, пофиг. І тут я знайшоў, што нехта яшчэ гэтым займаецца. Ну, я пачаў чытаць, все нормально, нармалёва, да. І тут разумею, што гэтыя вельмі гомасексуальна арыентіраваныя людзі. Будзем казаць так. Вось, ну, 3.14 дзверы. Яны, карацей, просто закидваюць гэта ў перакладчык і просто вось такім чынам выкладаюць, таму што там ж ёсць англійскія словы. Ну і не толькі англійскія. Ну просто вось не перакладае, таму што ну перакладчык не ведае, як іх перакладаць. Ёсць гэтая там з радамі таксама нейкае лайно, там ёсць персанаж Джейсі, мужик, а час ад часу ён становіцца жанчынай. Там ёсць там шмат лайна і ну так, я разумею, што магчыма ось тыя, хто перакладаў раней, яны рабілі тое ж самае, але яны хаця б рабілі рэдактуру. Таму што там я такіх прыколаў не памятаю no. А тут і сядзіш такі, сука, пиздец. А пачытаць хочацца. I am the bone of my sword steel in my body, fires my blood I have created over 1,000 blades Голос Сіро unknown. потрібно бути. Чо? Потрібно бути голос Сіро. Блять, голосом Сіро. Ну я ж, ну, звичайно, не роблю голоси. Як він там... Блять, а ён докладно казав гэтае лайно? I'm the bone of my... Блять, нет, фигня, я фиговый английский просто. Ай. Была бы это японка, вось гэта было б цікавей. Не патрэбна. Ай. I'm the bone of my sword steel in my body. Fires my blood I have created over 1,000 blades. Unknown to death. Блять, что это? No. Чё это такое? Блять, нор. No to life. Блять. Have withstood. Что это такое? Pain to create many weapons. Блять, сука. Мне это... Yet those hands will never hold anything. So as I pray, unlimited blade works. Нешта такое. Бля, цяжка. Не, сапраўды цяжка. Я маль не ведаю. До речі, крам можна сходити у чайник, тому що я зробив вже все. Просто за 2,5 години ти зробив усе, що просто було можна в этой. Так, я зробив амаль все. Коли б у мене були Я ж гуляю з русифікатором, коли що. Все, мой у чайник. Где тут я? Ось. Дай гэта. М? Сыр, калі ласка. Дякую. Все, пошли. Стрім топ, до речі. Самый замес у пипец. Так вось. Так вось хто Андрееве. Да-да-да.
Стоп. Ми ж бачилися. У Мімі, коли не помиляюся. Ці я гэта. Ці я уже поехал. Головой. Так, а хто тоді був? 同点についてのごこの同点も А, это и есть чайник? Угу. Или ён ва ўсіх аднолькавы? Ну тут, калі вось можна змяніць форму абіцелі, у мяне Мгм. вось асноўная, тут так паменш крыху. Але гэта, ну, як па мне, 同点についての Пухляж. пухляж. Я Ну. думаю, ва ўсіх пухляж. Тут, дарэчы, можна рэдагаваць усё што заўгодна. А ландшафт? Ландшафт нельга. Мы М. можам хадзіць па вось у розным мне колькі А, 4. то бок тут вось гэта белая... Бела там можна будаваць нешта. О, Ось гэта ў мяне, ну, такая, можна нешта паставіць тут, але ўжо не бачу сэнса. Вось гэта моя асноўная, тут больш нічога не памяшчаецца. Але месца шмат, але з-за таго, што аб'екты складаныя, то ён не хоча больш нічога ставіць. А яшчэ вось пруд з рыбкамі маімі тут. Мы потым да яго сходзім, О, зменім рыбак. о. Спачатку трэба з градак сабраць усялякія рэсурсы, якія я вырошчваў. А, ну все. А то я уже подумал, что... Кто гэта видит? Андрей В. Все. Гэтага чалавека я ведаю. Всё так. А, это так само пухляж. 華やいできま Тим. Мне просто насення скончыліся, таму я вырашыў зайсці купіць у яго нешта цікавае, што цікавае, ну вот это. Вось гэта цікава, купну. Так, а, тут уже куплена, я уже вырасціў на гэтым тыдні ўсё гэта. Я думаю, чого Все. Конец, конец. будзем валяшку тады расціць, хаця яна мне не патрэбна ўжо. Валяшка ему не патрэбна, ага. Не, я прапампаваў лізу на 90 ўзровень і ўсё. Больш не патрэбна. Анель. А яе не прапампоўваў. Усё, зараз пойдзем 同点につい што-небудзь. ての У нас же які дзень нядзелі? Тыдня. Нядзеля. Кстати, рэчы, у нас так адбываецца, што шмат людзей, ну, які там на небеле што-небудзь робяць, яны вось збіраюцца у... Ну, у адных і тых жа вузах. Ось. Ну так. Дарэчы, у нас ёсць хто-небудзь з БНТУ наогул? Таму што з БГУ, ну, як А мінімум Орел 3. з БНТУ не жыць там і А, ну вучыўся. так. Дык і гэта і камбэк, калі не памыляюся. Таксама. З Бугуіра, мабыць, нікаго не ведаю. Сыр. Ладно, скончыўся. О, прикинь.
は塩コショウでやっぱりニンニク味がいいかな。Чи я все скажу? Ну, виходь з аккаунту. Зараз будемо крутити у крама, кольки у його є. Блять. Ой, нахер. Ну все. Ну да. Зараз даю місце Всё. краму. Да, меняемся наушниками просто. Так, на гитару прибрать. Пипец, до речі, гітари коштують собаки. Коштують, шаман. Ну так. Ну, гляди, значит, я себе брал, ну, это было давно, долларов за 100, за 150. Ну, там, не Ні, больше. це ще нормально. Ось, але це було доволі давно. Так. Окей, я тут крышечку. Блять. Зараз зайду, все верну. Значится... Так, где оно? Так, я крышку дышал. Зараз там вернется. Карацей, ну ось моя. Яна новая повинна стоить, ну, рублей от 400 до 600, ну, у магазині. Ось, а зараз її можна на ринку, ну, кошт, який стоїть, і он там каля в этих. Каля. Да, сука. Ой, залагала. Кольки буде дужиться? Ну, я думаю, так, хвилин 20 мы тут все крышку поделаем нечто и все. なんておい最悪な天気なんだ。 Так, ладно, тихо. 冷えるな。 И наушники, и пиво мое. Пипец. Дякую, родной. Юля Шидок смерти заборонена на території РФ. Так, заборонено. Так, там до тебе питання? Я- Сука. Я зараз так само дойду, так, на хвилиночку. 衝突し、時に通じ合う。 Вернуся そ і れ буду ぞれのприцельно. 利害を天秤にかける Ну, の на は тыдні, ну, калі гэта рэдактура, то гэта залежыць ад колькасці. Вось, напрыклад, слізь можна адрэгадаваць за гадзіну. Але пасля я ж яшчэ праглядваю серыю саму на беларускай мове, каб усё было добра. うーん Таму, ну, паўтары гадзіны дзесьці на серыю. Калі нешта складанае, то можна до 3 гадзін. Ці калі я ўвогуле няма жадання нешта правяраць, то гэта можа зацянуцца і на 2 дні. Там у першы праверыў, у другі нешта паглядзеў. Таксама калі перакладаю, перакладаць вось ここは制約であり апошняя серыя бессмяротнага ў мяне сышло 入れておけ до 2 гадзін дзесьці на тое, каб усё паглядзець. Таму што было цікава, то есть вось, ну зацягвае, нават не заўважваеш як час.
скончваецца. І ўвогуле. Так, ну у нас стрым будзе столькі часу, колькі мы пажадаем, таму うん гэта у нас нейка не рэгламенту няма. Вот это шагнали. Что? Вафли? Давай откроем. Жарем вафли. Вафли просто жарем. І гуки криві розлітаючися. Мгм. О, Вафля по- такая по покою. залетает, такая, не ешь тебя, не. 時に通じ合うそれぞれの利害を天秤に До речі, коли кому-небудь потрібен гэта. ことだ Клади себе коротенько. Така собі. Да. Кому потребен Discord, ну, кажите, залетим. Ладно. Так. よいし А уょ меня что? Топчик у меня, бля. Ультрас. 行くぞ Стою, помираю. У меня что, Ян Фэй, Лиза, Наэль и Риза. Чё, блядь? Розарій, короче. Розарія. Не, ну, яна приколюшна, але ніяк мені не зовсім подобається. Ну, не з Тебе діда копіями. п'ятизоркова на її, тому не скардіся. Ну, Тут увогуле, як правильно робити команди, я читав. Перше повинні бути головний дамагер, 2 саппорта, один з їх повинен бути того ж елементу, як і основний твой персонаж. І хілер повинен бути, а хілеру не, ну, чи саппорт некий. киллер саппорт. Ну, Джун Лі, Цици, Джин, хто там ще? Діона так само можна, Мгм. на крайняк. ну просто у мене яно працює прикладно так. Значить, у мене гэта Ян Фэй ідзе як, ну, по сутності дамагер. У тебе просто реакцію йде. Ну, звичайно, так, ну, боже. По типову. Чому я не заражен? Іди сюди, лайно. Ось, Наэль я юзаю больше за того, что я щит, добре. Ну, пробачте. トンフォーレ Ось а так, ну все. Розарію я не юзаю. 逃がさないわよ Потому что на что? そこだ Помри, сволот. Как я шин тебя бить? 急ごう Ой, я гэтыя крышталі не збіраю ўвогуле. І не там патрэбна для нейкага вялікага крафта, супер вялікага. Так, а где? Я на задание пришел. Далі хутчэй за ўсё зверху. Да я уже зрозумел, что блин. Трэба А, было тэлепартавацца на гэты, на Ну, іншы. туда, я бачу. Ну, зараз. Не проблема. Не, на гэты, ось на гэта так. Ну, я збирал так. Ось, хто у меня был? Дайан Фэй. Я не памятаю. Просто там, ну, мне не все подобається, як яно йде. А огонь потрібен. Там у меня ось были питання, кого ось збирати, каб ось мене так само було полымя. А тут бац, вот Дайан Фэй таки. Ага. Такая вот сделка. А погнали. Погнали. По полымі Хутао шмат б'е. Кто? Хутао. Это кто? Та, яка ў мяне на першым А. стаіць. Яна адна з лепшых тых, хто б'е з дамагераў. Ну, І зараз я зразумеў чаму, таму што калі я гуляў пра свою першую каманду, усе якая была на А, калі мы смока забівалі. Ну, хто глядзеў стрым, той бачыў. а кто? То там мне не падабалася тое, што яны не потрібно. Бля. б'юць усе, ну, амаль да 1000 урона наносяць. І толькі амаль праз нейкія рэакцыі можна дадаць. Вось у мяне самая моцная атака была гэта Джун Лі біў 20 000 крытом. Гэта можна паглядзець на
на додатковому сайті Міхуйо. Сука. Тому, ну, там у вас звичайно написано, хто у вас самий високий персонаж, там усі дані про вас є. Коли ви зайдете. Сюда они просто сбирают. А ты давал это? Ну, коли я зарегав, значить здавав. Ча. Оу. До речі, ладно. Давайте глянем, что у меня тут Что у меня на углу есть. Ну, я могу 10 раз крутануть. Плюс еще 2. І на опошній у нас. Излагало. Немагчыма здарылася. Вот видишь, что я права придумал? Зараз він ще скаже, з'явилася обнова, обновіть, коли ласка. У мене було таке некілька разів. Будешь играть на гитаре? Я тільки кузнечика ведаю на гітари. Бери, играй. А, какие нам и там. Связь сервером обновляется. Тебе могу А бас там- подлучить. У нас там стрим не лопнувся? Да не повинен. Ну там, получается, все был просто провал. Ось так. А, я 6-7 разов можно тут крутануть. Круто. А у храме что есть? Чого 7? 10 же. Не 7 звичайных есть. А, Ну, гэтых у меня нема. Пыль так О. само нема. у тебе пилі нема? Зараз буде. Зараз буде. Так, ну що. Давайте, зараз мені потрібно учати. По-перше, хто тут? Хто тут? Отпишіться, коли ласка, просто щоб я ведав, хто тут активний чоловік. Коли ласка. О, єбать. Ось, тикаєш на кнопки. От 0 до 7 юзаєш, що ожидаєш. Просто нахуй дави. На кнопку. Ні. Що хто? І все, з чату всі вийшли. Просто мне потрібно ведать, мне один раз помолиться 10 разов, тип молиться 10 разов. 10 разів по одному. Да, 10 разов по одному тиразу. Кажеш, так лет. 10 разов по одному. Угу. Ну что, 10 разов по одному? Выполнено. Ладно, погнали. Лечу до 3. Раз. 2. Похуй. Ладно, перше. И... Ні, Ніхуя. нічого. Ладно. Ходім далі. Ну, зорная пыль уже приключена. Ну, одна Храм уже ходил. нейкая... А, Антон, до речі, ти збираєшся сісти по другое пиво? Не ведаю, хутчэй за ўсё не. Таму што мне заўтра на працу, але мне на працу до 2 гадзін толькі. Ці можа пазней нават. Золот! О май, просто, кто это? Яму выпал 3 крутки! Я 70... Ім, бля, крутив. Просто кто-то стримить потрібно, ясно? Бля. 2 крутки, і ўсё. І... До речі, я жадаю кецин. Мне плевать, вот я жадаю кецин. Кітин так, він звичайна дівчинка, але... Мне плевать, что это звичайно. Ні, яна добра то есть, працуе по сваім навыках, але у мяне її нема, таму як да магеру і долучыць да яе вось Ні, райден, то Ну, как вариант. Ось, какой я еще ожидаю? А, Кли нядрэнна. А больше, по... Клі там больш ідзе сэнс у тым, што яна
Трэба глядзець на яе атакі, каб разумець, калі атакаваць. Таму яна не занадта моцная ў плане. То есть, калі не так нажмеш кнопку, то ўсё, не будзе вялікага крыта ці атакі. Спачуваю. Ладно, давай далей. Ммм. Звычайна. Лук. Ладно. Далей. Ты зараз яшчэ зможаш купіць гэтых Да. такіх О! фіолетавых. Калі гэта Сара, то гэта пиздец. Ой, ну ладно, драконі рыб. Мeh. Такое, для Беннета то, що треба. Для Беннета я ім не карыстаюся, разумееш? Я спробував ім користатися, але потім я зрозумів, що ну його в дупу. Тому що у мене було 3 вогняних і 1 водяний. Такой подумав, ні, треба некого хіллера полепше, ніж Беннет. Тому я обрав Джин, тому що вона мені пропампована. Ну, як варіант. Чому би не? Так, ну що? Що-нибудь ще? Ні. Да, все. Ну все, яе выбілі ўсё, Вибили і уже не більше тобі цікаво. нічого не достанеться. Амаль може ще один некий фіолетовий і все. Та ладно, все, дозбираем. Шо нам? Это видишь, копить камни столько далей до доступного этого. А брать 11 тисяч. Да, не, наступний буде, хутчэй за все, з дзяўчынкай, якая ось у новым обновленні. Уладар сопротивлення. Хутчэй за все буде яна. Але мне яна не занадто подобається. Так, ой, які Які деталі. деталі. Так, Тут один можеш купити. Так, один тут, лазурная пыль тут. Все, что можно. Еще 3 раза крутим. І апошній ж ще крутим. Да, и опошний баннер так само. Не цікаво. Не цікаво. Давайте, опошню, нормальное что-нибудь. Ну так, приколюшное просто. Ти можеш ще один купити. Ну, ну ладно. Фіолетове. О. Ну и самый опошний золотый голов. А у меня яна... А яна у меня Блін, есть. ёсць. Ну, але яна добрая, як Ну. саппорт. Яе навыкі вось гэтыя усе добра. Калі Ну вы что, вы зараз опошний раз... Коли это, фиолетовый- можно мне там нечто приколюшное? Калі окей? будзе фіолетавае, то можна яшчэ один выбіць. Будзе. Ну, не будет. Мeh. Ладно. У нас зараз засталося... Ось тут есть кіцин. Ці випадем мне кіцин. Ці Ну, випадем мне з гэтага Ти нешта. можеш поглядзець і можна твой шанец полічыць, да, подлічыць нават. Деталі? У гісторыях. На, історія. Колькі у тебе ўсяго было гэтых крутак? Ну, уніз. Стандартная. Колькі сторонок? Одна. Не, дык гартай у... Ага. Вось, назад. Небесная вось была. 1, 2... Ну, круток 8, это атрымліваецца, што калі выпадае на 90 круткі, то 10% 10, што тебе нешта выпадзе. Это вялікі, здаецца. О, великая. Ну погнали, давай. Фіолетовый. Я не граў кузнечка. О. Что это двуручный меч фаворня? Ну, не ведаю, у меня есть меч на крыху прокачанный на гэту. Цікаво. А, до речі, я ж змогу зараз купити гэта. Давайте еще три этот. Перса жадаю, перса. Можно перса, калі ласка? Ну. Ну. Апошний раз, апошний, давай, ты сможешь. Я веру нахер. Ну, так. Табе так і сказалі прямо. Так,
Я могу набыть себе еще один. Два. 2 можеш тут набити, тому що ну, то лише 4 випало. І тут так само гэта. До речі, давайте паспрабуем вось гэта. Не тримається. Ні, зміни курс тільки на другу зброю. Ти обрав Ніка і лайно. Блин. Ну, один раз вось гэта, один раз тое. Мeh. Ладно, а вось гэта. Ясно. Просто. Ну, Я що, там- наступний А, круг. яшчэ один раз можна. Ось. Як кажуть, апошні. Якой? Які? М? Той ці гэта? Не ведаю. А, погнали. Мы ж не глядзелі па гэтаму. Але калі выпала райден, то гэта уже лічаем, Похуй. але менш 5%. Ой. Ладно. Даже так, як я за гуляць. Ну-ка. Калі выканаць заданні штодзённыя, то можна яшчэ один раз крутануть. Другое золото, акрамя героя. 何か用ですか Прапампуй адразу, то яна вельмі не занадта. Праз кніжкі, А, не праз гэта. кажи нормально уже. Так, это персонажи. Так, ну, погнали. Тебе хатин на 20 уровень хватить. Так можно до вас П. До нас П что? Подлучиться... Лучше куды? все про Discord, не? Про Discord? Ну, коли жадаешь, погнали. Чому бы не? Зараз там загрузится. Это Discord. Дисков. Ну, Discord, так, я зараз зайду в это. Вані Біловський. Ані у чата. Знойдеш, кажется. Так, Так, возвысить. нове питання. Ну, 我が流派 Це якою ви розмовляєте? По-білоруську. да. Гэта беларуская мова. Мабыць, не лепшая ў свеце, але родная. Таму похуй. Тут прабач. А, памятаю, блин, я тут кагосьці там узровень камусьці падымаў, і ў мяне скончыліся грошы. Так у тебе ж вось у Райден можна взяць гэты, па-першае. А па-другое, ты не зможеш яе палепшыць, пока на Інадзуму не потрапіш. Покер. На якою ви розмовляєте? На українською. О! Так, де? Гэта ведаеш зайсці на канал Анібела у гэты у пакой стрымы, і до нас ніхто не далучыцца, потому что ні у каго няма туды доступу, кроме мяне, там зірты кагосьці яшчэ. Окей. Погнали. Я сяджу в агульным. Тут так тримається там кубки і москалі. Зсилайте. Що? Не зусім зрозумів, що ти жадав гэтым сказаць. Прабач. Ну, гэта ён про те, што рускі. Чакаюць, калі там тут пойдеш за півом. За другим півом. Ну. Так. Навошта? Навошта піво? О. Ну. Можна гарбату зрабіць. Так, а дзе там гэта? Наступны, якія штодзённыя рэчы. Можеш у гэтаму зданнях паглядзець. Але ж... Ну, ўсе мы цяпся. А што у тебе там по гэтым, по заданнях? У сэнсе. Па місіях? По тым, якія асноўныя.
Можна питання? У тебе 34 уровень, ти хутчэй за все уже можешь у Инадзуму сходить. Зараз, зараз глянем. Так где ну там? Задание. С самого верху не будуть. Нет, гэта не то, за ось. А, Ваншень. Гэта сярэдзіна Льюэ. Ну, так, да. Ближэй до конца. Тому тут. Але ўжо можна праходзіць. Я не ведаю, просто як туди трапити там пробач. Я так само не ведаю, я просто з'являецца, я такой, ой, мне з моим 55 узроўнем уже можна. Ну Праходзім. все. Так, що ти там робиш? А, Толькі не коп'ё. падыходзі, гэтай бочкі зараз тебе заб'юць. Ага, З першага разу. з першого. Ну, калі ў тебе... А, не, ты ж ужо прапампаваў. І гэта ў тебе узровень менш. Калі... А, яна б'є гэтым яшчэ? Ой, да гэта... Ты можаш іншым персонажам біць. А ў сэнсе яна нічога не б'е, ў сэнсе. Дзе ўрон, дзе Таму ўрон? што ў дзіда ў яе першага ўзроўню стаіць. А, бо гэта абавязкова. Зброя таксама патрэбна. Я, до речі, не пам'ятаю, що адбулося. А що, мокре? Даже... Дождь пайшоў. А, ясно, я дурний. Надзвычайна, калі дождь ідзе. Що ти не треба, Озе? Почекайте, лайно, я перший. 岩の重さは安心できます。 Не кнопочний персонаж. Ось. Дождь там чуть. Ну що, Там здесь яшчэ один Проблема. ззаду. пойшов в дупу. Так. А, так мне ж уже повинно хапать. Ой, якісь. Не, за кожне задание десятка атрымліваць. Себе яшчэ Ну. два крысталы павінна. Не хапае. Ти Калі маєш рацію. выканаць усе і зайсці да Катарыны, то то ўвогуле атрымаецца 60 крысталаў за дзень. То есть, калі купіць благословение полой луны, то можна 150 у дзень атрымліваць. Так, там як персонажі визиваються на войну. この美しいふ Не на Б. Персонаж на С. そばに Ладно. 誰も Це characters. Розумієш? Так. А чому я не з коп'єм калібна? Ладно. Так, зброя ми... Не полепшить, змей треба. Да. Що у мене там є? Ладно, Розарія. Чекай. Не, Ты! Я больше не буду с тобой гулять. Але не ведаю, што у нее за статыўка у дзеды. Так, еще чанскую... Не, ну, яна, гэта дзіда больш на дамагера, а не на таго, хто будзе дапамагаць. Ну, мне іншага немає. Вось Бачиш? можаш забраць у у меня Сянлін вось гэта Ось дзіда. гэта лепш буде. Вось гэта для яе, калі ёй толькі выкарыстоўваць EQ, то надзвычайныя дзіда. Але калі як дамагера хочаш, то тады першая каб дзіда павінна быць. Ну ладно. Так яго папампаваць трэба, ім то на першага ўзроўню. Пампуем, шо? Ты- Так. Аут. І ў яе атрымліваецца талант ёсць, які прапампоўвае дзіды на 50% менш за цану. А, то бок я могу... Ну, блин. А, мне не могу... То есть грошай менш траціцца. Пец. Дык сёння ж нядзеля, здаецца, не дзеляш? Ну так. Тады можна пахадзіць па любым падзямеллі, і там будзе любы бонус, які захочаш. Ну, блин, гучыць нядрэнна. Так, ну это нешта. Нешта. Ежа. Кто? А. Грошы. Грошы. Нешта яшчэ. Я нават не памятаю, што гэта быў за івент такі, што з самага пачатку. Я так само не ведаю. Вот так это что такое? А, Нешта это мне палепшыць патрэбна. можна. А, артефакт ж Не, яшчэ. гэта нешта можна паставіць, артефакты не выдаецца. Гэта Сянлін, хутчэй за ўсё, можна прапампаваць зоркі. Ну, глянем зараз. Так, что у меня тут на тебе есть?
Так. На що там? яе, ну... Ансамбль. Можно церемония древней знати 5 штук. Сосать її. Гэта дадае, калі выкарыстоўваеш Q, надаваць. Яно у мяне ёсць? Хутчэй за ўсё толькі некалькі штук, не ўсе. Так. Гляжу, у тебе ўвогуле нічога няма. Ну, прабач, так. Ансамбль. Ладно. Нате ансамбль. Где яшчэ ансамбль? А, Так, у меня ж дева ёсць, я просто деву её. Дзева гэта Похуй. не для яе, яна ж не лекар. Я амаль про трохзоркавы не ведаю, што там можна ім ставіць. Я ўвогуле па чатырохзоркавым больш. Ну, І пяцізоркавым. пробачусь. Что ёсць? Берсерк. О, чувствую А, ну, стихии. так, 2. Та мне ж то дае. Ужо лепш, чым было да гэтых. Ну-ка. Не, гэта зараз будзе ўнізіць, табе патрэбна будзе карабкацца наверх. Лепш з другога пачаць. Где оно? Ну ладно. Шо мне? Блин, коса классная. Бі. Би. Дякую. Не, ну то що ти бачиш, зажать гэта нечакано. Ю. Откуда я на яго достала? Спачуваю. Це правда спачуваю. Блин, приємно. Але справа ў тым, што калі заўважыць, то ён дастае не дзіду, а меч Ну, ты аднаручны. І калі праходзіш сюжэт, там раз'ясняць, чаму гэты меч. А чому цитик нет? Не, 戦場のお掃除の時間です。 Все ясно. Яны это. Яны за Facebook, яны не жадаюць спустить картинки これで間に合いますね。груди. Тут им ясно. на версии. Ну, не могу. Могу. О, меня чудно. Так. О, Ебать. Андрей долучился. Вітаю, вітаю. Толькі я його не чув. Я в ахуе. Ну, аналогічно, насамрэч. Ти залетів на стрім просто. Вітаю, вітаю. Ну, що розкажеш? Не ведаю. Я вось сёння паўдня праебаў на гэты стрым замест таго, каб мадок перакладаць. Што Ну, так, яшчэ? Мадоўка гэта Ясно, такое що сабе, вядома. Я Ну, а дазваляю. што паробіш, такое сабе, але... Але трэба. До речі, а ти ж перекладаєш фільм ці серіал? Серіал. О, Я редактор. Не, дзе як? Там быў спачатку серыял арыгінальны Мадока Магіка, дзяўчына-чараўніца. ну. Потым было 3 фільма, Ну, компіляція. а потым зноў серыал, які, ну, бля, Потяг. амаль ніяк не звязаны з гэтым самым. Ой, да ладно, да ладно. То бок, вось гэта другі сезон якога виходить зараз, так? Так, дакладна. А на Лебелі яно вже з'явилося? У сенсі Мадока, які серіал? Зараз выходзіць. Круто. Бля, надо навушку взять. Не вельмі ляніва яе перакладаць. Хм. Так. Не, насамрэч, блин. Крацей. Погнали Мадоку Я у двох просто зараз на 7 радку. Ну. Ну, яшчэ 193 засталося. 私が価値を見積もる О, 90 Так. чого? 193. Я- Усього 200 93. радков у новій серії. А. Я редактор, тому я ведаю. Що там відбувається? думаю, за сёння дам рады.
Тады заўтра будзе праверана. Круто. 200 раз. Завтра я уже буду на праце, мне будзе ўсё да пизды. 急ごう。 Я таксама ж на працы буду. А я наглушую просто сядеть там. А хто ще вучыцца пойдзе? О, шуравить. Какое життё. これで間に合いますね。 Не, сапраўды, я собрать, карацей, пацанов наглушить на доку. Бля, Це зашквар. это скажи Аккорду. У тебя это будет приколел, что? Ну, херовато. Ну, херовато, ну, конечно. Там это не один прикол такие. Там их шмат. Моя маці заўсёды так жартавала. А, 逃 ну, げ道はあります。 Каже, я японскую мову заебейши ведаю. Кому-то херовато, вось гэта скорая помощь. Хуткая. Хуткая допомога. Вось. хуткая. トン。行くぞ。 Это хуткая, яка приходит до японців, які чують. Ну саме. Він просто льотується там, так приємно. Ні, мені подобається рейд, ну саме ж. Не то, як мені там занадто. Ну, просто пропампувати треба, а так? Він такі на добре, як саппорт. Юний, так? Доволі добре. Ну, калі я бачу сотку атакі, то гэта, ведаеш, гэта тільт нейкі. Ось калі касарик, у звычайны нават, самы маленькі атака, тады так. Але калі... Ладно, ты калі-небудзь уже гуляў? У, а что? Калісьці, да. Так. Давным-давно. Ну, А, ну Нахуя? так, гуляем, дота нормально. Дота в школе заняться нечым было. Можем это коллективком потерять. Не, янда пацягне, але я пасля таго, як яны змянілі вось гэты ўсякі дадалі складаных персаў, я такой, што гэта такое? Я гуляю на самых простых. Ну, там же ёсць, здаецца, там нейкіх там 7 навыкаў, якія можна ўжываць. Я заўсёды карыстаўся тымі, у каго 4, і ўсё. Ну, у меня подобное было. Там я нечто гулял, а потом там нечто додали, там таланты, персонажи. Вот это лайно, я такая, мэх. Ну, просто, коли потребно, там я уже не гулял, там, коля некальких месяцев додалось, кожное обновление, и ты уже там гулью не познаешь, тому что там свойства персонажей, пацы. У магістра, правда, ладно. Гэта заданне мне не занадта спадабалася. Але тут будзе клі. Кліо! Для клі можно и пройти, я веду. Так, мне что тут есть, что там у нас? Экспедиции. Экспедиция. Да. А чё ні у тебе нема? Каху. Ну, таго, якого мы. Просто у Люе таксама ёсць нейкія тыя, хто могуць хутчэй застаць. А вось ён. Що есть, пробач? Не, так у мяне таксама у Інадзумі ніводнага няма ад таго, хто там працуе. Таму што яны ўсе там, здаецца, толькі няма персанажаў, якія хутчэй спраўляюцца з экспедыцыямі. Ну. Шлях там. До речі, я так і не зрозумів, а як у Геншин онлайн гулять? Що там, Ой, тільки там- на івентах можливо? Не, ці там що? павінна прапампаваць на пэўны ўзровень, каб адкрылася магчымасць іграць онлайн. Можаш, Бок на 10 узроўні маім гэта немагчыма. здаецца, на 10 якраз такі магчыма мультиплеер. І не памятаю, не памятаю, на якім узроўні адчыняецца, але ён адчыняецца. А яшчэ сэнс у тым, што тады памяншаецца колькасць персаў, таму што калі гуляеш удваіх, у кожнага па 2 перса. Как у троих.
у троих там той, хто хост, того 2, у остатніх по 1. І нельга вийти у інвентар, каб падлекацца. Таму што яны, ну, то есть онлайн, то есть босы, калі б'юць, яны б'юць заўсёды. А не тое, каб ось адкрыў інвентар, і яны застылі і чакаюць, пакуль ты падлекаеш. Класс, Марк, дай им пизды. Боссом, погнали. Где? Где у меня кто есть? Калі ёсць другі комп, можна даць пізд. Дакладна. Ну, у теории есть 4. Ну их потрібно тут поставить. Залишився Это би твоя зараз. проблема. Что я Гуляли б разом. Ой, у мяне такі комп, што ён, па-першае, яго што тая частка, што адкрываецца, там вялікая трэшчына, і такой лепш не чапаць, не зачыняць яго ніколі больш. Попробуем про это. Таму неяк так. А у меня такая самая хуйня. Меня ноут сбоку, блядь. Пизда ему. Так, так трэба адрамантаваць, але ж адрамантаваць гэта. Я глядзеў на цэны ў Мінску, так гэта такія цэны, што ў Гомелі можна 2 разы дзешавей зрабіць. Ну, так. Я такой... Короче, это нормальная ситуация, когда у регионах яно, ну, некоторые рэчы могуць каштаваць танней, а некоторые могут каштаваць прямо просто. Ну, как вы разумели, можно, вось, напрыклад, я, ну, і зараз мікрафон, напрыклад, P120, ён колькі ён там каштуе? Ой, все, зараз пойдем. Пробачьте, это надолго. Каратей. P120. Мой... $100. Она мать, можно за... меньше, чем за 300 рублей. Пипец. Это добрая цена, сам. Хотя не, это не такой добрый микрофон, как его купляет за это. 240 на озоне. Вкусно, смачно. Карацей, яго можна на куфары знайсці рублей за 400. Ну просто ладно, давайте глянем. DJ Shop, магазин, які спецыялізуецца на такім. То есть тут ён каштуе 330. Беги ў адваротны бок, там будзе гэты ось палац, залезь на яго і там вось гэтымі крыламі і ляці, а я буду глядзець, як ты ляціш. Так ты ж і так бачыш, що тут адбываецца. Гэта ж цудоўна. Я цудоўна. же не ў прямым эфіры бачу, што адбываецца. Не, ён, ну, з затрымкай, але бачыць. Так. Ён мне по Мінску показывает. Усе Беларусь. Давай. P120, ну 230 нормалёвых, это Брест. 265, не, некие нормалёвые цены, я не зразумеў. А ну-ка. Так у меня час за часу адчуванне, что, мабыць, только в заголовках. Давайте вот так. Не. Ну что это такое? Вон 500. Ну, гэта ён там чалавек прадае разам з UM2, подстаўка і кабель. Ну, окей. Карацей, вось гэтая картка, яна каштуе 100 рублёў. Ну дык. Ну. 140. Ладно. Ну, ось і По це 140 атрымалася. плюс 300, плюс там 20 за... Ну ладно, там... Не, коли новое куплять, там и выйдет 500. Но продавать за 500, идите в тупо. О, блин, так это ж літерально Skyrim. Ну, так. До речі, картка лайно. Ось я є... Цудор'я, бля. Ось так... Ось... Ну, башно, то есть, хтось там за 230 продає, а хтось за... Не, ладно, тут это... Тут Focusrite. Срайт. Пробачте.
Нахер. Ладно, ну там бывает. То есть бывает нечто нормальное, а бывает. Що я там саме цікаве бачив? Наприклад, ось мікрофон. Крам, там про тебе благое пишут в чате. Я не... Где? По чате? Что там пишут про меня? Зачитывай. Алекс Волкович пишет. Я на обмерковывать микрофон, скиньтеся мне. Волкович жадає мікрофон себе? Ну, Так. гледячи які, гледячи колькі ў яго ёсць, за колькі ён жадае, што ён жадае рабіць. Таму што калі ён жадае нешта USB-шнае, ну, гэта одно. NTS USB Road за $200. Не, просто калі яму так поприкалываться, то USB-шнае сапраўды будзе даволі добрый. Бля. Ну, потым навошта табе купляць картку, купляць вось гэта ўсё. Там гэта хрен знойдзеш яшчэ нармалёвае. А так? Так, нешта яны дрэнна б'юцца, мне не купляецца. Тут потрібна електричність. У меня электричество только там, ну ладно. Ну, Райден дрэнна будзе біць, таму што яна, Я бачу. яна яшчэ не прапампована. Да яна і так б'е. Не, мне яна як вось гэтай перс, які будзе мне тупо даваць рэакцыю нормального. Так. Лайно. 岩の重さは安心できます死の風格に気をつけます Дарэчы, вось гэтай у бездані у мяне былі приколы. Я, значыцца, 助けが必要な方 по がい типу, ます навошта мне забіваць этот гэтае лайно, якое я не магу забіць там. Мгм. Не ведаю, 200 ударов каб забіць гэтых мобаў. Ось я рабіў такім чынам, просто іх скидываў на эль. Хм. Просто за межы. Просто ты у дупу. А так, Ваўковіч, калі табе патрэбен мікрафон, ты вырашы навошта табе мікрафон, па-першае. Там табе стрымы весці, ну, не ведаю, там паспрабуй знайсці нейкі C1, там рублей за 60, там за 70, там, ну, скинешь коробку, ну, не 70 шмат, 60 рублёў, там у Мінску даволі шмат. А, блин, я зараз прайграю. Не прикольно. Возьми Янфей. Карацей, не прайграю. Тут за кожнага забітага даецца час спачатку. Я вам зразумеў. Карацей, ну, ты гэта грошы скінеш, мы табе набудзем, потым перададзім, каб табе не патрэбна было там это з доставкай нічога рабіць. Ну і праверым часова, потому што ведаеш, тут шмат людзей, які разбіраюцца ў гэтым. Там для стріму табе хопіць. Вось вам гук падабаецца. Ну, прыгнуў такі шыбу. Ну ладно, мабыць, такі не будзе. Будзе крышку інш. Мне патрэбна глядаць іншыя стрымы, тому што тут я просто гэта размаўляю. Ладно, не памерць, пакуль я 急ごう мікрафон папаўляў. きれいにしませんと Вось гэты мага, ён карыстае дождж, які вылекуе ўсё. Таму гэтых я забіваю ў першую чаргу. Ладно, зараз заб'ем, що мне. Перший раз бы сам был. А у нее довольно великая КД, неприятно. 行くぞ Калі ты кажаш пра вялікае КД, то вялікае КД гэта ў Ішэль. さあ Таму што пакуль гэтага ворона дачакаешся, то гэта ўвогуле. Вот это ваш ворон. Вот это ваш ворон просто. Я не памятаю, як яго заклічуць. Таго ворона. Не, я кажу, что по типу бессенсовная война. Не, ну калі на акіяніда, то добра. Але калі проста гуляць, то Ой, я... блин, нечто игры настроено. Волкович пишет, что C1 лайно. 岩の重さは Ну так, але ну яго ёсць магчымасць гэта нешта больш вялікае, больш цікавае знайсці сабе. Ну окей, можна глянуць Samsung C01U. Ён не дрэнны. 戦場 Ну, ён сапраўды не дрэнны. Да, ён таксама гэта электрэтны. Карацей, там прыкалюшна, што большая частка танных мікрафонаў яны электрэтныя.
Ну, у тым ліку і C1. І, ну, не тое, каб гэта так дрэнна і ўсё, з гэтым нельга жыць, можна, просто не заўсёды гэта добра. Там ёсць, просто ёсць прыколы. З гэтым гэта патрэбна памятаць. ここより灼熱の Ось. А так, по типу, ну, нормально, живем. Ось. У камбега електрэтны. До рэчы, я не здзіўлюся, калі род NT-USB і род NT-Mini, яны таксама электрэтныя. То есть это будзе абсолютно нормально. Ну, ось. Ну, але ж яны больш-менш адэкватныя. Ну, якія яшчэ ёсць варыянты? Ну, P120 USB-шныя, AT2020 USB-шныя. Але яны ўсе каштуюць даволі шмат. Так вам это патрэбна. Ой, я что, еще раз зашел? Да, можешь выйсці каля них. Ты нешта доўга іх б'еш, увогуле доўга. Потому что мне... И пизды. Конечно, конечно. Так кто там меня еще нечто ожидает? А, потому что я не прочитал ничего. Не, там не из-за гэтага. Ось там унізе у цябе ёсць... Ну, это? Не, і яшчэ ніжэй. А. Ось тут яно паказвае, што у цябе новы перс. Ой, не заметил. Дякуй. Новае золото. 行くぞ А думаю, я их бью, потому что мне ж, блин, нормально. Нечем бить. И у меня яно прокачано не. Трэба пампаваць лепш. Треба нормалёво збирацца. Блин. Сценар. Ну, по типу глядзі, то есть тут зброя у мяне ось што это. Ну, гэта я ведаю. Гэта нормалёва? Ну, увогуле, у мяне такая стаіць на лізе. А, дарэчы, а у мяне... А на лізе у меня есть книжечка. Ну, Мабыць, змяніць? элементарны ўрон гэта добра, калі ты б'еш ёй пастаянна. А вось гэта? Случайно музыкальная. Так, але ж вось у іх ёсць розныя эфекты. То есть, калі перша, то гэта атака на 60, другая гэта элементарны ўрон. І трэця гэта, ну, гэта выдатная кніга увогуле. Гэта больш на такіх, на баявых персонажаў, нежели на барбар. Можаш, Окей. толькі на ўзроўню менш, можа палепшыць можаш. Не можаш. А, дарэчы, мне ж на... Ці я так п'ю. Палепшыць. Круто. О, можаш наступны адразу. Гос. Погнали. Зараз біць будзеш, как не знаю кто. Буду бить, ага. Не, уже не будешь. Уже не буду. Эффекты таланта. О, май. Так, а, дарэчы, тут полепшыць хоць гэтае. Не могу. Можаш гэтыя артефакты прапампаваць, таму што артефакты вельмі шмат чаго даюць. Ну так. Асабліва, калі яны на мастерство стихій для тых, хто карыстаецца, ну, магіяй. Короче, глядзі, у меня тут вось берсерк на ёй. Тут нічого няма. Целитель. Ну, так, на гэта яшчэ больш-менш. Ось, і яе берсерка і учона. Ну, я не ведаю, я буду ее змяняць, у меня просто няма нікаго іншага на... Не, просто трэба ставіць, ну, можна выбіваць пяцізоркавыя гэтыя артефакты. Ну, гэта добра на павышэнне энергіі, але калі вось цырымонія дрэўняй знаці, напрыклад, на саппорта увешаць, 王は戦略である то яны даюць плюс 20% дэмэджа пасля Q для ўсіх персонажаў, то есть увогуле. Ну, чому б не? Що, спробуємо ще раз? Можаш паспрабаваць, уже Ну-ка. прапампаваўся, дык зараз. Где? Наэль, которая с своим щитом, просто её никто не пробивает, отбирай электро просто всё. 逃げ道はありません Так, ну, я Ну, бачу уже- урон. Я бачу Ужо урон. амаль не 40 б'е, уже добра. Яшчэ ж гэтыя, як яго, таленты прокачваць.
Але талент це не для наступного узвышення. Ну, А для наступного узвышення треба пройти на Дзуму. Тому это що, ваши могулы. тому що без її ти не дойдеш до електроокеаніда. Я, в принципе, не разумею, что это за океаны такие. Тут про электро, там что-то я Ну, океанід ж це ось ти каля його брав задання. Тому. Я так само раніше не розумів, як їх забивати, але Не, забивать это не проблема. Проблема у тым, я там пропустил шмат лора, шмат вот этого всего. Там сидишь и думаешь, а на что это не всё? ну, я так само ось недавно поставив собі гэта ёсць жа сустрэча з райдам, Мгм. дык можна прайсці яе, але я не пачынаў яшчэ. Антон, пойдешь по другое пиво? Хутчэй за ўсё не. Шкода. 急ごう Ну, яму на працу зал. Ты, Антон, а что там за праца? Что ты робишь? У школе дзецям преподаю. Серьезно? Ну, и что? Хіба Ну, там я треба бути свярозом? Куды Ты ж глядел гэта, великий наставник Анидзука. Так, глядзеў. Кромешная Ну, путяга. хіба ён быў цвярозы? Ну гэта іншае. Ну, што іншае? Можа максімум, што дома можна ўзяць. Каля мага. А так. Так, все, Лейно, текай с лорда, я тебя забью просто. Твою мать. トンおのふりの剣 Бери резерв і є навики. Все. Антон, калі я апошні раз шаурму ел? Ой, гэта было, калі я яшчэ ў універы вучыўся. Ну, это вок месяца 3 тому, так? Ну, 10 так. Не, можна, у мяне ёсць, калі я вось ехаць праз метро да мяне, то там ёсць на выхадзе шаурмячная. Шаурмяшная. Так. Але я не ведаю, што там і як там, таму што я там ні разу не быў. Там отдельно, одна з самых добрых шаурм, яна, звычайна, на Камаровке. Я ось для мяне самае лепш гэта вось як ехаць у 33-ю паліклініку, хто ведае, той ведае, хто студэнт, той ведае. Не быў ні разу. То там, калі ісці да яе з метро, то адразу пасля БНТУ ёсць шаурмячная, і там настолькі яна танная, што можна купляць, есці і смачна. Ну, як по мне. Так, тут такой танной нема. Самое танное, что я бачу, гэта за 14 злотых. А гэта колькі? 10 рублёў. Ой, гэта Самое занадта. танное. У нас можна нейкую маленькую рублёў за 7 купіць. Не, ну за 10 рублёў гэта такая великая. Ну, за 10 рублёў у нас таксама ж за вялікая. Самая там... Самая Самая дорогая танная. шаурма, якую я бачу, яна каштавала рублёў... Каштавала рублёў 12 ці 15, но яна там была там, з колбасками, там нешта такое. З усім гэтым. Весь фарш. Я, просто. може, 2 тижні тому купляв шаурму, і вона коштувала 22 злотих. Да. Бля, ну десь 17 рублів, але вона, напевно, з кілограм важила. Ну, за кілаграм яшчэ, здаецца, норм будзе. Я просто, коли я її розпакував, вона там амаль не квадратна була. Я її коли побачу, ябануться, бля. Все, у Поляндии не умеют робить шаурму, разумеешь? Там просто усе консерваторы живут. То там яны... А насамрэч тут даволі складана знайсці шаурму. Бля, як гэта называется? Дорожек? Як это Половых. называется у вас там? Тут по большай части альбо ў талерцы, альбо яшчэ неяк, а ў лавашы мала.
Ну, Хуйня не. ясно, не разумеете, ну все, ось. Чому я не жадаю у Польщу вже їхати? Ось, там шаурми ням. Угу. До речі, що є в Японії? Ну, так Всё. есть нормальную Украину. Кыргызстан, я не ведаю. Там шаурма буде надзвичайна. У Афганистан. Там шаурму не роблять, Афганістан. О! там нечто інше біле роблять. Не-не-не, як эта країна зараз називається? Ісламська республіка. Як там. Я не пам'ятаю, як вона зараз називається. Талибан, о, у Талибан є. Добра Ні, країна. так, я не змінили назву? І не змінили назву, зараз не Афганістан. Зараз Ладно. не ісламський халіфат или нечто такое, я не ведаю. Десь читав ті вчора, ці сьогодні раніці. Але не пам'ятаю. Не бій огнем. Не поспел. Тікай. Утекает наушники. Потому что ось гэты шарики, гэта такой войны. Які шарики? Які шарики? Що ти мені можеш сказати? Що думаєш шит? А, до речі, я не зламав. Все? Ну все. Конец? Так. Все. А, это была не первая орхидея. Марко, що ти нас вище слухаєш? Яку музику? О, бля, я упал, нет. Я упал. Яку я слухаю, ну, апошнім часом я... Я что, зачинил? Зачинили ж ми. Тебя б'ють там. О, на Б. пізда, б'ють його. Та не обов'язково, добре. Так, зараз, я сподіваюсь, у мене зараз Яндекс Музика запрацює, моя любая. Так. О, Яндекс музика. Ну, мне дали это, у меня есть крышечку. Там несколько месяцев не могу посидеть. Ой, блин, я перешел. Ну, окей, моя любимая группа, тебе так само рекомендую. Гэта Turniway. Зараз я включу. Ось, а так, ну, звичайно, нечто більш-менш тяжкое. Так, это не зовсім то. Ось это легше. Рыбак не потрібно. Оборуха. Это вельми добрая музыка. Я перший давно не слухав у цветах наушників. А так я шиповк есть. Нормально вибрав. Бля, шкода, що в Білорусі немає нормального пива. Ну, пробаш. Что есть, то есть. Ну что, ты там, например, ты сейчас слухаешь? Як я научусь. Пробач ще раз. И музыка играет на стриме. Ты можешь зайти на стрим У и мене послухать. Discord лончений, а стрим я вилончив. Тому не ведаю, що там грає. Ну так пусть заходи на стрим и слухай, что там играет. Зараз. Я, блин, тут тебе, я включаю музыку, а ты... Авторські права не полетять. Что еще раз? Авторські права не полетять. Нет. Мне можно, я потребую повторно природе. И всем советую. Чтобы вам лучше. Не-не-не-не-не-не. Ти не тих персів обрав. Пізда. Вибачайте, це було просто читаю стрим, свій стрим. Так, музыку приемка, подобается. О, Сакура зараз написала добрую песню. У чатике.
Може, добра пісня. Ла-ла-ла-ла. Ти не чекай, ти не чекай. Спочуваю. Какая. Что ты помнишь нас? Обидно. Да, у меня щит свой так слаб. Что ты не ухиляешься диета? Ну, есть такое. А я не знаю, как это. Ну, тому що ось я ведаю кожен її крок, тому то, що вона робить, це для мене, ну, я саме легкий моб з усіх. Один Я з не перших. кажу прямо тяжко. Просто, ну, є спосіб, не робив. Ти видиш, спочатку береш, ну, як я раніше гуляв, Як то подобається. одною командою просто, а потім зрозумів, що на кожного моба треба свою команду брати. Свою, не такое себе. І я кожен раз міняю, і ось коли Барбару брати з Лізою, то це комбо надзвичайне. Барбара сліва. Так. Яны два мага, і тому дамагуюць на адлегласць на яго. То есть падходзіць не трэба. І Ліза так больш Барбара зносіць яму ось гэтай кветачку вось гэтую. А, бля, я думаю, я его забил, а он тут. Так, Я напал так. ясно. Ешь сисек просто. Я ж не знаю. Але ж ти янхой не полепшиш, пакуль ранг не повысиш. Знаешь, я заходя. Я не умею загадзі іх помпаваць, тому што вось толькі на Райден я сабраў рэсурсы. Але вось таксама на электраакеане будем хадзіць. Шмат хадзіць. Так, дальше я ж там спробовал когось тебе отправляюсь по другой пиво. Давно отправляют. Не, ну да. Тут только домой, да. Бывает. Так, Розария, Наэль или Райден? Райден, да. Райден. Погнали. Дальше не, сегодня не... А хотя не, мабуть, сегодня не можна буде її качнути до 40-го, коли мені хопить. З 40-го хопіць, ну можна на артерію сходити. У Манштаті самий легкий артерію. Сюди так, але я тут не веду, это мови. Лепш праз гэты, якось праз верхнасці нет тут так, потому что там больше полезть. О, можно. А, Наэль, давай. Я думаю, мало такое, да? Подумал, может, Наэль хилер просто. Ну, я нам здається, не вельми захопить. Лучше за все лепш брати ці фіци, як у фільмері, ці як ці джунглі. Але у мене є джунглі, а джунглі як більш не щит. І тому, ну, я веду, що він добрий персонаж, як щит. Але мені ось з моїм стилем гульні потрібен іменно лекар. Потому что вообще коли... Что тебе не подобается? Охуеть! Что? Подобалось? Я, короче, Ну. зараз зайшов на кухню, а там лежав пакетик, і у ним лежало 2 пончики. Я в ахуе. Теперь это твои 2 пончики. Так, яны і дагэтуль былі маімі, але я не ведаў, што яны там ёсць, я думаў, што там пусты пакетик, а ў ім было 2 пончики, я такой, ахуеть! Гэта было просто шчасце.
О, у меня повинен быть ключ. И мы сапсовались ж. Ну, почему бы нет? Но сам же. О! Там хтось написал: Антон, не изи по другое пиво. Ага, да, хто гэта можа напісаць? Хтось Ну, це из Кореи. Ага. Пусть скорее, пусть. Хтось із Польщі. Не, не знаю. Его имя на корейской. Андрей. Это не я. Нет, там на корейском. Гляди, там Там имя на на корейском. корейском. Там на корейском так не написано. Вот. Скажу, 100%. Я ж веду, чем веду корейский, так? А я не верю. Ну, все. Теперь ведаешь. Это будет для сука, с персами. Нет. Потрібно буде Марк, вибачай, я ще раз запитаю, бо я у той раз запам'ятав. Що ти там казав, ти збираєшся їхати в Японію? І ти вчиш японську мову? Так, ну, скажи просто. Там, я не научился ее отчинять так, как бы слышали и все, кроме меня. То есть, как бы я на мне не перешкоджал. Карацей, ну, просто не шмат у гэтым свеце стран, якія мне больш-менш падабаюцца, і вось самая цікавая з іх Во, Японія. у меня тая самая хуйня. Бонус X2, ома. Просто что, ну, наогул я У пока мяне вось планы, калі кудысьці ехаць, то хіба ж Швейцарыя ці Японія і, магчыма, Великабрытанія. Але гэта не праз тое, што яна добрая краіна, а праз тое, што яны там размаўляюць па-англійску. Ну, спачуваю. Вось Швейцарыя добрая краіна, і Японія добрая краіна. І Тайвань, здаецца, добрая краіна. Тайвань. Ну. Так. А Яны- Китай не. Вось тыя кітайцы, якія абралі капіталізм. Таму Тайвань гэта неблагая краіна. Ну, бывает, шо. А так, ну просто серьезно, я ось куды ехать, навошта кудысьці ехать, будем казаць так. Потому что, ну, гляди, Ну, тут у меня есть... блядь, Беларусь гэта лайно ебанае. Нет, Ну, сэнсе лай- навошта Окей, кудысьці хорошо. ехаць. Почекай. Да, лайно, але у меня тут есть усё. Заробляць, блядь, я планую 1000 рублёў. Але тут у меня есть все. У меня есть... У яго ёсць кватэра ў Мінску. Так. Яму ёсць дзе Ну. жыць. Это так. Калі дзеля гэтага, Ну, то это так само. можа быць. Ось, ну, по типу, как бы зараблять гроши, ну, окей. Але пакуль я их не зарабляю, у меня нема магчымасці. Не, окей, калі у сябе ёсць кватэра ў Мінску, то заебись. Тут мне няма чаго сказаць. У меня няма кватэры ў Мінску. Ну... Так, У мяне кватэра хіба што ў дзярэўні, дзе мае дзеці будуць зарабляць 400 рублёў у месяц. І хуй яго ведае, якія яшчэ лёс іх чакае. Так, да. Блин. Не выглядае дрэнна. А ў Польшчы больш? Ну, бля. Я зарабляла 1000 долларов в месяц. よっと Ну, это, конечно, ну, бля, яшчэ так сабе, але ўжо лепей. Ужо лепей. Не, ну, что, прикольно звучит, сам решил. Просто, ну, блин. Японія, яна мне падабаецца па некаторых прычынах, ну там робіць аніме, конечно. А так, ну окей,
сидеть, вучить Мне японский. Японія подобається простое, що у ёй нема таких людей типу СЖВ, комуністів. Ні, комуністи там ёсць, але не у таким, Там, не у такой лікості. там ёсць, усё ёсць, На жаль, так. усё ёсць. И там, и тут, что за неадекват. Ну, так, нейкі чалавек таксама занебел, прыйшоў. Дарэчы, перакладчык Мадокі. Яго патрэбна паважаць за хаця б за гэта. Разумееш? Хто, я? Ну. Асабліва як калі чытаць слізь без рэдактуры маёй, то там такога Я можна не начытацца. знаю. 無我の境地 Ну. А там Ці совсем неадекватны не- прымяняе. Гай Крымзон, как ты яго абазваў? Кто? А, блядь. Якая політика? Бля, Даніл. Ніякої політики тут нема. Ми обмірковуємо, в якій країні лепей жити, тільки простое... Про культуру. Не політику. Ну, насамрэч, да, свой... Бо що Японія... у нас не знімаються аніме. Коли у Білорусі будуть знімати аніме, то буде заєбісь. Бачиш, тут не шмат людей, які вось за палітику здаюць размаўляць. Блядь. А, стоп, а хто там з'явіўся, да каго меня тут? Ладно. Даніїл Ісаєв. Не, блядь, я про інше. Ладно. Карацей, гэта... Хто? Где яны? Где? А, ясно. Ва. Як памерці за та. Не, за палітку тут звычайна за палітку не размаўляюць, хаця аднак, калі глядзець звычайны беларускамоўныя стрімы, Ну, вот чого мне варто цікаво, було дзе по чекати, коли палітики на його беларускамоўных чекати? стрімах? У квадра... А, ну, мабуть, в квадратах. Бобры, что это такое? Плотина. Лог. Слушайте, нахер политику. Марка, як у тебе стосіни з Волковичем? Да, нормалевая. Там сидели. Знову костюл. Колыбі. Ну, ладно. Бывает. Волкует человек, человек, что меня загорвить. Там, нечто это, подвязано до левела, уже дякую. Все. Лайк. А так? 行くぞこれが臨時情報か До речі. Нарешті на тупорилих картинках з'явився особистий допис, а не пиши, блядь, от коліна там. Кто, где? Звісно, мені пиздить. Так, ну что, я тут... Ладно, пробач. Давай тады про нешта іншае тут будем размаўляць. Просто я такі сабе гулец у Геншин. Тут больше Антон про гэта. Что, будешь мне перца качаць? Прокачивать? Ты тут не можна, але ж прокачваць. Маркова, у що ти на звичай гуляєш? Это асноўку праходзіць трэба, каб да інадзумы дайсці, каб усе былі гэтыя моманты, аспекты гульні адчынены. Ну, ёсць такое. Дарэчы, звычайна я амаль ні во што і не гуляю, калі так паглядзець. Що ти робиш? Это... Да, манифестация. Вот приходишь ты со своего университета, Ну тут и что далее? калі насамрэч калі як, таму што ну я вось вырашыў так жадаю стрыміць там нешта рабіць і у меня
Так, ладно, хопить. У меня грошей не хопить. Или не хопить. Что? А, ладно. Карацей, ну, ось я спробую стрімити зараз, більш-менш регулярно, там нешта цікаве. Там, але, ну, не на беларускай мове, тому що, ну, я вже казав, гэта даволі цяжка. Ну, сур'ёзна. Я насамрэч здзівіўся, што табе ўсяго толькі 20 гадоў. Ну, Я думаю, што больш. 30. Гы-гы-гы. Ну, так адбылося. Що рабіць? Бо калі ў чалавека ў 20 ёсць мікрафон, ён яму ўжо там якулін, так? Так. Ну, Менавіта. так адбылося, ну що я мог так сказаць. Мяне ось Мне прапрацавала... ў 20 гадоў не было мікрафона. У мяне і зараз няма мікрафона. Ну, просто я папрацаваў у гэтым, у студэнцкім атрадзе на Атланце 2 гады. І праз гэта я па сутнасці сабе набыў і мікрафон, і картку. Ну, там, колькі, ну окей. Бярэм мінімалку 600 рублёў. 600 рублёў за 2 лета я сабе здабыў. То бок там можна набыць за 1 лета мікрафон, за другое лета набыць картку. А так я ж пачаў займацца музыкай года з 16-го, і у меня просто з'явілася аўдыёкартка. Ось, ну, каб записывать гітару. Ну, а праз гэта я ўжо пасядзеў, падумаў, ну, блин, по типу... У мяне ёсць пытанне да Антона. Давай. Катушка, Антон, ты зараз у Мінске працуеш? Так. А дзе ж жывеш? У мяне пакой здымаю. Сам. Угу. І колькі каштуе? $120. Ну, насамрэч. Там гэта Менс. пакой ці... Пакой. Ну, гэта нармалёвая цана ці там... Ну, насамрэч, за 100 гэта можна нешта найсці, але гэта можна найсці на іншым канцы горада. А, тут тебе да працы бліжэй. Мне да працы 20 хвілін пешкі, і я на працы. Ну, блин, гэта круто. Там- Бля, мне да працы гадзіну пешкі. Это справді круто. До речі, кажуть, тут агушка на Гатора топ. Хто її, до речі, гучує? Уявляєш? Не, я не гляджу наши. Ну, я у этом, я так само не веду, просто хто її займається просто на анімелі. Мне вось да працы гадзіну пешкі і можа 15 хвілін на аўтобусе. Ну, ёсь. Але, ну, гэта хуйня ўсё ж. Бля. Да машуваць. Увогуле, Андрей, тады На старую версію сайту тупо. купі сабе гэты электрасамакат і катайся да працы. Ну... Я так сабе зраблю калісьці, калі вось грошы будуць, накаплю, куплю сабе самакат У электрычны. мяне насамрэч тут наўпрост каля майго дому ёсць станцыя Ай, з гэтымі, з аўтобусамі. Ой, блядь, аўтобусы. велосипедамі. А, Велосипедамі. Ну, і там яны каштуюць насамрэч капейкі. Як табе велосипедики? Але ж, блядь, я ніколі не вучыўся катацца на велосипедзе. Мне за гэта настолькі сорамна. Я ж прост сам з вёскі. ну тады навучыся. Коменты под Гатора. Бля. Чому менавіта Не, ну насамрэч, там яны грошы каштуюць іх вынімаць, але, ну, бля, гэта ж трэба вучыць. А до речі, агушка Оріл Вафли. Ну, не, это так, это сапраўды добрая агушка. Это наши лепшие люди. До речі, можна глянуть гэту Смока Покаёўку.
Там я озвучив, так. Гі-гі-гі. О! І там же перший сезон скончився недавно. Стоп, Свенці, пачака. Гэта старое, ты можна нават не глядзець. Я разумею, але... Дед смог. А, я не натиснул, что? А, ну так, не натиснул. Оп, покоёка, я там кольки там уже. Усе, 13. там усе вийшли. Дары. Вы шаленцы у сенсі. Типа, за О, 21. Даніл так, Ісаю, да гэта штось піша. Ён гэта, напэўна, толькі што напісаў. Даніл Ісаю. Ну, так. Даніл Ісаю, а ты адкуль? Не, ну ён же просто зараз у гэтым чацікі. Зараз садіць, Не? можна запытаць, ну, павінен. Здесь сидіть. Даніл Ісаю, падкажы. Подай знак. Не доколупуйся до людей. Я чакаю. Просто чакай тут. І яшчэ тут Тимур. Тимяў. Может, тебя... Вот гэта Ён чалавек кажа, знаць што вы патрэбна. малы. Ну, Тимур, і он нормально. Так довго стріміць. Ну, розумієш, Ви нас що, просто навіть много, я нас папа тільки нам цікаво. Тимур і Тимяў. Ну, Тимур Семян. Что, не видишь Тимур Семян? Что? Чакай. Вам, а гэта ты агучваў? Не здзяквайся з мяне на гатора. Нет, это был Олин. Ці хто гэта? Это был А чаму Олин. ты яго? Мотик? Мотик нічога не агучваў. Да, Ён Мотик перакладаў толькі. Не, здесь не мотика нема, не не повинно. побудут. Не. Не, у Не нас... може його там бути. Тимур, и он нормальный. А. Так. Наш человек. Так. Ой, тут не что видишь. Антон. А! Бля, Як болюче. Да нормально. Так, не пише, каб я видалив щось там Тимур, анімелі, тому що цицьки бачили. А я нічого з цицьками. Там нечто ж было, здається. Ні. Такое. У Нагатора? Та, там нечто було. Я читав мангу ще до того, як яна почала. Ну так, кришку почитав, це було приколюшно, але ну так. У поїзді не почитаєш, на парах так само. Там ведаете, одно на першей партии читать хентай, а другое на першей партии читать там некоюсь там, Мгм. Пушкина не ведаю. Ну, если Нагатор, то... Я не думаю, что ему удавалось. Так, ну все, у меня смолы нема. Так возьми, у тебе ж повинно бути Так. додатково. Я знайшов, просто Сакура казала, що там силски видать, ніяких сосков там, ніяких цицок. До речі, А, я пам'ятаю, ти некий то ли серіал, то ли фільм старий перекладав. І там було такое. я пам'ятаю это. Які. Не пам'ятаю, вельми старий некий. Невже вампір Хантер Андреевы. Ну. його Сенсиус. Сенсиус. шкода. Я рад вампир думав їх замалювати, каб їх не було бачно, але Сакура одразу сказала ні, ніяких цицок, ніяких вампир Хантер Ді. І Ясно. Не, она не того у виніку я його не перекладав. Ясно. А тут, до речі... Докладніше не скончу перекладати. До речі, як вам це? Той самий. Мак Тельці новий старт. Очень классное аниме. Надзвичайне просто. Да. Конечно, это... У вас было менее, и сувязь горшая была. Серьезно? Ну, До речі, а чому тут Сакура не сидить праз 10 своїх Google аккаунтів на стрімі? Ні, яка хуйня. ну, бывает, что. Что же робить? Пойду Да, она поехаю мне пиво. больше устроил. Там. На стриме. Сидел про все аккаунты и... Так заходил, писал комментарии. Ну, было приколюшно.
Так. Куди можна пойти? Хуй над зуму. Як? Треба праз заданні пройти туди. По-іншому ні. Задання. Ну, до речі, насамрэч саме цікаве. А, ладно, ми, мабуть, можемо яшчэ один раз ці два крутануть. Окей, один раз у меня праз гэта ёсць, і все, так. І Больше всё. нічого. Взяв собі пиво Аргус. 5,5% алкоголь. Другие салку. Зараз. У Крутые парни, Они не глядят сюда. чатик. Не глядят. Я усі свої... Просто супер, да, то, что я ожидал. Чатика не вела. Було б хуйово не скинуть гэта. Так, ну що. 性格でありどうかもある Так, так, так. Белорусский хлопец. Кто-нибудь ведае, хто такі белорусский хлопец? Белорусский хлопец. А ну куда вы глядите? Потому что я, блин, Не-не-не. Это имя Крыстальника было. я разумею. Шулик, это я Не-не-не, пиво открыл. Пиво. Пиво. Где мое пиво? Так, куди можна сходить? Куди можна сходить? Кольки там чекать? Можно сходить по другой. Бля, куди ти пропав просто? Сидів, тут бац, зник. Що з тобою такое? Я... よい Тиしょ там Где там садай? До речі, ось ти питав гэта. Во что я гуляю? Случайно я гуляю то, что я гуляю на стримах. Потому что, ну, коли у меня гэта тяг. Ты думаешь, я гляжу твои стримы? Я разумею, что ты не видишь смысла. Я Ну, просто... вибачай. Я сьогодні сюди випадково завітав. Зазвичай я їх не гляжу. Не, разумеешь, я не на этом канале это роблю просто. Там. Есть проблема, разумеешь? Ты их хутчэй за ўсё не... Не, коли ты подпишешься на мой канал, ці на мой Twitch, без проблемаў я буду чакаць сабе і магу размаўляць на беларускай мове дзеля цябе, калі ты жадаеш, але, ну, разумееш, патрэбна, каб ты прыйшоў, там можаш запытаць у Тимура, он ведае, дзе мяне знайсці. У нас в клубе. Што? У нас в клубе. І там так само. Карацей, просто что... Ну окей, я зараз ось гуляю у Фейт, я гуляю у первый Ассасин, так само у Одиноте я гуляю у Доту, потому что... І ще раз запитаю. No. Ти докуль у Фейті зайшов? Бля. Секунду. Я чую, що ти вже читав про це. Бля, Про що Чекай. конкретно? зараз. Отчиню. Ахуєш, що отчиню. А, не, отчиню. Зараз. А вот Blade Works. Не, я яшчэ не пройшов перший. The bone of my sword. Still is my blood. Fire is my blood. Still is my blood. Ну, шагушка японская, що ти ожидаєш від мене? Я ж нічого тобі не прочитаю. Так, де я там спинився? 6-й день. Не, далей. Белорусский хлопец охуенный. Я не памятаю, кто это. Але штосьці знайоме. Lost Nova. Lost Nova, гэта ж я не перакладчык занімела, не? Не памятаю такого. Не, штосьці было. Ён, напэўна, рэдактуе гэта. Блять. Джоджо. Ну, магчыма. Так. Ось. Дзень 7 і сустрэча з Ілляй. Я тут. Так. Значит, да, забаўляемся ў гульні, што за схемы гэта, ну, па сутнасці праходжання гэта фейта. Fate Stay Night. Ну, то бок, гэта схема, па якой можна... Ну, тут просто прописано
што адбываецца і што будзе, калі ты абярэш там нешта. Ну, напрыклад, там возьмем што-небудзь, там, вось тут, блядь, нейкае вялікае лайно, давайте глядзець. Значыцца, Nokia, вось, напрыклад, тут. Значыцца, то бок, калі ў цябе нейкі non-self-healthing равно 1, это вот пераменная, якую... Пераменную? Ах ты, блин. А ты який раз перапроходиш? Я Face Day першы раз у яе гуляю. А, блядь. І одразу з Секунду, будь проходженням? ласка. Ну, это хуйня, нельзя. Не сам Зараз расскажете. буде кришку попца. Пробачте. Я 3 рази перепроходив Fate Stay Night без Я всього этого. То есть, з чаго я пачынаў наогул, гэта, ну, дыскі, якія набывала моя сестра, карацей, вось меланхолія ёсць, і ёсць Fate Stay Night. Ось, то бок я... Шагай диски? Диск, да. Ось такое слайно. Ну, коли ти ожидаєш, що ти... Десь губ... Охуеть, блядь, это ж Харуки Судзуми. Ну, так. Ну, Бля. Якого? Ви мене чуєте? Да, да. Ну, І зник просто. Что? Бля. Куди? Пипец. Чуєте? Ну. Или ласка, откажите. Ну. ну. Чуем. Я не разумею, зник у меня интернет, чи что? Вы чуете меня? Так. Так. У тебе... Ітіть. Ясно, його лайнув з інтернету. Ну, буває, злился чоловік. Бывает. Карацей, так, на конт вось гэта, карацей, вось, ну, то бок гэтая схема, яна, ну, окей, калі ты чытаеш гісторыю першы раз, ты, ну, ты не ведаеш, ні што там ёсць, нічаго там няма, Мгм. ну, ты просто нічога не ведаеш, ну, калі ты там уже не пашарыўся. І, ну, ты праходзіш, там ёсць нейкія выбары, якія цябе даводзяць да чагосьці. То бок ты ці... Адкажу зараз. Ось. Ну, то бок ты атрымліваеш нейкі экспірыенс. Але можа так стацца, што ты не атрымаеш патрэбную табе канцоўку. То бок, каб ну, перайсці на вось гэта вось Root Saber умоўна. Вось каб перайсці на іншы, табе патрэбна прайсці Root Saber поўнасцю. Вось да самага канца. Вось ты яго праходзіш, і там унізе будзе, типа, дзе плейн. Вось. Saber Clear 1. Вось, пакуль у цябе гэтая пераменная не будзе вось такой, ты не зможаш глядзець іншыя канцоўкі. Вось, гэта крытычна. І не заўсёды ты можаш да чагосьці сам дайсці. То бок, калі ты там прачытаеш навелу, там пранікнешся, вось гэта ўсё, зможаш зразумець, што там, куды, за чым ідзе, і што, якое твоё дзеянне, куды, ну, да чаго правядзе, тады так, ты сам это ўсё зробіш. Але час ад часу гэта можа сур'ёзна марнаваць шмат часу, таму ты можаш просто ну, знайсці такую схему і ну, просто знаць, як, што патрэбна набіраць, каб выйсці на патрэбны табе рут. То бок ты просто, ну, будзеш чытаць, не гуляць у гульню, там, абярыш патрэбна, а ўжо просто чытаць. Гэта даволі прыкольна. Ну, так, гуляць патрэбна даволі шмат часу, таму што Fate, колькі там, 100 гадзін на навелу, насамрэч. Ну, і так, можна глядзець па сутнасці гісторыю наперад, але я так, калі я зараз праходжу Fate на сваём канале, канешне, но калі я даходжу да нейкага пункту, дзе ў мяне ёсць пытанне, і калі я не ўпэўнены, што вось я зраблю правільны выбар, я магу зайсці і паглядзець. Але звычайна я рабіў выбар, там штосьці чытаў, а потым ужо глядзеў, то бок ці
туды я пайшоў куды патрэбна. І звычайна я абіраў нармалёва, але на апошнім нешта я лайно зрабіў. Ладно, так праз якую праграмку мы перагаворваемся. Ну глядзі, мы пачыналі з фаўном. Памахай там дзесь рука. Бачыш рука, гэта фаун. Ён тут прямо садзіць. Вось у меня тут адзін мікрафон, а тут іншы. Ось. Але далучыўся Андрэй В і ён праз Discord. Ну як далучыўся? Ужо адлучыўся. Мяне не забаня, спадзяюся, але можна менш мата, нават Discord не вытрымаў лол. Ну вось, ён і нет. Менш мата, окей. Не вернусь, менш мата. Я верю в тебя. Окей, будем спрабаваць. Рабаце. Ось, значыцца... Да, я знік у сам недарэчны момант. Пошел Крам. Давай менш У мата, окей? тебе Пожалуйста. диск с Харухи Судзуми? І зноў знік просто. Пец. Ну, відаць, інтэрнэт не занадта добры. Не забанить, не... Не, чуешь? Давай яшчэ раз. У тебя там диск с Харухи Судзуми? Так. Вось. Меланхолія, Харухі Судзумі, другі сезон. Адзінае, я не ведаю, хто і як агучваў. Таму што гэта магла быць агучка і рэанімедыі, і кагосьці яшчэ. Тут няма, ну, нічога нет. Гэта першая частка другого сезона. Да. Калі там гэты дыск. Ебануць, мне коробка поламалася. Запах диску. Значыцца, наконт ненавязлівай... наконт гульняў... Ну, так адбылося. Просто... Ну, раней... Ну, паўгады таму я яшчэ спрабаваў нешта тут рабіць. Нехта нас ашукае. Ашукае, шо? Што? Ашуквае. Што такое ашуквае? Прабач. Я не памятаю. Зараз. Глухая? Грабуе. Ну, мабыць. Карацей, ну просто я рабіў, але ну, рабіць шмат контенту на беларускай мове даволі цяжка, тому я кожны тыдзень сядзеў на твічы, але ну, просто зараз мы сядзім доўга, таму што мы зараз з фауном, нам весела. Нам весела? Збольшага. Ну, вось. Поэтому нормалёва. А так... Весело. Ну, так. Ну, а так я, блин, не шмат чаго можна рабіць у адзіноце і, ну, каб гэта было весела і мняйшы комп не ўсё цягне. Такое лайно, таму вот. Таму і не часта. Калі жадаеш больш, каб, ну, просто мяне абмежавалі на гэтым канале ўсё астатняе. Таму, окей, завітвай на мой Twitch, на мой гэты YouTube без праблемаў там і на беларускай, калі пажадаеш. Ось, ненавязлівая рэклама, ну, прабач Discord, пака я не бачу нічога больш цікавага. TeamSpeak, ім цяжка карыстацца насамрэч. Ну, Discord, ён ёсць, што праз гульню не цікава, праз Skype, хто ім карыстаецца, Zoom лайно, ну, і вось гэтак далей. То бок, Discord проста застаецца як самае больш-менш нармалёвае. А так, калі жадаеш рэкламу, мой бусти, boostit.tu/kamsai, завітвай. Які у меня там канал? Twitch, просто Крамсай, а на Ютубе так само забі Крамсай, мабуть, знайдеш. Ось, у Тимура спроси, ён усё ведае. Значится, ну и Тёрнивей и Белгил, просто малые волшебцы со спайсами. И еще раз? Ну, Тимур. За ним. Так, ну, так, и он редагавал спайсами. Так, слухай, ну, шукай, ну, ёсць. А это... Пропонує меня запанить. Карацей, гэта наконт кніжкі, гэта дыскі.
То есть такая фигня у DVD ці у комп'ютах ты уставляешь и глядишь. Это была целая эпоха. То есть, як гэта было, значыцца, мы вось з сястрой, ну, яна жыве ў іншым горадзе, ось, і ось яна мяне падсадзіла, як гэта было, то бок мы, ось яна была калі у Мінску, мы хадзілі на кніжную выставку, ось, там, ну, іх шмат, насамрэч, ёсць, там, самае галоўнае, што там шмат розных кніг, рознае вось гэта ўсё, і таксама там ёсць дыскі. Просто вялікая колькасць гэтых вось розных. І фільмы, і музыка, і нешта яшчэ. І там вось мы іх набывалі. Адзінае, што сястра там нейк і ў інтэрнэце умела лазіць, нешта яшчэ, я быў тады маленькім. Ось, ну, собственно, Fate, ось неяк так вынайшлі. Там Fate, мабыць, дзесьці Fate Zero валяецца. Гэта патрэбна шукаць, я не ведаю, дзе все мае дыскі, але ну, нешта можна пашукаць, там, калі это рэв'ю на агляд на дыскі Містера-Крама. А так, мне мульманах стаіць, все нормально, і Віктор знаю. Вот. Ну, карацей, блин, дыскі, это такое, потом сядзіш і перад тэлевізорам і глядзіш гэта ўсё. Ну, это было насамрэч лепш, чым усялякія Jetix и так далее. Хотя нет, Jetix норм, там Наруто был. И Аватар, але у меня его не было. Вот так вот. Ладно. До речі, бюро. Погнали. А, там легенда. Не ж про легенду, там с ними было некое лайно. Вот что тебе не подобается. О, да. А ну-ка. Я могу ключик? Ні. А, мне потрібно завтра. Ой. Ладно. Куди? Ну що, ну окей, давайте зараз. Особисте питання. Давай. А ти у контакті гуляв у зомбі-ферму? У «Контакті»? Такое? У зомбі, ну, у ферми я амаль не гуляв, тому так, по приколу було, але, ну, зовсім не шмат. Там, звичайно, я гуляв у Вормікс, ну, гэта як Вормс, только... Вормікс, добра гульня. Ну, хто не ведае. Гэта з англійскай мовы Fate, так, з англійскай, ну, я зараз да, про Fate розповіду крышку. Значит, ось гуляў у Вормікс, была... Там было яшчэ дзве гульні, нешта накшталт насамрэч танкаў, то бок глайдеры, одна называлась, ну там по типу такие вось будучыня, бла-бла-бла, там вось гэтыя нейкія, блядь. Ну, карацей, глайдеры, ты на іх там змагаешься. Мне вельмі падабалася гэта гульня. Ну, да, там патрэбны быў донат, вось гэта ўсё, я гэта не хацеў рабіць, там ігры, але мне падабалася проста, як гэта выглядае, ну, вось. І была яшчэ гульня... Блин... Метал что-то там. Ну, патрэбна шукаць. Карацей, ну, вось гэта ўжо было амаль гэтае... World of Tanks просто, значится, ну, то бок, таксама будучыня, але не такая далёкая, там нейкая карта, там вось ты абіраеш там машину, у тебе там можа быць там нешта цяжолае, там не зусім, там танк ці бронемашин, такі едзеш і нешта глядзіш. Дарэчы, можна, я зараз гляну, мабыць, я яе знайду. То, што я яшчэ гуляў, там была яшчэ нейкая гульня, нейкая лайно, да, пушной, лапочка. Бля, породы говно, ясно. Рекомендуемы для мяне. А, блокада, ну так само было. Блокада. Стратей. А то бок, мои тут не захаваліся? А, Warface. Мои гульни.
時に衝突し Чё, блядь? 時に通じ合う Ой, пробать. それぞれの利害を天秤にかけるのは実に難しいことだ。 М. よいしょっと。 А як яна... От я сапраўды не памятаю, як яна называлася. うん Ну, у топах яе дакладна не будзе. Яна потым, калі знялі з эту падтрымку флешплеера, усе гульні, там хтосьці кудысьці прапаў, і вот і па ітогу я Metal Force, не яна. 法は制約であり І 道具 па でもある。 ітогу しっかりと頭に入れておけ。 вось, ну, тая гульня, яна перайшла, наколькі я ведаю, кудысьці яшчэ, ну, то бок яе можна было просто пампаваць. Так. На телефон. Вон мать. Подобное. よいしょっと。 Я не помню. うん Метал. うん Что? Профиль. Что тут есть? О, не. Стоямба. Кольки. Ну не, это... А все показать. Ну все, не, мне тут чого нема. うんこういった事例もあるのか。 Ясно. Ну, короче, з гульнямі 覚悟 прабачце. よはこうだ。 На кшталт... Да, гэта англійская мова, фейт, то бок... Ну, Схватка. окей. Арыгінальная навела, яна называецца фейт, то бок судьба, よいしょ。 ці лёс. Fate Stay Night. うん Просто фейт. うん Fate Stay Night — это концовка. Вот, як і Unlimited Blade Works і... Сука. Як воно називається? Так. 法と人の情 О. は時に衝突し Обзор Fate Stay Night. Да нет, он просто Fate называется. Он, серьезно он говорил. По типу, ну окей, 8. А. В сенсі Fate Stay Night. Ладно, все, пробаться. Значится... Ну, але ж сама гульня називається Fate Stay Night. Ну все, да. Чё? うん Димтон. Пизда. Теперь Сакура пропонує мені Да. забанить. 記事に Кевин なる Филдс. かな。 Ну За что все, забанить? За что просто банить? що я назвав ожидаем. Бля. Бля. Бля, сподчуваю. Нил Кикерс. Нил Кикерс. うん А так, ну да, судьба, лёс, ночь, бойки, Бой. які розумію. Ці що там? Бойка, да. Надя. М-м. Так, яны ж там рускія ўсе ў гэтым у снежнай, таму рэгіён снежная будзе пра рускіх. До речі, тут був Іван і... Тут усе. А там був когось бачу Іванович, нешта такое. Да, ёсць. Ну, але ён не з гэтых, не з рускіх. Ну просто, Ён з іншага рэгіёна. але Іванович, ну нешта подобне. На этом. Короче, можем... До речі, насамрэч, ну, так, типа, фейт, ночь схватки. Ой, типа, судьба, ночь схватки. То есть, Ну, можешь шукать таким макаром. Ты можешь написать просто фейт. На русской. Просто у тупую. Ось. По типу, береш такі. Фейт. Фейт. А, ладно, пробач. Через Стей. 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 Фейт, стей. О, Fate Stay Night, і зараз все є. До речі, я думаю поглядеть на стриміння якусь Fate. Тому що, ну блін, це прикольно. Ну просто поглядеть аніме разом з кимсь. Ось, але гэта можна робити тільки на Твічі, ну, то бок не на Ютубі. Ось, а у К я не ведаю, що там в сайтах. А так, насамрэч, потрібно вже потиху скочуватися. Ну там.
Скучуємо, или ці нешта працягваем? Не ведаю. Я ведаю, що далі буде гулі. Тому. Давайте, глядачі, давай, що ми робимо? О, Крым, дай гэтай дзяўчыне пізды. Што яна там стаіць? А, Що нельга, там нельга їй даць. Да, нельга відаць. Але калі да любых фатуёў зайсці, то яны ўсе з рускімі імёнамі. І ў Манштаце, і у Інадзуме я не памятаю, дзе яны знаходзяцца ўвогуле. І там увогуле, здаецца, няма. Так, ну, до речі, про Фейт. Гляді, Фейт, насамрэч, это даволі вялікая франшыза, але, ну, калі ты не жадаеш чытаць навелу, все... Я все читал, жадаюць я чытаць читал. навелу. А беларусу ў гэтай гульні, мабыць, і ёсць, але я неяк не заўважыў. Карацей, ну, ёсць навела, візуальна, як бесконечнае лето, як Докі-Докі, ну, вось. То бок, ёсць навела, можна пагуляць. Але ты можаш паглядзець экранізацыю. То бок, ёсць экранізацыя першага рута, вось Fate Stay Night, ёсць экранізацыі, ну, ад іншых студій, і там Unlimited Blade Works, і карацей, усе тры. Я опять забыл, як апошні называецца, пофіг. І, собственно, усё. Ну, па асноўнай частцы. Але яшчэ можна паглядзець Fate Zero, гэта прыквел. Ну, лепш паглядзець што-небудзь, ну, хаця хочаш глядзі, хочаш не глядзі. Лепш, канешне, пачаць з першага рута, гэта ты проста зразумееш, што там адбываецца. Ось, але... Ось. Так, нейкая надзея скрытая, цёмная, яна мусіць быць светлай. Ну, нет, там... Я не памятаю, там амаль нікаго з рускіх таксама няма. Там не памятаю, як па Расію наогул дзесьці. Ладно, карацей, вось ёсць ну, вось экранізацыі гэтых рутаў, ёсць Fate Zero, а ёсць шмат яшчэ лайна і спін-оффы, і, ну, спін-оффы, якія проста спін-оффы там пра гэтых, пра гатоўку. Про кухню просто, закупаться продуктами, ось, ежей. А ёсць дзяўчынка-чараўніца Ілія. Ёсць вялікі прыказ. Чараўніца Ілія, гэта заебістае аніме. То... Да, Нічого. Дзяўчынкі ліжуцца, канешне. Вельмі цікава. Ось. І... Так. Я толькі пад гэта яго і глядзеў. Ахуенна. Мабыць, я дам яму яшчэ адзін шанец. Завітвайце на стрымы, да. До рэчы, не зусім аматар мультфільмах такого кшталту. Не, так я не кажу, што табе патрэбна гэта глядзець. Ты, калі жадаеш, вот можаш паіграць Fate, можаш, ну, Fate у візуальную навелу, можаш пагуляць у, ну, паглядзець серыял сам, именно якія, сука, экранізацыі рутаў, і на гэтым забіць. Просто табе гэта не патрэбна. А так, жадаеш, ну, шмат, вон, гандам. Гандам. Дарэчы, що тут, блін, ёсць пытанне, ну, зараз тады я просто скінуў туды спасылкі на тое, што дзе я раблю, каб можна было... Мабыць, завітаеце мяне. Що там? Будзе прыемна. Размаўляю на беларускай мове. Гэта мы любім. А, дальше ж была такая другая фігня. У меня дзесьці было месца, дзе былі усе мае спасылкі. Тимур, ты не адпрацоўваеш. Дзе ж патрэбна, дзе это? Тимур, штосьці піша, куды? Ладно, дарэчы, накшталт беларусаў у аніме Ёсць, яно называлася. Я глядзеў. Той стрым? Нет, я Хінтале. глядзеў аніме, у якім была Беларусь. А менавіта Хінтале. слонім. Не, гэта не цікава. Чаму? Ну, гэта мы все ведаем. А можа, хто не ведае. Кур'єр.
Хаця хто нас глядзіць? Ну, Коді Геса була. Так, гэта быў код Гес, Ну, так, адступніка кіта. А я не памятаю, что там было. Я не бачу там. А, там была першая нейкі беларускі фронт ці нешта такое. Так, быў. Там... Там барацьба была на тэрыторыі Беларусі. Увогуле. Было такое. Карацей... ну гэта по типу спин-офф, ну, я его не глядел яшчэ. А я глядзеў, таму што ён выходзіў. І там быў Лілуш, я такой, ура! Левуша. Гэта ще было до последняга сезону, калі... А я не глядзеў ні спин-оффа. Да фільма, калі вось той выйшаў. Ну, а я не глядзеў фільм. Ён у мяне спампаваны ёсць, але не глядзеў яшчэ. Не, Потому что пупуваць просто. фільм добры. Так, посылочки я закинул, карацей, завітаеце, будзе добра. Не завітаеце, ну, ладно. Живем. Ось, ладно, так. Карацей, блин, я забыл, как называется. Кто? Фронт. Кровавая блокада? Не-не-не, там... Аниме хорошее, но не про это. Блин. Фронт... Последний рубеж Защитники Галактики. Тут, сорян, тут только... Вось, да, наша атака наступать и замаривать просто. Ну, про гэта гісторыя, там, анімеха 14, вот нешта такое. Я яе паглядзеў, і вось запомню, што там быў момент з беларусамі. Ну, я сказаў назву, не надо мне тут. Ну, я запомню, што ёсць беларусы, забыў назву, і потым вось некалькі тыдняў таму сядзелі з Цімурам, карацей, пераглядалі вось гэта анімэ, ну просто так па кавалках, каб знайсці вось момант, дзе там казалі пра беларусаў. Ну, знайшлі. Там сапраўды Японія, не Японія, там по типу нейкай арганізацыі Кітай і Беларусь. Все, там нікога няма. Земля, шарик, все. Беларусь просто. Не Беларусь, Белоруссия. Вот, это важно, это важно. Все это мы, конечно, там дороготались. Вот. Так, я просто задумался, что именно потребно написать в этом письме. Ладно. Камусь потребен сюжет? Вы скажите мне. Потому что я не памятаю. Мусіць цікава будзе паглядзець, як нас намалявалі замернікі. Ну, сапраўды, гэта было б цікава, насамрэч. Не, ну можна пераглядзець, але там няшмат упамінаній, ну, няшмат успамінаў пра нас. Там гэта звычайна дзесьці ў канцы, там крышачку будзе. Ось там буквально пару-тройку момантаў я змог знайсці. Ну, конечно, хутка шукаў, але ну так. Ну, калі вам цікава, ну, пишите, как бы поглядим. Ну, просто. Значит, Олег это Twitch. Ну, просто, как вы разумели, YouTube такой не пропустит. И он не любит такое вось лайк. Что там далі, что далей? А так, ну, вось про беларусаў, ну, вось, акрамя Хіталіі, вось... Хіталі там абаронцаў. усюды. Вось, я не ведаю, дзе яшчэ ёсць Беларусь. Ну, сапраўды не ведаю. Які яшчэ ёсць... Ну, вось рускія ёсць. Трапіў, дарэчы, на сайт. Там аніме. Неяк так ён называўся, но я... Бо насамрэч... Ну, мабыць. Значыцца... Ну, короче, там был просто спіс. Что, где, калі, ну... Не только падрабязна, але там вось былі нейкія заметкі на гэты конт. Ну, было цікава там паглядзець, што я глядзеў, што я там не глядзеў. Ну, вось там, што там ёсць. Ладно. Цікава, не тое, каб цікава, та-та-та, чакаем, а мне патрэбна, куды не патрэбна. Ну, Влад патрэбна. Влад. Надя. Влад. Владислав. Ага. Ладно, насамрэч, ну зараз там ключнік нам нешта паробім і будем
уже скончить там, что да, я разумею, что там народ может подтягиваться, это, но кольки там где 5 годин. 5 годин уже пройшло. 5 годин. Ужас. А, Жах. А я уже мог цалкам перакласці серыю, блядь, чароўніц. Поспел? А замест гэтага што? ён бы А, поспел. поспел бы, ну, Ну, до речі, за... потым зробіш, нічога страшного. Тебе Я ніхто не тут гоніць. табе, Галоўнае, што там, да у рэчы, аўторак выходзіць разрыхлёвай слізь і слізі. ўсё. На якім ты этапе? До речі, ну так, русские популярні, але, ну, потрібно шукати. Так, я там вже теж хотів сказати. До речі, я за ось 4 години я змог би агучить 2 серії сала і зробити Сало. Мгм. так. Вибачайте. Ну. Ні, ти О, ось смієшся? ця дзяўчынка, яна удзельніца БДСМ, так? Ну да, пойму. Екатерина. О! Что вам, Екатерина? Не прадстаўніца рускай суполкі? Беларуска-рускай. Яна ж, напэўна, з Мінску. Ці адкуль яшчэ? Гэта ўсё яшчэ прикол з чатику? Ці што? Ну і сама Пайман. Пайман. Адкуль яна? Не ведаю. Пайман. 100% руская, не ведаю. Пайман там шмат тэорый наконт яе. Але ўвогуле мы вылавілі яе у першых жа хвілінах гульні. Як выловили мы адразу? Вылавілі. Там быў, ну, там гэта показывали? Так, показывалі, як толькі там быў намаляваны мультик. Мы не рабілі гэтага. Помры, собака. Ты будзеш забіваць яго як штодзённага боса. Я зараз. Не, 9 серий сала уже доступно на моем бусте бесплатно. Просто зови твои гляди, коли подпишешься, будет приемно. Бесплатная подписка, коли что. Просто это не версия, это не... А ёсць платная. Ну, есть платная, там... Я не фанат гэтага самого. Ну ладно. Ну, коли хтось ожидає послухати мою озвучку. Дальше просто все, буде микрофон, я буду просто... Бля, короче, про микрофон. Ну, пробач, что я тут. Дальше могу уступить место проходить миссию. Где ожидаешь? Калі табе не цікава, то магу я пройсці. Ну, сгуляем до 3. Раз, два, три. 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 Я 3 раза. Ладно. До речі, а хто победив, той грає, той не грає. Ось в чому прикол. Ладно. Так ось, про микрофон, что, ну, якая приколюха, что усе, ну, большая частка танных микрофонов, и USB-шных, и XLR, яны, ну, конденсаторных. Яны не конденсаторные, на самом деле, яны электричные. То бок ім так само патрэбна фантомная піталава, ўсё яшчэ, але не тое. Яны не настолькі добрыя там. І АЧХ дрэнная, і там і шумы, і нешта яшчэ там шмат праблем. Можна зрабіць іх добрымі. То бок, ну, то есть ёсць там ось P120, ёсць Samsung, ён павінен быць, на самом деле, там AT2020. Ну, яны працуюць, яны ўсім падабаюцца, па тыпу. Усё добра, усё класна. То бок, за свае грошы, на самом деле, это даволі добры мікрафон. Ну, калі няма на нармалёвыя, то пойдзе. Але яны, ну, па сутнасці, не кандэнсатарныя. І вось я
у пэўны момант я адчуў свой мікрафон, ён мне не спадабаўся. Я вельмі доўга жадаў паслаць яго нафіг. І я бы паслаў месяца 2 таму, но не адбылося, ладно. І вось зараз у меня атрымалася, і спадзяюся, заўтра да мяне даедзе мікрафон. Вось, кандэнсатарны. Ён, ну, X1S. Ось, і будзе даволі добра. То бок можна будзе, ну, сапраўды. Не ведаю, ці падымецца мая гучка кудысьці яшчэ, але запісы стануць куды лепей. Ну, мабыць, будзе лепш мяне. Лепш чуваць усё лайно, як то я буду казаць. Господин Чвайлд, о, Жуліо. Не ведаю, быццам нешта вам дзіскаў, і бадбэў даводзіць падпісацца на бусце. Магчыма. 5 людей! О, дякуй! Это все, что на 5, это ж это юбилей, так? Юбилей! 5-10. Потрібно буде зробити пост. На гэтую тему. Ось, дякую. Просто погуляв на Анібеля і зробив это. Ось. Бля, ежа, круто. Гіо, ежі, люблю. Это потрібно слухати. Не, я слухав уже колись давно, коли проходив. 影の下を歩く Блять, пойму. Так это можна глядеть просто. У меня есть некалькі скринов, где яны там вельмі цікавых всяляких Ну гэта як, моментах. гэта як той мем, дзе тут з Лізай, так? Ну калі там яна сядзіць на стенкі, там чалавек стаіць. Ну там, да, там шмат такого. Джун Лі. 影人 О, ритуал. そうだ 王城堂とはそういうことで人々は Это так, інша мысль прапаную стаць нейкім чалавекам малекулай за грошы, каб пралезть. У сэнсе стаямба, які. А, прабач. Гэта моя фігня, я зараз адкрыю. Не, гэта САУ ты можаш, ну, ты знайдзі першыя серыі, яны павінны быць адчынены. Там, калі яны зачынены, ну, ты скажы, я зараз я іх адчыню, это, ну, не праблема. Ну, да, моя фігня, я тут крышечку затупіў. Ну, просто я заліваў адразу 3 серыі, таму, ну, так адбылося. То есть тут я не спецыяльна гэта рабіў. Спецыяльна я раблю гэта адчыню. А так, першая серыя, яна ляжыць крышечку ўніз. Так. З гэтым разабраліся. Все. Так, Паймон. Не цікаво. Дайте Паймону. 俺なら Паймона. Наноте! 驚くことはないよ天主園行幸の卓元王帝君はなぜなら時代が変わったからだ見ての通り昔千人が去ると盛大な儀式が執り起こそうだよ新発神殺し事件旅人講師という Блять. ことを聞いたへえ冗談だよ天主園 Пиво разлил. Шо? Кого? Пиво разлил. Кто? Йон. 納得したのなら Почуваю. Пресс. 調子は歩きながら話そう Так, я. Все, песня по пути. よしこれで俺の Дальше без меня. Все, пару рюмах. О, блин, просто пьяница. Это вот это застався. Это не чай, это Андрей. Просто сядеть пиво пьет свое. Не, яна прикольная рейда. Мне подобається. Я, мабуть, побуду кришку моїм мейном, мені буде приємно за її бігати.
Потому что, ну, как бы, этот, Джуни Фэй, я не Фэй его. Кажется, и, ну, за Янь в принципе, приємно, принципово приємно назирать. Ось, тому що, ну, тут, блин, за... Меня развали так само приємно. То есть, лунает просто все вверх вниз. Ну, блин. 旅人 Я не за этим сюда пришел, я пришел, вы меня тут не веду. いいえというなるほどしかし総選儀リー Я エは кудись. До речі, тут можна обрати не той варіант відказу? Нельга. 神の鎮座や Ты в любом выпадку пойдешь вернешься до центральной линии. Некалькі фраз не тих скажуть, 知りたくも І і все, все. піпець. Тут нема такого, тому я нічого не читаю. До речі, 儀式の так, 準備の第一歩は я, ну, 神に釣り合う最高品質のヨドマリ石を見つけ出すことだ короче, обратил внимание, что, ну, звычайно есть два варианта. Ну, ну, не отказ, а реакция. То есть, по сутности, один вариант — это реакция пацана, другой, ну, вандровника и вандровницы. Я пердовую. Вот. Крам, ти ось гэта бачив? Что конкретно? Ось той будинок, по якому ти ось просто зараз бігав. Ну, так. Гэта ж, блядь, Что это? бля. Что? Ви мене чули? Які Те, будинки? що я зараз сказав. То, що зараз чуємо. Я ось ніхуя не чую. Пизда. Я не верю, что вы с тобой робить пробаш. Ну, знаешь, тебе потрібно сидіти і у одним місці, ті у другим. Там гэта довольно тяжко сидіти там, і там одночасово. Это потрібно бути звыш чоловік. Я, до речі, у меня ж это, вон там стоїть мікшер. Ну. Можна було б з ним нечто приколюшне, а потім ніяк придумати. Единственное, что, видишь, собрать, короче, людей из микрофона, короче, солидно, так что мне что не торопить. Единственное, что записать на волю не отримається. До речі, як мені здається, ось гэта задання треба читати. ヨドマリ石 Тому що ён скаже, як потрібно обрати кусок нефрита, і... а що там далі буде, не ведаю. Я, здається, вибрав той, тому що я шмат разоў виконував задання як штодзённе. Ёсць такое задание обрать кусок нефрита полепше. よろしい Як мені здається, усё Ладно, однако. так, 俺が決めてよいの全部もらうぞ Что вы одарите? Мой выбор прост. Я обираю все. Ну, коли у яго грошей без конца, то так. То можна. Яму можна все, що завгодно. Ясно, они кажут, не. Коли ти Моракс, ти можеш все, що завгодно. Хто зрозумів, то той зрозумів. 何事もモラを考えなければならないならモラは生まれながらに貨幣だが Блять, пойман. 節約が必要ないほどお金を持ってるのか Фрит, скинь 動揺 нефрита. することはない Я могу этого нефрита добывать просто весь континент за... 後になって店主に文句をつけても э, お客さんの使った器具が良くなかった Коли яшчэ за Мінгуау гуляць, дык можна на карце бачыць. Шо? Я не зразумел. Нечто лайно звука здарилося? Я не зразумел. Чё, блин? Я не зразумел. А что? А шо? А що не так? Подозренные комментарии? Меня заблочили в УК. Ага. Я не вел стрим. Ладно, давайте глядеть, за что меня забанили. Это так само. Так, добрый курс. Ну, удачи. Далекі дякую, що був з нами сьогодні. Ну, давай.
Я в Розповіді. вулкані сидів, сподіваюся, ви це не про змію. Там, здається, нехто був в ВК-1 чи кольки їх. Ні, там час від часу були люди. Подиходять, там теж лайк стояв. М. А, до речі, ж я ж тільки що виходив у гульню, просто виходив в Вовка, просто параллельно, які у мене там були гульні. Мгм. Все, пипець. Коментарі до відеозапису? А ну-ка. Кали. Бля. Посилка. Посылка на Телеграм. І усьо. І полетіло. Зараз телефонувати будуть, ладно. Погнали. Или СМС потрібно буде. Давайте. Это ж я ж не мой телефон. Зараз вернусь. Хм. Розповіді нечто нашим глядачам, не вірно. Ну, дзень прайшоў надзвычайна. Калі зрабіў усё, што хацеў, гэта надзвычайна. Таму вы таксама рабіце, што хацелі, і будзе ўсё надзвычайна. Отправил посылку в чат. Просто. Ну, все. Не те не банят, а тут банят. Пипец. Последние 4 цифры этого номера. Погнали. Блин. О, все. Пипец. Ой, бля. Пипец. Окей, а стрим у меня протягивается, вы стекаете, его так само заблоковали. Да что мне пишет Рострим? Мне что пишет, ладно. Чому бы не? Ой, божухна. Так, я вернуся у чат. Так, готуйся, бой. Так, ось зараз буду розповідати. Блін. Лол, іде. Стрим іде. Ладно. Що там? Так. Зараз. Хвилину. Я зараз вернусь. Буду розповідати, що... Ебать. А вы меня чуете? Ну, Только зараз что чую. забашил, что у меня микрофон выключен. Антон! А, Антон! шо? Ёба. Пиздос, а як же на так, блядь. Ой, блядь. Я в ахуе. Я просто в ахуе. Як я на так записав, я не ведаю. Так. Антон, Ой, Мгм. божухна. Коротей. Антон. Почало. Так. Коротей, розповідаю, що відбулося. Значить, я ось тільки що там, глядите вишей чатик, я там скидывал з посилочки, так само там була посилочка на чат у Телезе. Може зараз почав. Что?
Там у його ніякі трабли. А, こういうのに騙されやすいんだよな。 Тар, а можна спомпувати знову фрази Паймана? Ну просто ось Пайман фраза. Так ось, то як я адправіў спасылку і УК палічыў, што гэта нейкая ось там не тое, што патрэбна, і просто заблакаваў мне старонку ва УК. Разумею. Дзякуй. Дзякуй, вельмі падабаецца. Так. Мне Пайман фразу сказать. Пайман хихе. Погнали, погнали. Там ёсць фраза, дзе на матам ругаецца. Ну, по типу, ось гэта を ось. 手に入れたのは酔っ払い相手に歌を聴かせるためなのかよ。Нейкая песня есть. О. Так, отлучился. Ну, вернулся. Витаю. Не, конечно, что я разблоковался, там нормально. Чи не совершен. А, 喂，歌手，你把《天空之琴》借出来，就是为了弹给醉鬼听的吗？ не той голос, не той. 嘿，是什么意思啊？ Что это такое? Что за лайно? 是什么意思 А 啊？ тут на розних мовах. 嘿，是什么意思啊？ Хищешь. 嘿，是什么意思啊？ Не то, Кориан. Погнали, Кориан. Джипен. А меня на YouTube не 이봐 забудешь. 너 주정뱅이한테나 들려주려고 천공의 하프를 빌린 거야? Больш-менш падобна. 애해가 뭐야 애해가? 애해가 뭐야 애해가? 애해가 뭐야 애해가? 애해가 뭐야 애해가? Эхика, буя, эхика. О, English version. Ну, я был нормалёвок, не появился. You! Did you just borrow the Holy Lyre to play music for drunkards to hear? Не тое. What do you mean? Нет, это были приколюшно. У меня, значит, блин, английская огучка звычайно вось такая. Там, где оно было. Во штосьці гуляюць, што яшчэ. Ну, мне такая агучка не вельмі падабаецца, то бок нешта у англійскай агучцы ёсць. Нешта такое ёсць, то есть там спецыфіка. Я пра гэта. Што ну, па галасах, па вось гэта, па таму, як яны гэта ўсё кажуць. Я думаю, яно ёсць ва ўсіх, але нешта вось японцы самае приколюшнае. Так, нандайо. 1 гадзіна Genshin Impact нандайо. Топчик. Ладно, не зусім тое. Хихе венці, ясно. Там дзесь ёсць мем пра тое, што яны матам ругаюцца. Як яна, типа... Як зробити так, а Пайман летал разом з вами? Короче, я могу разбить ось так. І тебе так само буде чутно, і ти будеш нечто бачити. А, не, дык гэта немагчыма, таму што ўжо... Пікселю. Не, там таго рэгіёна больш няма. Яны адчынілі гэта на 1.2 версіі. Уже ў 1.3 быў гэты, гара была ўжо. Аніме гуки. Погнали. Хентай, ямете. Що там? Ой, боже. It's called hentai, and it's У вас ours. што ператварыўся на стрим?
блескучий подумав. Не. Зиер. Призвали Зиер. Зігер доложився. Призвали Зиер, блядь. Кентай. Ямете кудасай. Ладно, до речі, чому я успомнив про это? Про, ну, Гуки Пайман, тому що зараз. Погнали. Мабуть, про фандом. Ці 10 яшчэ, ну зараз там когось. Який там приколюшний персонаж. Соши Это, здається, був стрім по Геншину. Не. Так. Хто там приколюшний? Венті. Ладно. Венті приколюшний. Ні, там я причину. Ой, так. Не тое. Мабуть, тут. Ну-ка. Десь гэта было. Ну, я... Така. Зараз. Ёпта, что с моей... Военфак. Так, тесте это... Не тое. О! А ну-ка. Да, может быть. Фандом. Десять это было. Ну, по типу. かわいい指揮官ね。私はアタゴよ。このお姉さんがお世話してあげようかしら。おかえり。今日は何がしたい？あら、新しい手紙ね。誰から？任務が更新されたわ。確認を忘れないでね。Ну, блин, приколюшно, але... Блин, я 10 гэта... Было... Карацей, быў просто вось... ясно. Карацей, вось прямо вялікі такі сайт, дзе можна было глянуць гэта. Бля... Зараз. Вітаю, шпана. Разумею. Карацей, ну, то бок, ты абіраеш персонажа і можаш потым паглядзець усе фразы, якія ён кажа у гульне. Ну, то бок, фраза... Так, блин, вы можете просто завести гульню саму, а там доступны все радки озвученные с Геншина. Ну, у Геншині так. Ну, але яны ж не спампаваныя. Ні, Паймон нема там, здається. Ну, до речі, так. Хутчэй за ўсё, Паймана там не будзе. Просто што, ну, у Азурлэне вось просто ты можаш узяць гэта, праслухаць і спампаваць. Просто усе гэтыя фразы, і там, ну, яны у арыгінале, там, на там, перакладзены, як яны там на пераклад вучаць. Вось такую ўсё. Гэта, блін, гэта было прикольна, то бок можна было сур'ёзна браць вось гэту. Браць, спампаваць, там, уставляць куды патрэба. Але я просто не памятаю, дзе гэта.
Манга Азур Лейн. О, шо. World of Warships. Погнали. Азур Лейн. Так, як на англійській буде, там не веду фрази ці. Не знаю. Гуки. Саунд. Азурлейн. Ну все, зрозуміло. Гэты стрим больш ніяк не тычыцца гэтага У самого сенсі. Хеншина. У сенсі не тишся. All. Voiceover. О, voice. Що тут? List of. А ну-ка, то можна все спомпувати. Погнали. Акагі. Так, мене цікавить, ну, тое, що ось є, тое, що я ведаю. В сенсі нет, що... Чапаєв. Ладно. Погнали, Чапаєв. Дрейк. Джорджия, Хелена. Джавелін. Леп Марин. Квін Елізабет, до речі. Погнали. Ну, просто за їх пожать можна. Докладно можна пожать, правильно. Так. Погнали. Ну, Квін Елізабет, да. Ну-ка. Погнали. Ну-ка. Кольки вируса у меня? Не тормози, собака. И... Вэм. Ладно, так само. Ну, про что ты мне отчинишь? Спочуваю. Так. Windows Media. Ладно, погнали так. Ясно. Окей. Давай інше. Адкрыть з допомогою. Я змогу, ми зможемо гэта зрабіць. Давайте. Так. Найти іншую приладу. Мне потрібен, мабуть, на працоўным ёсць ці... Ну, хаця Virtual DJ. Погнали. Ён павінен за гэтым працаваць. Хаця можна было... просто перевод не пачулі. Бля, я гляджу на вось гэтую карту, мне дрэнна становіцца. Як я її користаюся. Не гляди. Я не могу не глядеть. Да. Ну, Дарыш, ты зразумееш, что ты зараз слышишь меня только у одном ухе? Ну, потому что другое я прибрал. А зараз у двух. А зараз у одним. Блин, мне цікаво, ён так будет адчыняцца 100 гадоў ці нешта яшчэ? Virtual DJ. Ну ты ж не гэта. Давайте. Ладно, карацей, гэта будзе надоўга, але... О, нарэшце, Блядь. Антон вярнуўся. Я, Будуць стрыміць Геншин онлайн. я и так тут был. не, ну гэта не тое. Шиза не приговор! Дарэчы, я ведаю гэтага чалавека, і вы таксама павінны яго ведаць. Але, мабыць, にゃーにゃ что-то здесь... Нечто яшчэ прыключна было. Так, верните меня. Калі-небудзь усё пойдзе па планах, но не сёння.
Ясно. Я не ожидаю намалёван традыцыйна. Ладно, гэтым патрэбна будзе разбірацца потым, але Sound effects. Нет, ладно, все, это будет надолго. Все. Потым неяк. Ладно. しかし正し人の Так. 指を持って突きを刺しどういう指で突きを刺す賢い人は模様外面これらは指だよどまり上質なよどまり石は炎元素と相性がいい Окей. 値線値線 Все, я веду, як брать. Мгм. Мы вернулись. Ладно. 安心してくれ商売のルールは分かっているではこちらがサンプルです彫刻刀で削薄すぎだ紙より薄いいやケチでもこん商人から利益を奪うことはどんな条件炎で温度を上げながら水元素の力で石を守るおやお客さんそういった知識先入観を受けずに来た Тяжко. それに Так, じゃああとは実験できる Шмат літерок. 探さないと да, кухня. いやあそ Какие толстые. Кто толстый? Пизда. Кто? Мужик, Это чел. мужик гэта. Блин, Не, я не Джу, знаю. Лейб. А вот стой. Ши тол. Вертаться, амаль сюда. До речі, я ж не пам'ятаю. Я ж тобі розповідав чи ні? 風の国に Кажется, і коли ви там приїжджали, ви з Гомеля, 温度の友人 там амаль ось за некалькі, ダンディライオ ну, ン за невеликий час до того, як ви ось, ну, виїжджали там за день чи за два, 霊神教師を там у Гомелі один чоловік за, ну, короче, продавав мікрофон, який коштує новий, там, 700-800 рублів, Мгм. рублей за 400. Ну, Я думаю його купити, але я нечто переплутав і подумав, що ви не схомите. Я був такий, ひるちゃん розумію. А потім, коли я зрозумів його, його вже продали. 少し申し訳ないけど割り込ませてもらうしかないよな Не, конечно, ну, разумела, что коли б я його б набив, мені було б 2 тижні жити вельми цікаво, тому що, ну, 気をつけます там, хто веде ваші гроші, але мене був мікрофон намалював. Ладно. Місне речі, приколи. Ну, Вони ж пропомповані у тебе, так? 逃げ道はありません Персонажі. Ну, больше На таленти. є таланти. Ну, давай поспробуем. Подожди, даже. як вам відчування від того, що ви вже 5 годин стримите? Ну, мені нормальово. Ну, я криху стомився. Я, звичайно, 5 хвилин ніколи не сидів так довго. На стрімі. Ну, так, там, звичайно, там максимум години там 4, що було, і це було просто Ну. Ну. Так, що там? А, Будеш греть, нефрит. ніхуя. このスープこれでいいよなじゃあ光が強くて Окей. Окей, добре, добре. Розпалювай. 今の光って一番のよどまり石からだ Там я ще надишлю. Я не буду кожен раз приходити. Так, охотник саме ж зробив. 引き寄せられたのか Ти що? О, знайомий квест, я нібито його так само проходив. Повинен був. Ти, хоча 10 вроді. Ні. Тут можна бути тільки для того, щоб гэта просто моба убити. Ну, до речі, так. Чому б ні? Ікс.
Не, дарэчы, ну, стрыміць шмат гадзін, гэта залежыць ад таго, як стрыміць, што ці калі стрыміць. Усё гэта. Таму што, ну, па сутнасці мы вось проста сядзім на адным месцы некалькі гадзін. Таму што не можаце там з 10 гадзін сядзець разам з сябрам і нешта рабіць. Давай пропампуем гэты персонажаў паспрабуем. У таленты. Ну, Ну вось тут мукаць пампаваць. ну як? Тут нельга. А, гэта ўсё такое. А, ну там нешта там То можаш робіць, па- нічога не. Не, тут не будзе кніжак. На ўсіх патрэбны аднолькавыя кніжкі. А, кніжку мне не Ты можаш іншых герояў паглядзець, ці на іншыя. Тут 2 за 2. Усюды трэба. Ось тут магчыма павысіць нешта. Зараз яна так будзе біць. Біць кабіла надо першы прапампоўваць, а астатні гэта просто каб кніжак хапіла. Зато шчыт. Я б больш на атаку даваў бы ёй. Зараз Таму што яе атака, ну, яшчэ такі нейкі для мяне доўга праходзіць час, каб яго. Вось і ўсё, кніжкі скончыліся. Не. Не, тут гэта яшчэ засталіся, можна яшчэ прапампаваць. Толькі 3 першыя прапампоўваюцца, астатнія не. Окей. Всё, можна розарый. Так само? Ну, там, Тут толькі до другого ўзроўню можна. Так. Тому што ты надо... таленты, блин, рабіць. Піпець. Зато яны потым б'юць, як не ведаю хто. Характеристики. О, ну, больше никто не потребен. Я не хочу с вами гулять. Ну все, нет. Ладно. Пипец, просто третий гласный. Почуваю, почуваю. Насамрэч, я вось, ну, па сутнасці, як я гуляю ў Геншин, ну, я думаю, я не ведаю, як гуляеш ты, ну, як. Маю на увазе, што я не назіраў вось, каб зразумець гэта. Што мне цікава именно біць больш-менш з рукі, плюс яшчэ навыкі час ад часу юзаць, ну, не абавязкова, каб яны наносілі шмат урона, але галоўнае, каб наносяць. І вось я спрабую это, ну, варожвацца праз гэтае перамяшчэнне, гэта ўсё, але, ну, не заўсёды гэта атрымліваецца, мне просто скончваецца стаміна, все. Стаміна или прапампоўваць, каб гэта трэба першыя 2 рэгіёны, гэта Манштат і Ліга, паляпшаць статуі. Так можна ж яшчэ праз гэта, праз, ну, збіраць зборкі. Артефакт. Можна. Не, гэта не тая энергія, пра якую ты думаеш. Не тая? Гэта вось энергія. Дарэчы, калі ты выкарыстоўваеш навык, ты атрымуеш энергію на Q навык. То есть, калі ты ніколі не карыстаешься ешкай, ты Q ніколі не скарыстаешься. І вось гэты аднаўленне энергіі, гэта вось пра гэта аднаўленне. Але гэта таксама важна. Цікава. Такую вынослівасць можна толькі праз гэта. Хутчэй за ўсё гэта 3. Чаладзі! Дарэчы, чакаеш котачку на стріме? Гэта ёсць, скажыце. Могу показать хвост. Есть другая, але... Дарэчы, там башня хвост. Не ведаю, хутчэй за ўсё. А ну-ка. Вон, бачиш там ось от хвост. Так, проклят.
А у меня еще другая есть, все. Другую показываю, видишь, топовым донатером. У меня аллергия на котов или что. ところで Ну, не то, как я помру, я люблю занюхнуть кота, я люблю котов просто, але, ну... そうせん言い伝えによるともう過去のことですが元王帝君の加護がなければリーゆえ七世とたゆまぬ努力ありがとうご選び終わったことだしおい待てああすまないうんない何がモラがない恥ずかしながらまた手落ちがあったどうする結構な額だぞ足りるか店主に確認してもらおうぜ Это я хопите, просто я руку протягиваю, такая, здорово, 十 да. 分です半額ならちょうどこれくらいになりなあ Тут сенс у тым, разумееш, хто ён такі, і што з ім такое, 今回の і 件は гэта жарт выходзіць на іншы ўзровень. Коли атрымаў хто персонажа, просто ведаеш, що відбувається. Не, і нават калі па сюжэту ідзеш, разумееш усё. Я з самага пачатку, калі яго сустрэў, зразумеў, хто ён. Але ён архонт гэтай зямлі. А. Спачуваю. Блин. Где мои кадры? Где мои кадры? Я не зрозумів. Не, пипец, конечно, потрібно. Ён пиздобол. Ось хто я. Та я зрозумів. Тікай. Ты у тебя есть... Так, я купил. Я не знаю, пропустил. Короче, блин, мне потрібно буде потім обновити собі комп'ютер, тому що мене буквально не хапає його моці. Ну як, ну, я, конечно, добре, але... Далей давай треба. Ні, тут лепш, ведаеш, як спланаваць зверху будзе з чекпоінта, чым лезці наверх. Да, я уже... Я... Не туди біжиш, куди ти? Что ты за хуй кинуть? Не, знаю, смотрит. Нормально. Тут вось на каменную стену спрыгнуть и все. Главное, как там можно было подняться. А там, здається, нельга подняться, тому Можно подняться тут. тут можно. Я просто ведаю, что тут лепш планаваць зверху, чым лезці знизу. Ну, так. Хутчэй атрымліваецца. Не, мне так приколюш на это глядеть, по типу, у меня там до 70% это прод загруженный, и при этом колькость кадров 30, и видюха на угол ничего не робить, пипец. Помри. А, и он просто тут стоит, ладно. Худенько. Ну, нефрит. Купили один нефрит, а тут только таких... Не, так мы ж потым дайшлі да яго і сказалі, типа, мы тут бярэм. Всё? Не ўсё, типа, мы просто бярэм, і не казалі колькі, таму мы ж не ведаем, колькі мы ўзялі. А. Ой, блин, Николай, ну он бывает просто. ああこの場所を貸してもらい儀式の準備をそうだここであんな大事件が起きたばかりなのにでも絶雲生からも Это надо, ё! それとここに残っているガン伝統的な呼び方を持ちそうだその名前だ
姿勢は犯人の心当たりがすでに Говорит, видишь, поехать в Японию только для того, как познакомиться с теми, кто у всех лучше подобное. 悩みの種を増やすだけだぞ И вы ж просто, видишь, каждую разницу шуть. Надо! 儀式が行われるまで先祖 Ну, тебе можно поехать у США. И там, надо ё. Ну, разумеешь, да? 唯一の造幣局であり別に悪いことなんてこれっぽっちも考えてないぞ。ただモラクスがいる場所にふさわしいなと思って。でもなんで勝利はそんなことを知ってるんだ？総選儀式は七星に黙認さ Это れ мне так поносит. そ Это れぞ с れの Паймом. 目的があるのだ契約の神が治めたりさ高校？いや芸商という名の花はまた勝利が詳細は割愛させてもらおう Так, о, та, и сколько мне? 30 клеток. Може ще раз прокрутануть. О, крутануть еще раз. Ні, Не, мне потрібно ще 54. 54. А, Тут один есть. крутые парни не глядят на... А синеву, да. У меня ще 15 по пыльки. Круто. Ну. И она так скончится. Так, куди там? За що я не люблю Ліюет, гэта за тое, што по крышам занадта складана. Лазить. Что такое? Да усыть! Тикай, тикай. О, що ти сюди прийшов. Куди мне? Тобі кудись за 100 метрів отсюда. А. Хутчэй за ўсё ў порт. Ясно. О, сёння есть кудись. Да, к порт. Порт, а там гэта Іванович, или я... Не, гэта ты ўниз пойдзеш. Вось зверху гэты торговец стаіць, які... Так от ты туды і адразу назад ідці. Да. Раз будете лаяцца з ним. Конечно. 芸商花 Ой, шелковица, як яна... 何も知らない他国の人禁欲臓器 Колькі часу не спатрэбілася, каб набыць патрэбную колькасць. 隣の二人は召使いでしょうか Жах. Ваши слуги. О, 様より先に口出ししない ясно, тикай из городу. А, не, з ним вы будете лаяцца, гэта ў іншым заданні. Ладно. 例えば Гэта そして па заданні Ян Фэй. 最後の品種しかし今とな А чему все архонты такие こちらの旅人の方が не человеки, а это человеки? いつか Хто? Ось гэта. Архонты? Ну, ён же архонт. Ну, да Квенти тоже архонт, і Бал, А, і Бал ой. архонт, яны ўсе Пробач. архонты. Яны, конечно, маюць нечалавечыя абліччы, але... мы его не бачили. А то Авенти, калі ён не чалавечым абліччы, ён больш падобны ён становіцца дзяўчынай ці не? Не, ён Ну, больш бля. падобны на Цмока. Вось, калі, можа, памятаеш, звярыны вот Джунлі ёсць у пачатку, дзе па тыпу памірае ён. Вось там паказваецца, як ён на самой справе выглядае. Цяжка. Ён быў таксама цмокам, але вось гэтым які кітайскі, длінны такі. А, ほんの気 патрэбна больш цмокаў. Дзяўчынка цмок, Дзе яна была? А, ну, спадарны КБС, так. Там усе дзяўчынкі цмокі, акрамя адной. Аднаго. Там у пошце серыі з'явіўся бацька КБС. Ой, без бацька Тору. Я не глядзеў вось гэтых... Я пачаў глядзець новы сезон, але нешта не скончыў. Таму што не скончыўся, мабыць. Не, тое, што ёсць, я нават не паглядзеў. Ну, значит, не патрэбна.
Куди Я- мені потрібно? Куди мені потрібно? Наверх тільки сюди. Ось наверх, ось тут. По пірсу. Просто не бачу, куди мені потрібно. Я пишу. І... На В натисни англійською. Не? Міслан десь у порті. Здається. Воно ж повинно показуватися. Не? Ні, я десь у порті. Канал нічого не показує. То есть, Може не відслежує. Разлом. Гэта ведаеш, гэта як тое, пра што ўсе кажуць, але ніхто гэтага не бачыў. Што такое разлом? Мабуть, калі-небудь. Ладно. Яна не можа, таму што іншае заданне патрэбна выканаць, каб з ёй паразмаўляць. Таму што, ведаеш, мы так... У меня шмат разоў такое было, ты бярэш усіх заданні, думаеш, калі-небудзь выканаю. І так атрымліваецца, што ты не можаш працягваць сюжэт, пакуль не зробіш з кімсьці штосьці там, іншае заданне. Ёсць нейкі... А яшчэ ёсць калі зайсці ў заданне, вось заданне легенд. Зайдзі. Не, вось тут вось. Ёсць другая укладка. Угу. І вось тут сустрэча. І кожная сустрэча каштуе дзве... Вось у некаторых два гэтых ёсць. Но гэта мы падобна табе адчынялі. Было. У некаторых уже два, ёсць па два. Я нават не ўсіх прайшоў, я толькі Ноэль прайшоў. І што за іх даюць? За кожную канцоўку, здаецца, па 30 прымагемаў даюць і прыгожую карцінку. Як па мне, заданні цікавыя. У параўнанні з тымі, што тут, там хаця бы ёсць нейкая... Сюжэт. Можна выйсці ў нейкі іншы. То есть ты хочаш так, як гэта, сімулятор спатканняў, як так працуюць. Нядрэнна. І ось там можна выйсці да таго, чаго хочаш, ці да іншых. Але там напісаны прагрэс, таму... Дарэчы, Секрет. 60. Мы зможам яшчэ раз А да чайніка ты не можаш зараз? Няма. Няма чайніка. Не, просто чайнік можна атрымаць, калі выконваеш заданне. Але там, здаецца, ён пасля сюжэтнага задання па чайніку трэба будзе пахадзіць. Джей. Ясно. Ебал. Ой. Инвентар. Не, гэта чайнік, гэта інвентар чайніка. А ёсць вось там, дзе сумка намалявана, там павінны быць чайнік. Ну, інвентар. Ось там, дзе з маланкай, не, ось тут. Ось тут павінна быць чайнік. Есть рэбнабор. Ну, рэч надзвычайная, але не патрэбная, таму што ён сам аднаўляецца па сабе. Вось так. Фотокамера, тепловая бутэлька, такое сабе. Фото і відэо. У мяне дзве камеры ёсць увогуле. Круто. Адна звычайная, адна незвычайная. Так, 10 тут. Так, а тут мне патрэбна што? Размаўляць з людзьмі, так? Ці што? Не, гэта ў вёсцы паразмаўляць з людзьмі. Тут вось гэты, хутчэй за ўсё, надпісы. Я памятаю, я праходзіў гэты сюжэт, але я не чытаў, таму мне не спадабалася. Як па заданням, не вельмі моцна. Тут там была нейкая... Трэба было стаць у нейкай позе, каб было бачна адразу 3 смокаў маленькіх, вот этих каменных. Нешта з імі зрабіць яшчэ.
Я подглядел у интернете, як гэта вырашыць, тому что я задзяўбаўся стаять. Ну, справедливо. Так, Усе люди на версии. не Ось все. ну тут можна перчика заваблаковага пазбіраць у гэтага мужичка на вострове один ёсць. Жена, ты вернул. Ага, жен. Все. Блин. Пры гэтай размове Райден здаецца такой вялікай, але на самой справе наш маленькая. Ну, так, так. Что? Я показал, подалось тебе, бачу нечто. Мне я не повинен был бачить. О, мелко бегает. Круто. И кабан. Забьем кабана. До рэчы, кабана можна купіць. Учора купіў сабе кабана у чайніку. А, ну чайник. Тут паветра патрэбна, каб гэта разбурыць. О, да. Кого? А, да, там не нужно. Я там на самой версии будет. Дякую, великий. А, и меня зараз посылают все. Зачем? Як мне гэтага перчыка не хапае? Ён яшчэ і ў гатоўцы выкарыстоўваецца, і сянлін за яго прапампоўваецца. Ну, Але ў гатоўкі спрабую зрабіць на самыя маленькія, якія менш коштуюць за ўсё. Гэта яечня, таму што яйкі можна здабываць на Інадзуме вялікай колькасцю, калі экспедыцыі адпраўляць. І таксама кветка сахарок таксама. Яна таксама здабываецца у Інадзуме у экспедыцыях. І ты такой, як добра, калі ў цябе шмат. Можна шмат цукру зрабіць. А з гэтага цукру можна зрабіць манштатскіх аладушак. Яны вельмі сытныя. Але прасцей за ўсё голубцы з мясам. Там патрэбна 2 мяса і грыбы. І ўсё. Самая танная ежа, якая толькі магчыма. ну, жить не дрэнна. Так, куда меня направляются? А, что тут? Вообще нечто шукать просто. Что такое? Ой, ого, гостиниц доначили. На Юмане. Як туди дійшли. О май. Что там будем зашивать на струне? Ой, Що тут? я зараз погляджу, що там. А, гэта Андрей мне закинул. Так, Ники дракон. Что? Куды? 200 российских рублёў, гэта колькі на нашай? Калі 70... Ну, 3 бакса, 7 рублёў. Ну, поты. Так. Прикладно. Можно ориентироваться. Так, а что тут потребно знести? Там стоять. Так, зараз паспрабуем прочитать, калі там нешта ёсць. А, что это? Так, Активировать. 2 хвилины тому отправлены. Вялікі дзякуй за донатик. Падтрымлівайце яшчэ. О, май бог. Вось гэтых цмочыкаў патрэбна знайсці 3 штучки. Ну, І нешта з імі зрабіць, я не памятаю, што. Одного я активовал. Актываваў. До речі. Юху! 200 рублёў. Не, добре. Ніхто нікуди не літав.
Тебе уже задонатили 200, 200. 20 злотых. Ну, я 13 рублей. уплатил. Может, это, змарновали их. Не все. Не все. Это, видишь, кажется, яны ж у меня идут на... Это, ну, я их вывожу там довольно древно. Редко. Ну, блин, короче, там про Киви яны древно возят, там великая комиссия, вот всякое гэта войно, Ну, тому я... лепш что-нибудь покупать. Да, набывать и на телефон классе. Ты видишь, просто спонсором моих этих покупок в Алиэкспрессе. Ну, чему бы не, там, видишь, можно косплей купить, это, порыть, набыть. І, ну, до речі, мабуть, його я собі і набуду. Тому що, ну, мабуть, потім, коли він спотребиться. Це що ще інтелект маємо. Ну, потому что, видишь, волосы не такие долгие, не цікаво, все потрібно, що-небудь цікаве буде. Яшчэ ж вось гэтыя вось кропкі нешта адзначаюць, яны нешта павялічваюць у цябе. Калі ты... Я не гуляю за інфэй, таму дакладна не ведаю, што яна. Што гэта адзначае. Я так само не ведаю, що там, нейка лейна просто. Не, гэта нешта павялічваю, таму гэта добра, калі іх шмат. На лізе я ведаю, што гэтыя вось літаркі адзначаюць на ўсіх. А што тут не ведаю. Так. А, блин, я не рушуся з одного удару, це неприємно. Калі выкарыстоўваеш Е, то яны бурацца з аднаго. Я як гэта раблю? Бяру нейкага персонажа з геоэлементам, і калі выкарыстоўваеш яго ешку, то яны хутчэй ламаюцца. Да, важно, не забудь. Яшчэ можна ўзяць гэтых, як яго, Джун Лі, у яго навык, калі затрымаць Е, то ён адразу з першага разу ж все што заўгодна разбівае. Я так шмат чаго збіраў, але потом я змяніў каманду, і ён стаў не самым асноўным персонажам. Таму, калі мне толькі занадта камяні нейкія аметысты, я іх збіраў, потым зразумеў, што наогул мне не патрэбны зараз. Толькі для всяких каталізатараў, зброі з інадзумы. Я такой думаю, а навошта? Мне прапампаваць... А, дарэчы, у мяне ж там меч колакал з'явіўся, якія на Янфэй, не, на Сянлін ставіў. Як трэба прапампаваць меч. Это яшчэ там на некалькі гадзін просто працы. Не, меч, сам меч па сабе, ён 90-го ўзроўню. Але ранг у яго прабуджэння першы, таму што ніколі дагэтуль мне не выпадаў гэты меч. У мяне ранг ёсць толькі на некаторых занадта вялікіх гэтых. О, з першай спробы, ці што? Не ведаю. Ну, просто Я ты... просто гэта сунук зараз бачу. Ну, ты сабраў гэтую галаваломку. А. Я марнаваўся з ёй столькі часу. А я просто прыйшоў, ты... Ну да, гэта як Райден з другой попыткі, так? Ну, з другой спробы, блин. Ну, стрімер, разумееш, стрімер. Я так само на стріме быў. Это мой ПК, это мой 70 нейкай. У меня было ўсяго на 83, заставалася на 12. 1070 так і трымалася. Я пасля таго, як зайшоў на Інадзуму, я больш не магу ў іншых рэгіёнах сундукі сабіраць. Таму што ў іншых рэгіёнах нет сакуры, на якую можна марнаваць пячаткі электрычныя. Так не, я яшчэ не зрабіў, Ну, таму так. што... То бок я знайшоў вось гэта, ну, камяні. Так. Не, так, А, фрагменты каля стат. такі фрагмент ты знайшоў адзін.
Тепер, здається, у іншым месцы надо ісці. Я ведаю яшчэ дзе некалькі такіх знаходзіцца, але яны далёка ад вёскі. Ну, потому вон яшчэ яны ёсць. Не, дык, Ну, гэта хутчэй дзесьці тут, але ну, не разумеў на самом. дык у тебе ж задание азначаецца. Дзесьці тут, на... Хутчэй за ўсё, туды, дзе яны глядзяць, там і ёсць фрагмент. Я просто памятаю, што два з іх я знайшоў выпадкова, просто гуляючы па свету. А апошнія я шукаў з дапамогай інтэрнету. А актываваць нельзя? Яны ж актывуюцца, гэтыя статуі. Можа, праз Ноэль, праз яе навык, ну, геоэлементы. Так, ну гэта мне нічога не кажа, той мне таксама нічога не казаў. Мабыць, так, тут былі нейкія раскопкі, зараз паглядзім. Стаміну аднаго не сабе там. Ну, у мяне стаміны 248, здаецца, на персах. А, дарэчы, калі за дзёну гуляць, то дзёна хутчэй па гэтым, па ўсім. І на самагод смока паспрабую. Праз ешку. 岩の重さはね安心できます Вон що. Куди там ісці? У дупу? У чию? Так, ну, сюди. Не, Що так тут? почекай, так у тебе ж здається, тут уже все знає. Куди по мапі тобі? По карті куди йти? Куди мені нічого не показує. Ну ось тому я не люблю задання, на яких не показується, що робити. Я ошибить не люблю. Пипец. Гэта дрэва нельга. Где? Дедлайн. Так. И так. Гэта не самае лепшае заданне, але з яго шмат даюць. Гэта адзінае, чаму яго можна прайсці. И каменные статуи. Снести фрагменты для этих статуй. Я не памятаю, як яны знаходзяцца ў... А, монтет тут просто. Конечно, я подсказываю, что это я тут крышу. Просто ёсць яшчэ... Не, гэта не... Яны не так выглядаюць, тыя, якія можна разбураць. Ёсць яшчэ ж такія статуі не толькі на гэтым месцы. Ёсць яшчэ, калі ісці на Ліюэ ад пастаялага двору Ваншу. Вось даліна Тыгуйлі, ніжэй за яе, вось тут. Вось тут і ніжэй крыху. І вось тут ёсць. І з таго боку таксама. Там, і вось тут ёсць дзесьці такія. Я дакладна памятаю, што з таго боку быў адзін, нават памятаю, як выглядае. А з тых бакоў не памятаю. Я памятаю, што они ёсць. Так. Тут главное на охотника вось гэтага не потрапіцца. Ой, это плотнее. Я их так не люблю забіваць, але патрэбны для... А яшчэ гэтыя ягадкі такія бескарысныя часам. Аганёк распаліць. Ну, Не працуе. Тут можна сесці дзесьці. ну так, я правда. Так, ну... Не, Але тут патрэбна знайсці менавіта гэты свет з пола. Аго. Ну вось гэты, як ты бачыў, Ну, каштары. ну... Не такі О. не чырвоныя крышталі. Вон, некий свет. Ось, так, на тым баку. А і кожен з Торпеды. них мені буде давати некое задання. Магчым. Нет, ты зараз у баі таму не можаш. Ну, что ничего будет. Уже не у баі? А, Просто на тебе охотник. стал. Не, уже не у баі. よいしょっと Уже ўсё добра. 急ごう Еще одну показываю. Значится, ты уже собрал. А, не, значит, иначе атакует. Так что можешь текай.
Супроти яго добра вода працуе. Эй, так я прийду. Вода, электрычнасць, вось гэта. 行くぞ Ладно. Думал, ты женщинку побью, тебе все нормально? Не, нифига. Чекай отсюда. А я дзесьці, дарэчы, вось пра гэтых ахотнікаў, калі ты, Чекай отсюда. можа, заўважыў на гары снежнай вось той, Ага. ёсць такія, якія нешта кажуць на літарах. Ну так есть. Типа 2, 2, 3, вось гэтыя. І якіясь умельцы пазбіралі ўсе гэтыя надпісы, знайшлі ў іх сэнс і расшифравалі. И что? І там было нешта напісана пра тое, што мы шкадуем пра тое, што разбурылі наш дом. Ну, дарэчы, гэта тычыцца тых, хто стварыў гэтых роботаў. О, Гэта некая старая цывілізацыя. а, ой, я так? Вот, птичка летит. Блин. Што менавіта? Да, я уже забил его. Ну, они просто был. Николай, ну такое. Просто робить на не цікаво. Блін, калі можна было атрымаць вось гэты ператварыцель, які ператварае ўсё непатрэбнае у А, ну, патрэбнае. точно, я это уже... Значыць, актываваў ужо. А Так. колькі у тебе кусочкаў ёсць? Я серьезно. Так паглядзі ў інвентары. А, Інвентар гэта Б. У нейкім раздзеле, напэўна, з апошніх. Нет, не ў гэтым. Гэта не то, гэта багровы агат. это наушно? Гэта геоку. Да. Вось тут, здаецца, я напэўна. А, ну ось. Два, ну так, адзін ты знайшоў ужо, адзін ты. Шкада, што некаторымі з імі проста нельга карыстацца ніяк. Ну, То есть яны бессэнсоўныя. Для этого у инвентарь место не занимает. А у некаторых, здаецца, была такая праблема, што іх заканчваецца ў інвентары месца. Ну, Я такога ніколі не заўважаў за сабой. Ні разу мне не пісалася, у вас закончылася месца. Таму што я, можа, заўсёды спрабую нешта. Хочу совсем. Ну, я звычайна прапампоўваю усялякія. Таму што ніяк не магу абраць, якім наборам артефактаў мне змагацца. Ой, ой, Да іх лепш не набліжацца, таму што яны кабан. асабліва жоўтыя, вось тыя электрычныя. Спробуй. 助けが必要な方がいるはず Вось гэты огненны, просто супраць яго лёд добра будзе, электрычнасць. Цікай. Пофиг. Что это мне ваш урон? Урон не башу. Так. Ну, я не башу этой войны. Можа яно не, ну, южнее будзе. Ещё ў другім месцы. 洗濯物を取り込んでもよろしいでしょう Потому что одно это, докладно памятаю, было. Воу! За ним просто бегать так. Так, грошы. Не, ён гэта не той, гэта не губляе грошы. 助けが А что мне с ним робить? О, аглядзець, потым яшчэ раз аглядзець, і потым на трэці раз ён тебе дасць нейкую плюху. А, вось пачаў губляць. Не ведаю, чаму ён павінен быў адразу губляць. І ўсё. Скалу и все, и сможемся. Ну і, Дальше могу. але дакладна добра, то у іх увогуле ёсць такі моб, 助けが必要な方がいるはずです там што раней такіх не было. Амаль бегалі вось толькі. Быў такі, які бегаў, хаваўся, на трэці раз О ён... май! Просто гром по мне. О, то я ачыўку атрымаў, можна... А, дарэчы, на G... Калі націснуць на G... Не на гэту G. На другую. І тут вось, калі табе, ну, заўсёды кажуць, нажміце, калі нешта новае пазнаеш. Угу. І вось калі нажимаеш, табе за гэта даюць адзін прымагем.
Спадшиваю. Ой, я по моєму. Ось, такий був мультик перший, самий перший. А, ну да. А чому Ітер? Ну, тому що Ітер це мужицький. Люмін це дівчинка, а Ітер це хлопчик. А, то боку їх є Є ж тім'яни, так. Піпець. Як ти відбув? Які дводрудниці нормально. Ти завсюди останешся. Але її ніхто не називає по ім'я, крім брата, здається. І це так само. Был. Ні, тут а у Нижі там ти був? Дірки то яка ззаду. Повинен? Ось та внутри. Лучше за все. Тут зачин. Там був уваход збоку. Ні, не з гэтага боку, ось тут. А, ну так. Повинен Мгм. бути. Там же карані, там же зачинено. そこだ Які короні? Ну вон карані на гэтым. На уваході, значить не... Які короні? Уже ніякі. 行くぞ Тут А, фея і по феї йдеш далі, вона здається, доводить тебе до кусочка. Дякуй, дякуй. І вони гэта люблять. Про стіни, про здірки всілякі. よっと Ні, ну що прикольно, прикольно. За феями гэта не электрофеи, мне больше такие подобаются. Потому что электрофеи гэта... Електрофей. Не, часам яны добрые, але... О, яшчэ адзін... Гэта これが臨時中に дасягненне яшчэ одно. Не было. Значит, гэта не тое. Анемо. Анемо. Доріме. Досягнення. О, 2. Круто. Так, мені потрібно було... Отряд по хуткому гэта на L. Я надзвычайно беру... Тебе тільки один отряд есть? І... Ну, звичайно, так. У мяне просто быў раней асноўны, лучнік, хпшер, отдельный отряд называліся. І быў апошні на развіццё. Усіх герояў, якіх я мог папампаваць, я ўсіх разом збіраў, то есть солянка. Блін, чому ти не б'єш нормально? Ну, ось Калі так, ось так потрібно. Калі надаць, дарэчы, люмін артефакт на паляпшэнне анема урона, яна будзе просто фігачыць. Ага, то бок тут потрібно було нічто виконати, так? Окей, далі що? Ай, не па... Здаецца, гэта рэбус. Вельмі складаны рэбус. Не, я памятаю, што я праходзіў, у меня рэгіёны амаль на 100% скончаны. Ось пасля 5 гадзін гульні вось такое адбываецца. Заўсёды так. Оба там стоять. Пліта націскальная. Не, тут патрэбна каб ці 2 чалавекі, О, і, як я зразумеў, можна крыху змухляваць і зрабіць так, чтобы каб Джун-Лі, калі ставіць сваю калонну, а, ты стаіш разам з калоннай. Вот памятаеш, мы 10 ці ў тваім, ці ў свеце Зігерта угу. праходзілі тое, што вось 3 разам патрэбна было стаць. Я потым адзін прайшоў сам. Таму што ў мяне ёсць Джун-Лі, які можа Ну ясно, я не поспеваю просто. можа забыть паставіць сразу. 1-2 калоны. Ну да, спрашиваю. Так, що туди. І не розбив, ясно. Так. Анема плюс вода надзвичайно працює. Ну ладно. 消えるんだ Ось гэты навык наогул зараз, калі яны нават упадуць кудысьці, не упадуць. Можна было б маланку яшчэ дадаць ім, каб яны ўвогуле там
Падтрымліваюць тройны эфект. Все, у меня это... Я не фейн. Мне будзе трэба... Просто, знаешь. Надо мне будзе падумаць, як мне маю каманду ператварыць пад Райдена. Да, Бывае. Калізія. так. Не, ну гэта не ў Sea of Thieves коллизии. Потому что там, блин... Ну, разумеешь, просто гулять нормалёво. То есть, гуля классная, гулять ей классно, але вось новое, это, ну, вышло обновление про... Про гэта. Не кажите, что мне потребно будет... 4. А, я не поспею. Не, ты не паспе... Хаця, можа, яны бесконцы тут. Чей давай. Ну, Один раз хватить ударить. бля... Не, яны хутчэй за ўсё бесконцы былі. Не паспеў. Навык скон... Е. Я працую. И 20 секунд чакать у тебя. Ну. Пипец. Тебе только один? Такая, не помиляюся, так. Йо. Ха-ха, и он скончился. И... У меня шит скончился, и его активировали, походу. Там все скончилось, ладно. Так. Блин. Ну тут и эта штуковина есть. Я її тут не бачу. Як тяжко. Ладно, все тут. Я думаю, пора скончить. Потому что... Колькі уже гадзін? 8. Ну 8. Мы пачалі ў 2. 6 гадзін стрыму. Бля, я ўсё ж чакаю, калі Антон пойдзе по другое пиво. Выбачайце. Я могу пойти домой по другое пиво. Да, тут все, стрим. Якое домой? Твой дом ці ў другім куту Мінска, ці ў Гомелі? Дзе Ну, яшчэ я не ведаю. Тут! У сэрцы які. Ось. Ладно, карацей, великий всем дякую, хто тут був, да, хто застався, ми скончуємо, да. Сподіваюся, ще побачимося. Ну що, пока-пока. Бывайте.